І тут для вас працуем Ярослав Стешек. Моя коллега Алина Коушек. 71-й день протестов. Белорусы протестуют супраць диктатуры Александра Лукашенко, супраць милицейской жорсткости и садизму. И сегодня выходят на партизанский марш. Принамсі, могу зараз агучыць программу, як гэта выглядае у Менску. Люди збираюцца неподалеку от чыгуначнага вокзала, вулицы Свердлова, Ульяновская, Ленина, неподалеку от площади Незалежности, и идут у бок партизанским проспектом, идут колонной у бок МКАД. Такую программу, принамсі, агучили ведущие телеграм-каналы Беларуси. Ну, писали так само в телеграм-каналах, что белорусы – это партизанская нация. Вось ты, Ярослав, адчуваеш себя ў нейкім сэнсе партизанам? Адчуваю кожны раз, калі бачу, як люди выходзяць просто як з леса, з'яўляецца цэлае партызанскае войска. Нікога няма, толькі нейкія сілавікі ў масках, і тут бах, сотня тысяч чалавек. Альбо наадварот. Сотня тысяч чалавек, сілавікі ў масках і нікога. Все па лясах далі жару. Але, гаспадарства, давайте паглядзім, як выглядаў гэты пратэставы тыдзень у Беларусі. Фальсификации на выборах, насилие, избиения все эти. Все это не укладывается ни в какие рамки христианской морали. Нам не плевать, что мы не боимся, что мы не сидим в своей конуре, да? Что мы тоже хотим поменять, нас тоже не устраивает. Я один из пострадавших 10 августа. Станция метро Пушкинская. Я требую освобождения политзаключенных. Хотим просто свободы политзаключенным и соблюдения наших прав, вот, естественных, неотъемлемых, которые есть у каждого человека, то есть без насилия, без каких-то принуждений. Мы супраць гвалту ў нашай краіне. Мы хочам, каб был мир, каб люди жили добро. У нас сейчас идет какое-то безумное насилие, потому что у нас просто сумасшедший дед захватил власть, и почему-то ему подчиняются наши силовые структуры.
Так, шановне спадарства, Беларусь і беларусы пратэстуюць не толькі ў нядзелю, амаль кожны дзень адбываюцца розныя акцыі пратэсту ў цэнтрах гарадах, але таксама і ў дварах. Так, люди вывешивают стяги, робят муралы, наносят выявы на стены своих домов, каб показать, что яны супраць диктатуры, супраць того, что робіць милиция, и за отставку Лукашенки. Таксама вельмі важное патрабаванне, якое постоянно присутнічае, выпустить усіх палітвязняў. Ну, а сёння ў 71-й дзень пратэстаў праходзіць па Беларусі партызанскі марш. Нагадваем, што цэнтр збору гэта галоўныя плошчы, галоўныя вуліцы беларускіх гарадоў. У Менску гэта партызанскі праспект і ідзем калонай да самога МКАД. Так пішуць партызан-каналы. Тэлеграм-каналы. У рэгіёнах сёння выходзяць Баранавічы, Бабруйск, Барысаў, Берасце, Віцебск, Гомель, Горадня, Жлобін, Жодзіна, Ліда, Менск, Магілёў, Мозыр, Маладзечна, Наваполацк, Ворша, Пінск, Слуцк, Салігорск і шмат іншыя якія гарады. Што вельмі важна? Важна, што вось акурат у гэтых хвілінах гэты маршы маюцца распачацца па ўсёй Беларусі. Ну і традыцыйна ўлады таксама адключылі ў інтэрнэт, а ў Менску зачынілі станцыя метро. Так, як звычайна, адключаецца мабільны інтэрнэт, значна абмяжоўваецца стацыянарны інтэрнэт, а ўсё для таго, каб людзі не маглі перадаваць інфармацыю, каардынаваць свае дзеянні. А ёсць толькі... таксама перасоўвацца. Так. Бо для гэтага зачыняюцца станцыі метро. На дадзены момант у Менску зачынены плошча Леніна, Кастрычніцкая, Купалаўская, Неміга, Першамайская і Пралетарская. Ну, таксама вядома, што калона вайсковай тэхнікі ўжо ездзіць па партызанскім праспекце, заязджае ў двары. Тым не менш, людзі свае планы не адмянялі. Нашы корэспандэнты прайшліся па вуліцах нашай сталіцы за некалькі гадзінаў да пачатку марша і папыталі людзей, якія збіраліся на вось гэтае сённяшняе мерапрыемства, чаму яны ідуць, ці такія пратэсты маюць сэнс, і як яны бачаць тое, што адбудзецца сёння ў Менску. Давайте разам паслухаем іхныя адказы. Я думаю, маю. Надо бороться за свободу. Начало уже проложено, то есть останавливаться уже бессмысленно. Много людей пострадало. Как сын Лукашенко выразился, ну там типа пошумели, успокоились. Но мне кажется, что просто больше перейдет на партизанскую войну. Просто будут ментов этих и ОМОНовцев лупить из-за угла. Понимаете? Ну мне кажется, что начали так надо до конца бить. Потому что он реально, мы не живем, мы просто от получки до получки доживаем. Я сохраняю нейтралитет из-за христианских норм, поэтому я не участвую в политических вопросах. Люди выражают мнение свое. Значит, есть причина такая у них. Не знаю. Мое такое мнение. Пускай выражают, если считают нужным. Оно нужно, но все зависит у нас в стране зависит только от одного человека. То есть, что там люди прыгают, дергаются. Партии уплывают, ситуация меняется, народ ставится ситуации по-другому, отшивая себе больше свободным. Значно влияют. Протягивать, наверное, надо. Протягивать, продолжать. Но есть некоторое мнение, что при таком отношении властей мирный протест — это не очень действенная мера, но, наверное, это плохое мнение. Я думаю, протягивать надо, продолжать. За этих протестов я не могу открыть визу. И у меня нет работы теперь, потому что послы ехали из Беларуси. Мне надо работать, дом строить, детей растить. Так может политика властей виновата? Может и властей, я не знаю, кто виноват. Пускай разбираются сами. То, что люди сейчас останутся без работы, а Беларусь без перевозок, это да. Да, конечно, это имеет смысл. Все мы таким образом все равно остаемся объединены. И я не знаю, видя, что друг друга на улице, люди совершенно разных социальных положений, я не знаю, наверное, так, как-то понимают друг друга лучше, это во-первых. Во-вторых, чувствуют, что они не одни в своей беде, а беда у нас у всех общая. Конечно, однозначно. Протест, люди против.
против того насилия, которое осуществляет власть, и поэтому нам ничего не остается делать, как продолжать двигаться, показывать то, что мы не согласны, и немаловажно делать эти протесты мирными. Мы мирные люди и хотим мира в нашей стране. Сапраўды, мір у краіне – гэта вельмі важнае патрабаванне ўсіх тых людзей, якія выходзяць на вуліцы. Мы будзем сачыць сёння ўвесь дзень за то, што адбываецца ў Беларусі, у сталіцы, але таксама і ў іншых гарадах. Мы будзем удзячны вам за ўсе паведамленні, калі вы з'яўляецеся сведкамі чагосьці, пішыце нам. Мы з задавальненнем зачытаем вашу інфармацыю эфіра. Нагадаю, толькі не тэлефануйце, у нас няма магчымасці адказваць на ваши тэлефонныя званкі. Так, спадарства, дасылайце нам на Viber. Нумар вы побачыце на вашым экране. Можна на Viber, можна смс-кай. Самае галоўнае, што адбываецца ў вашым горадзе, пішыце спакойна, падрабязна, што адбываецца, а мы пастараемся гэтай інфармацыяй падзяліцца з усімі слухачамі. Ну, а таксама проста вашы думкі, вашы пажаданні. Мы таксама іх будзем зачытваць у нашым эфіры. Шаноўнае спадарства, тым часам у Менску пратэстоўцы збіраюцца ўжо ў розных кропках. Больш за 1000 чалавек ужо сабралося. І на вуліцы Сафіі Кавалеўскай у Менску знаходзіцца наш карэспандэнт Алесь Марченко. Алесю, добры дзень. Як шмат людзей сабралося каля цябе і куды вы рушыце зараз? Добрый день, коллеги. На вулице Софьи Кавалеўскай, это такие невеличкие приватный сектор, собралось не так шмат людей, каля 20, и будем рушить у центр. Спрабаваць яшчэ датэлефанавацца да нашага карэспандэнта. Все мы ведаем, што ў такія дні, як у нядзелю, у Беларусі працуе інтэрнэт. І вось Міністэрства ўнутраных справаў на гэты конт нават выказвае свае шкадаванні. Бо МТС Беларусі паведамляе, што паважаныя абаненты сёння ў Менску ў рамках мерапрыемствах, праводимых, зачитаю по-российски, уполномоченными государственными органами по обеспечению безопасности был ограничен доступ в сети интернет, что привело к снижению качества работы сервисов у абонентов. Сожалеем о вашей ситуации. МТС шкадуе аб ситуации, якая зложилася. Ну, што сказаць, я не ведаю, якім чынам інтэрнэт можа ўплываць на бяспеку людзей. Ну, гэта таксама так, як і закрыццё станцыі ў метро, калі яны тлумачаць, улады тлумачаць адключэнне станцыі метро клопатам пра бяспеку людзей. Гэта таксама не заўжды праўда, проста людзі не могуць дабрацца да акцыі пратэсту альбо, наадварот, з'ехаць з яе. Нават калі эта акцыя не такая шматлікая. Як, напрыклад, гэта паказаў марш пенсіянераў, калі не памыляюся, тады таксама адключалі, як ішлі пенсіянеры, так улады адключалі станцыі метро, то бок абмяжоўвалі. Ну, гэта таксама ўжо традыцыйная тактыка працы уладаў. Яны паступова адчыняюць альбо зачыняюць тыя станцыі метро, якія важны ў той момант, дзе ў гэты момант знаходзяцца найбольш людзей. Таксама мы ведаем пра тое, што спецтэхніка ўжо бачная на вуліцах беларускіх гарадоў. Гэта вадамёты, якіх людзі бачылі каля Наргасу. Вось. А на партызанскім праспекце сведкі бачылі, як невядомыя ў балаклавах перасаджваюцца ў цывільныя машыны. Ну, гэта штосьці новае, бо звычайна людзі ў балаклавах ездзілі ўсё ж такі ў гэтых такіх сумна вядомых сініх бусіках, часам з нумарамі, часам без нумароў. Тым не менш, а таксама па цэнтру горада ў Менску, каля Менскай арэны, праехала калона з чырвона-зялёнымі сцягамі. І вось мне падказваюць, што зараз ёсць магчымасць злучыцца з нашым карэспандэнтам у Менску Алесем Марченком. Алесь, ці чуеш нас? Так, добрый день, коллеги, чую. Добрый день, добрый день. Хочу распавесці, я сегодня проехал в центре города, по улице Орловской, каля Палаца Незалежности, там находились пожарные машины и несколько таких войсковых боевиков, ну не ведаю, як они там правильно называются, а так само узброенные люди в зеленой форме. Так само зауважено было каля лядовникового завода «Акцент» на улице Саперов, сматов-тазаков и так само войсковой техники. Каля Володарки, сумно вядомой турмы, знаходилося некалькі бусов, напевно, за матовцами, и так само даишные машины. Вось. У площади Незалежности была
обставлена такими парапетами, и ходили люди у черной форме, у масках. Напевно, людей, таких мінаков особо не було. Зараз я знаходжусь у районі вулиці Ковалевської. Здесь собралися місцеві активісти і рушимо у центр города, будемо назирати і удільничати у дальнейших подіях. Олесь, скажи, калі ласка, а вось ты бачыш, што людзі пачалі збірацца? Менавіта я пакуль зараз не ў цэнтры горада, то сказаць не магу, но у раёнах люди збіраюцца у суполкі, і хто на самаходе, хто хто пехам рушыць у цэнтр горада. Дякую вялікі. Я так само пад'еду ў цэнтр і тады больш падрабязна распавяду, што адбываецца ў цэнтры. Дякую вялікі. З намі на сувязі з Менску быў наш карэспандэнт Алесь Марченко, які будзе сачыць за тым, што сёння адбываецца ў нашай сталіцы. Ну, мы яшчэ будзем злучацца. Шановнае гаспадарства, не забываем, што не так гэта проста. Раней Белсат рабіў жывыя ўключэнні проста з вуліцаў сталіцы і іншых гарадоў. Цяпер гэта практычна немагчыма з-за абмежавання ў інтэрнэце, але мы можам прынамсі паказаць штосьці. Так, і па тэлефоне паразмаўляць. злучыцца. Так, нашы журналісты сочаць за падзеямі і стараюцца, нягледзячы на ўсе абмежаванні, перадаваць вам самую аператыўную і важную інфармацыю пра тое, што адбываецца ў нашай сталіцы, а таксама ў іншых гарадах. Так, гаспадарства, і вось такая карцінка цяперашніх дзён. Беларусы, нягледзячы на ўсе забароны, нягледзячы на ўсе рэпрэсіі, працягваюць не проста выказваць свой пратэст, а працягваюць яго выказваць як ніхто іншы не можа ў такіх умовах, а канкрэтна бел-чырвона-белыя сцягі, якія калісьці былі сцягам дзяржавы з 91-го году, пакуль яго не забаранілі, не адмянілі. Бел-чырвона-белыя сцягі цяпер з'яўляюцца паўсюль, і людзі перадусім у сваіх дварах іх вывешваюць. І тут уже ёсць свае лідары ў гэтым. Так. Я думаю, што цэлыя змаганні за той, у каго самы даўжэйшы сцяг, але, напэўна, адным з лідараў у гэтым змаганні з'яўляецца Менскі мікрараён Каскад, які ўжо не ўпершыню, але хіба што сёння яны рэальна паб'юць рэкорд. Вывешваюць людзі агромністы, проста неверагодна вялікі бел-чырвона-белы сцяг, але вось як вы бачыце на вашым экране, адразу на гэта пачалі рэагаваць людзі ў чорным. Ён быў прыкладна, гэты сцяг, 22 паверхі даўжынёй. У дваровым тэлеграм-канале пішуць, што гэта была спроба усталяваць рэкорд на самы вялікі сцяг у свеце. Я думаю, што варта кнігу рэкордаў Гіннеса будзе запрасіць, каб яны сапраўды пацвердзілі. Паводле тэлеграм-каналу сцяг 71 метр у даўжыню, 36 у шырыню, а ягоная плошча 2,5 кіламетры. 2500 квадратных метраў, лепш так хутчэй сказаць. Сцяг заблытаўся, калі яго вывешвалі, прыехалі вось гэтыя касманаўты, якіх вы пабачылі, так у народзе называюць міліцыянтаў, у адмысловай экіпіроўцы, у шлемах. Прыехалі гэтыя касманаўты, каб сцяг зняць, але жыхары знялі сцяг самі і не аддалі, уратавалі яго ад вось гэтых сілавікоў так званых. Сапраўдны артефакт нашага змагання, і спадзяюся, што все ж таки мы зможам яго пабачыць ва ўсёй прыгажосці, ва ўсёй велічыні на Менскім каскадзе, які ўжо не першы раз сапраўды сваімі крэатыўнымі акцыямі, і вядомы Менскі каскад тым, што вельмі часта вывешвае розныя бел-чырвона-белыя сцягі, альбо там паміж дамамі, альбо там на дахах дамоў. Вось. Так што, сябры, трымаем за вас кулакі, хіба што трэба апрацаваць новую методыку. Так, шановне гаспадарства, мы нагадуем, што сёння ў Менску праходзіць партызанскі марш. Людзі збіраюцца ў раёне вакзалу і потым ідуць партызанскім праспектам у бок кальцавой аўтадарогі, а таксама у самых розных гарадах Беларусі людзі збіраюцца на цэнтральныя плошчы
сваіх гарадоў, каб выказаць пратэст супраць дыктатуры і каб паказаць, што беларусы, народ, хочуць новых, сумленных, празрыстых выбараў без Александра Лукашэнкі. Вось такія, мы ведаем пра такія патрабаванні, і таксама можам сказаць, што Святлана Ціхановская, якая удзельнічала ў выбарах папярэдніх, якую у еўразвязі, у Канадзе, Злучаных Штатах лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народа. Яна выказалася на тэму партызанскага маршу. Яна сказала, што гэты марш зноўку пакажа, што такое салідарнасць. Гэта словы Святланы Ціхановскай. Ну, мы будзем сачыць за тым, як пройдзе гэты партызанскі марш, ці сапраўды беларусы узгадаюць гісторыю партызанскага руху, бо некаторыя партызаны там хіба гадоў да 60-х яшчэ сядзелі ў лясах, так што іх у крыві, генах гэта засталося. Вось, так што такім чынам, шаноўнае спадарства, вельмі цікава, як сёння будуць развівацца падзеі, што будзе, але мы все вам пакажам. Белсат працуе для вас. І мы маем магчымасць праз тэлефон распытаць нашага карэспандэнта Алеся Сіліча, які цяпер у Менску назірае за падзеямі. Алесь, вітаю, ці чуеш нас? Распавядзі, дзе ты знаходзішся канкрэтна? Я знаходжуся зараз в районе метро Першамайська і іду зараз, мы ідзем зараз у групе людей, які рухаються від вулиці Ульяновської в бок партизанського проспекту. Сьогодні партизанський марш, тому він якби запланований на партизанському проспекті. І хочу сказати, що сьогодні от ми спробували з колегою Артемом Лявою добратися до метро. Сьогодні метро фактично полова метро просто вирублена. Коли це 20 днів тому можна було доїхати до Першомайської, Пролетарської, то сьогодні вже починаючи з Пролетарської, весь центр фактично метро зачинений. Вот. И вот только что мы прокатились по таким оппозиционным троллейбусам, когда люди ехали в центр, и все кричали «Живи Беларусь!», а вот те, кто не вышел с нами на имитатор ракета, и мы все так, усмехались. То есть все как бы подтримывали вот эти вот заклики «Живи Беларусь!». И зараз мы идем, зараз вздолж улицы, как она, Ленина называется, когда готовили Пекин, і машини шмат, вони бачать, що героїки бачать, що люди йдуть на акцію, і просто всі сигналять. Тобто такий ось постійний клаксон, суть. Всього покулі ще не мали, і покулі не достають. Ось, і всі шукають, куди ми йдемо, і як би створити колонну, і вже кудись рухатися. Не так. Зразумела. Алесь, будь асцярожна, бо мы ведаем, што ўлады ўвесь час палююць на журналістаў. Мы только что бачили 4 мини-буса без номеров, уже проехали побач, тому можна хапун початися в момент. Таму асабліва будьце асцярожныя, беражыце сябе. Мы будзем з вами яшчэ звязвацца, перадавайце нам ўсё самае цікавае, што знойдзеце, што пабачыце, каб мы змаглі распавесці усім, хто нас глядзіць. Дзякуй вялікі. Алесь Сіліч быў на сувязі з Менску. Тыдзень таму Алесь проста ў жывым эфіры мусіў уцякаць ад байцоў АМАПу, ад сілавікоў, ад спецслужбаў. Ну, шановне гаспадарства, спадзяемся, сёння будзе трошкі іначай, будзе спакойна і не будзе ніякіх інцыдэнтаў, а мы працягваем распавядаць, што адбываецца, і па магчымасці таксама пакажам тое, што адбываецца. Ну, з такіх цікавых навінаў учора з'явіўся новы кліп Макса Каржа. Бачыў ты, да рэчы? Не, я не бачыў. Я не фанат Макса Каржа. Вось, я вот адмыслова хацела паглядзець, але і думала, што ён будзе прысвечаны, можа, пратэстам ці таму, што адбываецца ў Беларусі, але ўсё ж такі апынулася, што гэты кліп, ён прысвечаны жонцы Макса Каржа, і таксама іхнае дзіцё было на гэтых здымках кліпа, але там сабралася вельмі шмат беларусаў, шмат фанатаў, якія прынялі ўдзел
вось менавіта ў гэтым мерапрыемстве. А яшчэ, кажучы па музычных навінах, рэпер Тимати, таксама які быў вядомы в прынцыпе тым, што ён падтрымоўвае Владимира Путина, у адным са сваіх кліпаў выказаўся акурат супраць Лукашэнкі. Там былі такія строчкі, бачыў ты гэта ці не? Ну, я бачыў, так. Так, дзе яны Гэта такі можна выходзяць. ўжо сказаць, што як у Маскве Александра Лукашэнку пачынаюць бачыць, але ўсё ж такі, шаноўнае гаспадарства, галоўным застаецца, як бачыць сітуацыю ў Беларусі самі беларусы. І зараз мы можам паглядзець горадня Азот, што працаўнікі думаюць пра сітуацыю. Мы, работники ОАО «Гродно Азот», обращаемся ко всем жителям нашей страны. Мы, азотовцы, как и многие другие, не можем оставаться в стороне от происходящего в нашей любимой Беларуси. Мы устали и категорически против обмана и жестокости. Против той бесчеловечности, которая происходит сейчас на улице, на наших глазах и глазах наших детей. Мы хотим обратиться к работникам других государственных предприятий Беларуси. Что бы ни говорили о нас в официальных государственных СМИ, мы солидарны с вами. И не можем просто наблюдать за происходящим со стороны. Абсолютное большинство работников нашего завода придерживаются этой же позиции. Но не все могут открыто ее высказывать по разным причинам. Если говорить о причинах, хотим обратиться к администрации предприятия. Из вас также против того, что происходит в стране, но не могут говорить об этом открыто. Пожалуйста, перестаньте препятствовать высказыванию своего мнения работникам предприятия. Ведь каждый гражданин нашей страны имеет право на свою точку зрения, которая может не совпадать с вашей. Перестаньте давить на людей и запугивать их. Мы и так сильно обеспокоены количеством увольняющихся наших сотрудников. Среди них есть специалисты, на подготовку которых требуются годы. Разваливаются целые коллективы. Мы обращаемся к администрации города и области. Хотим напомнить вам, что все события в городе и стране берут свое начало соглашения результатов выборов на избирательном участке. И абсолютно необоснованное применение насилия силовиками на улицах наших городов. Вы нам обещали не препятствовать мирным акциям, митингам и шествиям. Вы нам обещали, что больше на улицах нашего города не будет силовиков без форменной одежды и без знаков различия. Однако репрессии продолжаются и дальше, даже против журналистов, стариков и детей. Мы не можем спокойно наблюдать, как светошумовыми гранатами забрасывают наших матерей. И если не ваша компетенция изменение политической ситуации в стране, то остановить насилие в отношении мирных граждан вам по силам. Мы обеспокоены утечкой за рубеж специалистов и трудовых кадров. Также высококвалифицированные компании IT-сферы вынуждены переносить свои офисы и бизнесы в целом в соседние страны. Что не может не сказаться на экономической ситуации в стране. Удручает ситуация с беспрецедентным давлением на студентов. Это будущее нашей страны, и мы не вправе его потерять, упустить. Тяжело смотреть на оказанное давление в отношении работников культуры, когда закрываются целые театры. На медиков и так сложное для них время, когда они, не покладая рук, борются с пандемией. На лучших тренеров и спортсменов, на гордость нашей страны в и так очень сложное время для белорусского спорта. Считаем неприемлемым регулярное уголовное преследование кандидатов в президенты. Их соратников, членов штабов и инициативных групп. Только из кандидатов в 2006 году осужден Козулин, в 2011 Никляев, Ус, Ромашевский, Санников, Статкевич, в 2020 в СИЗО Тихановский и Бабарика. Мы, как и остальные жители Беларуси, за правду, право и возможность иметь свое мнение. Мы против лжи, насилия, против беззакония и ущемления прав. в том числе и право выбора, против фальсификации и жестокости. Мы требуем защиты и соблюдения наших конституционных прав. Статья 21. Обеспечение прав и свобод граждан Республики Беларусь является высшей целью государства. Статья 33. Каждому гарантируется свобода мнений, убеждений и свободное их выражение.
Монополизация средств массовой информации государством, общественными объединениями или отдельными гражданами, а также цензура не допускаются. Статья 35. Свобода собраний, митингов, уличных шествий, демонстраций и пикетирования, не нарушающих правопорядок и права других граждан Республики Беларусь, гарантируется государством. Статья 38. Граждане Республики Беларусь имеют право свободно избираться и быть избранными. Также мы опечалены ситуацией на международной арене. Отзывам послов практически всех европейских демократических стран. Мы опасаемся экономических санкций для нашей страны и закрытия границ, что может произвести трудности в реализации нашей продукции за рубежом. Мы возмущены и негодуем, что так и не заведено ни одного уголовного дела по факту массовых избиений мирных граждан и задержанных, по факту гибели людей на улицах и после окрестина. Хоть весь интернет пестрит жуткими диагнозами, видео избиений и фото их последствий. Мы хотим выразить искренние соболезнования всем семьям погибших и пропавшим без вести, всем пострадавшим при задержании. Выразить свою поддержку преследуемым по политическим мотивам и их семьям. Мы хотим жить в свободной и независимой Беларуси. Мы – сердце белорусской химии. И сегодня это сердце, несмотря ни на что, бьется в унисон с сердцами миллионов белорусов, вступивших на дорогу перемен. Спадарства, гэта быў відэазварот працаўнікоў горадня Азот, горадастваральнага прадпрыемства. Практычна без горадня Азоту, можна сказаць, няма і эканомікі Беларусі. Але мы памятаем пра тое, што працаўнікі горадня Азот вельмі моцна пратэставалі на пачатку страйкаў, таксама неаднаразова вешалі чырвона-белыя сцягі там на ўсіх гэтых трубах, дахах цэхоў, так што вось яшчэ цяпер такі моцны зварот з іх боку. А я прапаную застацца пакуль у горадні. Мы маем на сувязі нашага карэспандэнта Алексея Кайрыса. Алексей, як зараз сітуацыя выглядае ў горадні? Мы ведаем, што ў Менску ўжо пачаліся затрыманні. Что у вас адбываецца, ці людзям атрымалася сабрацца? Добрый день, шановные телеглядачи, добрый день, коллеги. Ситуация выглядит наступным чином. На дадзены момент Советская площадь мусила отбыться массовое мероприемство, и она полностью перекрыта, цалком перекрыта, огороджена, там ходят милициянты, никого не пускают, вокруг площади стоят автобусы с АМАПом видовочно, там черные шторки не бачно, кто там знаходится, есть люди. Ну и я бы хотелось подзначить так само, что з'явились у центре города не проблемы с интернетом. В районе площади Советской, улицы Советской, площади Ленина. Однако люди потиху гуляют по Советской улице, покуль без эксцессов, ничего не отбывается, никто не выкрикивает никаких лозунгов. Попросту, скажем так, збольшаная колькасць людей для недели для улицы Советской. Алексей, мы ведаем, что на площади Советской мусіў сёння адбыцца кірмаш. Люди планавалі... Так, люди хотели там собраться, але ўлады прызначылі кірмаш. Ну, гэта таксама традыцыйная практыка. Вось, урэшце адбыўся гэты кірмаш ці не? Шановные коллеги, справа в том, что кірмаш был папярэднія некалькі недель. Гарадзенцы придумали свое адмысловае ноу-хау, яны пачалі становіцца за садавінай агароднінай у чэргі по 30-40 чалавек. Пасля пачыналі спяваць песні, гукаць лозунгі і гуляць по площади Советской, по Советской улице. Аднак сёння ситуация выглядае зусім інакш. Раптоўна ўлады адмінілі кірмаш, і зараз увогуле нікога не пускают на саму площу Советскую. А дзе збіраюцца людзі? Я бачыла ў тэлеграм-каналах паведамленне, што зараз яны накіроўваюцца ў бок парка Жалібера. Наўпрост по Советской улице гуляюць. Яна ідзе далей ад самой площади Советской. Так вось яна ідзе бліжэй, ідзе до площади Ленина. Вось по гэтай вуліцы, которая злучае две площади, люди гуляюць невялічкімі групамі на дадзены момент. Или без сцягу, без сімволікі беларускай, каб не звяртаць на сябе больше увагі, так?
Я хотел бы еще отзначить такий цікавий момент, что колонна сегодня прошла по советских помежников, по завулку Поповича, уздовж лесопарковой зоны Пышки с великим стягом. Это відео з'явилося в телеграм-каналах літерально пару хвилин тому. І я так розумію, що люди попросту сьогодні будуть збиратися по своїх районах, по своїх вулицях невеличкими групками. Дякую вялікі. З намі на сувязі з горадні быў Алексей Кайрыс, наш карэспандэнт. Будзь асцярожны, беражы сябе. Напэўна, будзе вяртацца сёння і ў гародню. А тым часам першыя затрыманні ў Менску каля метро Партызанская паведамляюць тэлеграм-каналы пра тое, што пачаліся сапраўды затрыманні. Таксама ведаем, што ў берасе ад 14 гадзіны пачаліся праблемы з інтэрнэтам і людзі паведамляюць, што не грузяцца некаторыя сацыяльныя сеткі праз мабільны інтэрнэт. А ў Магілёве ў цэнтры гораду дзяжураць сілавікі. Каля дзяржаўных установаў стаяць мікрааўтобусы альбо аўтобусы з працаўнікамі міліцыі. Ёсць дадзеныя, што ўнутры будынкаў яны таксама сядзяць. Пратэстоўцы яшчэ збіраюцца, людзі проста вось такім чынам гуляюць, маюць права, то гуляюць. А Белсат паказвае па меры магчымасцяў Народнае гулянне. Так, такія народныя гулянні. Хаця можна яшчэ паказаць, як і сілавікі рыхтуюцца да гэтых пратэстаў, таму што яны маюць загад перадухіліць любыя сходы. Мінулыя разы ў Менску у кожную нядзелю практычна цяпер мы маем агароджаную стэлу, скрыжаванне праспекту Пераможцаў, праспекту Машэрава, стэла каля музею Вялікай Айчыннай вайны. Звычайна яна не проста перагароджаная, там стаяць жаўнеры, там стаяць адмысловыя агароджы і калючы дрот. І вось як сёння сілавікі рыхтаваліся да партызанскага маршу, мы сабралі відэа ў адзін матэрыял. Давайте паглядзім. Ага, паглядзім трошачкі пазней, паведамляюць нам нашыя калегі зверху. Вось, тым часам нагадаю, што сёння ўся Беларусь выходзіць на партызанскі марш. Людзі збіраюцца групоўкамі ў розных гарадах нашай краіне. Першае затрыманне ў Менску, не працуе інтэрнэт. Паспрабуйце, хто можа скарыстацца VPN-ам. Вось, пра гэта паведамляе з Радыё Свабода новае паведамленне, што ДАІ перагарадзіла вуліцу Леніна ў раёне канцэртнай залі Менску, у раёне Свярдлова-Ульянаўскай і Леніна людзі сцякаюцца ў бок партызанскага праспекту. Але каля метро Партызанскай ідуць затрыманні. Давайте паглядзім, як вось менавіта міліцыянты, АМАП, спецназ, як яны рыхтуюцца да партызанскага маршу ў Беларусі.
Ярослав, я ведаю, што ты вялікі адмысловец у спецыяльнай тэхніцы. Вось як ацэньваеш тое, што сёння бачыш на вуліцах Мінску? Ну, я хутчэй аматар, але магу адназначна сказаць, што гэта overreaction, як кажуць па-англійску. Гэта звышбуйная рэакцыя ўладаў на мірныя пратэсты. Таму што апроч вадамётаў, апроч аўтазакаў, апроч калонаў з грузавікамі для перавозкі асабовага складу, таксама сёння мы бачылі і так званыя БРДМы альбо бардакі. Гэта выведчыя машыны з адмысловымі шчытамі і бронетранспарцёры з буйнакалібернымі кулямётамі. Калона бронетранспарцёраў, якая ўязджае ў мірны горад, гэта заўжды проста... Ну, я асабіста не ведаю, па кім яны сабраліся страляць з кулямётаў і дагэтуль невядома. Спадзяюся, што проста псіхалагічна запугаць, Так, хаця... Папярэджанні былі на гэтым тыдні, але ўсё ж такі спадзяемся, што папярэджанні так і застануцца папярэджаннямі. Тым часам, шаноўнае спадарства, мы маем на сувязі нашага карэспандэнта Алеся Марчанку, які знаходзіцца ў Менску зараз каля ГУМа ці каля ЦУМа. Алеся, дзе ты зараз? Дзе ты зараз знаходзішся? Алло. Так, мы тебя чуем, ты в эфире. Студия, чую вас. Значит, я проехал зараз у центре города по площади Незалежности, повернул каля ГУМа, доехал до Стелы. Нема, тут все пусто. Зараз я еду на Партизанский проспект, напевно, там все відбувається. Самое головне, і тоді я вам розповіду більш подробно, що побачу. Олеся, скажи, ось ти кажеш, каля Стели пусто. Ти маєш на увазі, що там не збираються люди, а ці є там некие милициянты, войсковцы, спецназ? Так, там это самое Стела очеплена этим парапетом и нават узмоцнена колючим дротом, и люди в войсковой форме стоять аховывают. Ну вось мы зараз маем... Там нема. На гэты момант мы бачым жывыя здымкі з Менску, як людзі сцікаюцца з калонамі. Мы ведаем, што зараз людзі збіраюцца па партызанскім праспекце, маюць, вось, як вы бачыце, плакаты «Свабоду палідзняволена», маюць чырвона-белыя сцягі, але пакуль гэтыя групы аб'яднацца не могуць. А таму, Алесь Марченко, калі ты збіраешся ехаць на партызанскі праспект, акурат тое месца, дзе зараз збіраюцца людзі. Але скажи, калі ласка, а як з рухам, ці абмяжоўвае рух аўтамабіляў Дзяржаўтаінспекцыя, ці ездзіць грамадскі транспарт? Значит, рух не абмяжоўваюць, але даішных самаходаў полно, амаль што там праз кожныя 100 метров стаять. Яны проста як бы стаяць і... Абмежаваць у любы момент. Зразумела. Ці бачыў ты спецыяльную тэхніку, якая апошнія хвіліны кудысьці кіравалася ў Менску? Тэхніку я бачыў толькі там ля французскай амбасады, ля касцёла броневік стаяў. Но ён нікуды не рухаўся, просто, может, для запужвання, таким чынам. І некалькі чалавек каля яго. Ты маеш на ўвазе, гэта непадалёку ад плошчы Свабоды, калі я правильно разумею? Так, менавіта на плошчы Свабоды. Ну, мы ведаем з мінулых разоў, што на бронетэхніку улады ставяць спецыяльную такую гукавую апаратуру, транслююць нейкія песні. Ну, зараз пакуль не ясна, як яны гэта будуць суправаджаць калоны, ці будзе гэта як у мінулыя разы, але мы пастараемся гэта ўсё паказаць. Зараз на нашых экранах мы бачым відэа ўжывую, як людзі сабраліся пакуль што ў невялічкую калону, ідуць вуліца і проста па праезжай частцы, ну, таму што даволі шмат людзей сабралася, можна гэта сказаць. Алесь, скажы, калі ласка, як людзі паводзяць сябе на вуліцы, ці ёсць увогуле звычайныя мінакі там, дзе ты зараз знаходзішся, ці людзі проста гуляюць, ці наадварот пуста? Ну, зараз не шматлюдна. Па-першае, надвор'е такое не вельмі спрыяльнае для спацыроўкі.
а по-другое, напевно, ще активні десь знаходяться на Партизанському проспекті. У мене таке міркування. Дякую, Олесь. З нами на сувязі з Менску Олесь Марченко. Ми ще будемо злучатися. Шановне господарство, ви бачили на своїх екранах відео вживую з Менску, і ви бачили, що люди поступово збираються на самих різних вулицях і у тим ліку на Партизанському проспекте. Шановне господарство, я ще раз нагадаю, що ми будемо раді у ефірі зачитати ваші повідомлення. Нагадаю про те, щоб ви не телефонували, бо бачу шмат телефонуванню. На телефонування ми не можемо відказувати, але пишіть ваші повідомлення. Можете досилати те, що ви бачите, або ваші думки на конт того, що відбувається в Білорусі. Ми все це з задоволенням прочитаємо у нашому ефірі. Так само нам повідомляють, що Державтоінспекція починає перекривати рух на площі Ванеєва у Менску. Ну, що дотичиться Берестя, там так само у центрі городу шмат мікроавтобусів з силовиками, на скрижуваннях дежурить ДАІ. Люди покуль збираються у невеликі компанії. І ну, ми отримуємо самі різні повідомлення і від наших кореспондентів на місці. І ось зараз ми зможемо поглядіти, як люди йдуть по проспекті, по Партизанському проспекті у Менску. Непонятно, куда они идут. Ну, шановне господарство, ви бачили, як у Менску на Партизанському проспекті люди збираються, перекривають рух, виходять на дорогу і скандують у тим ліку забастовку, страйк, патрабують люди страйк від працоўных. Дакладна так, але мы ведаем, што Святлана Ціхановская і Каардынацыйная рада паставілі ультыматум уладам і асабіста Александру Лукашэнкі. Застаўся яшчэ адзін тыдзень, і калі не будуць выкананы асноўныя патрабаванні, гэта звальненне ўсіх палітзняволеных, сыход Александра Лукашэнкі і новыя выбары, вызваленне палітзняволеных, сыход Александра Лукашэнкі і новыя выбары, тады распачнецца 26 кастрычніка усе агульны страйк. Тым часам мы на сувязі маем нашу калегу Ірыну Слаўнікову. Ірина, привітання. Вітаю, Аліна, вітаю, колеги. Ірина, як ситуація, де ти зараз знаходишся, ці збираються люди, собралися люди, і ось що ти зараз бачиш на власні очі? У самому початку Партизанського проспекту люди з усіх близлежащих вулиців долучаються, стікаються на проспект. Покуль більшість, звісно, йде з національної символіки, бо люди мають на меті дойти з перешкодів до проспекту, каб їх не розсекли. Ну, але хочу сказати, що з усіх вулиців шмат людей ідзе ў накірунак Партизанського проспекту. Ці гэтых людей шмат, як можаш ацаніць колькасць тых людей, які ты бачыш? Я пакуль не могу дакладна ацаніць, сказаць колькасць, бо людзі яшчэ, я сама яшчэ ў працэсе наближення, але людей мяркую, што будзе шмат. Калі будзе у вас магчымасць, ператэлефануйце мне цягам паўгадзінкі 15 хвілінаў. Добра. Конечно, Ірина, ми напевно. Пакуль я не бачила ні затрыманняў, ні перашкодаў, каб людзі праходзілі да Партизанского проспекту з боку цэнтру.
Добра, будем на сувязі. Ірина Слаўнікова ў раёне Камунаркі зараз знаходзілася, будем падтрымліваць сувязь. А мы зараз бачым ужывую гэта відэа таго, што адбываецца зараз. Гэта партызанскі праспект, дзе людзі выйшлі проста на дарогу. Тым часам, шановнае гаспадарства, вы дасылаеце нам ваши паведамленні. Дзякуй вам за гэта. Я адсочваю все тое, што вы пішаце. Гаспадар пісаў прасіў контакт гаспадарні Вікторыі, но, на жаль, уже в эфіры контакту падаць чалавека мы не можам без вашай згоды. Вось, так што так, калі працягвайце, пішыце, мы будзем зачытваць ваши паведамленні. Мы ведаем, што ў Менску забіраюць людзей сілавікі на Маяковскага каля Карона-Сіці. Таксама, што ў Берасці ёсць першыя затрыманні, гэта мы таксама ведаем, але ў Берасці пішуць нам, што аднавілася праца мабільнага інтэрнэту МТС і хатняга інтэрнэту Элнет. Зараз на наших экранах мы можем, яшчэ раз нагадваю, гэта жывая картинка, мы можем побачыць, як на партызанскім праспекце люди збіраюцца, так, трымаць чырвона-белыя сцягі. Пакуль цяжка ацэніць маштабы гэтай акцыі, але бачым, што ёсць людзі, шмат з іх у масках, але адназначна не ўсе. Бачна, што пахаладала, людзі пачалі цеплей апранацца ў шапках, у каптурах. І, напэўна, будзе цяжэй распазнаць уладам тых людзей, якія сабраліся на марш. Ну, таксама мы бачым сцягі раёнаў, людзі аб'ядноўваюцца, мы памятаем, што людзі аб'ядноўваюцца дварамі і раёнамі і таксама маюць свае сцягі. А зараз мы маем магчымасць праз тэлефон злучыцца з Віцебскам, і там наш карэспандэнт Віталь Скрыль. Віталь, ці чуеш нас, распавядзі, якая сітуацыя ў Віцебску? Вітаю, так, чую вас. Ну, ситуация пока что невыразная, потому что был запланованный марш о 14 године каля Марка-Сіці, але пока что там никто не собрался, одно только милиция, якой вельми много, здымаюць все, что отбывается и всех, але при этом киевляне дзейнічаюць параллельно партизанскими методами. Здесь с 12 шли выходить районными акциями по 5-10 человек, становиться у ланцюги солидарности, стоять стягами 5-10 хвилин и менять локацию. Вот. Уже вядома про затрыманне, минимум 2 затрымали насупраць гандлёвага центра Грин. Подъехал микроавтобус за мапом и погнался за людьми. Кого читали, но пока что недокладно не ведаю, это 2 ці 3. Так само выходит в іншых районах, я думаю, про Єсена, про іншыя спальные районы города так само. А ці бачыў ты нейкую спецыяльную тэхніку? Не, пока что это только автобусы, так званые Google Maps от милиции, машины, якая здымаюцца, што бываюць навокал, микроавтобусы и просто вельмі много машин у ДАИ. Пакуль затрыманняў няма, так разумеем. Спадзяемся, што так застанецца. Затрыманні толькі 3, што былі ланцуг солідарнасці, 2 ці 3 чалавекі. Зразумела. Гэта быў Віцебск на сувязі. Дзякуй, Віталь, будзем яшчэ злучацца з табой, а мы можам пабачыць, я спадзяюся, праз момант зможам і пачуць, што адбываецца у Менску на партызанскім праспекце. Як бачыце, сабраліся людзі з чырвона-белымі сцягамі. Ужо кажуць, што як мінімум 5000 чалавек сабралася ў Менску на праспекце, партызанскім праспекце. Тым часам Руслан паведамляе нам праз СМС-паведамленне па Вайбер, піша нам, што ў Менску на праспекце Незалежнасці з'явіліся Альфа і Алмаз, спецатрады Альфа і Алмаз, а гэта ўжо сур'ёзная заяўка. Так, Ярослав? Так, ну, яны ўжо і раней, гэтыя спецназаўцы, яны удзельнічалі ў разгоне акцыяў пратэсту. Перадусім, вядома, што менавіта баявыя патроны выкарысталі алмазаўцы і група Альфа у сталіцы і ў Берасці. Вось менавіта пра спецназ, пра такі вайсковы спецназ ішла гаворка, калі загінулі людзі менавіта ад баявых патронаў.
Тым часам Андрей піша нам, што на такі маршы трэба браць партрэты нашых дзедоў-пераможцаў у вайне. Няхай яны паглядзяць на тое, што іх нашчадкам фашысты не даюць хадзіць па рознай зямле. Бессмертны полк заўсёды з намі. Хто дазволіць у вас забраць партрэт удзельніка вайны, бросіць яго на зямлю, растаптаць? Ніхто. Мы пераможам. Жыве Беларусь. Піша нам Андрей. Гаспадарства, а вось што за сілавікі, што гэта за людзі, якія са зброяй у руках ходзяць па Менску. Мінулымі разамі мы бачылі не толькі людзей у ваеннай форме без знакаў адрознення, але яшчэ людзей у цывільнай вопратцы, якія бегалі з драбавікамі і стралялі у паветра альбо стралялі з траўматычных пісталетаў па ўдзельніках маршу пенсіянераў, па сталых людзях. Давайте паглядзім відэа, якое было запісанае ў адной з кавярняў у Менску. Паглядзім і паслухаем спачатку. Потому что за поддержку комбаты должен. Говорю, скинь, пожалуйста, еще десятку, потому что я еще комбату за поддержку должен. И себе выложу. Потом рассчитаемся, финале комбаты. А у вас или нет? А у кого там есть? А у кого там есть, да? Надо хотя бы посмотреть. Ну, вось такое відэа было знята ў адной з кавярняў у Менску, дзе невядома хто з невядома якіх войскаў у масцы чалавек з аўтаматам у руках, размахваючы гэтым аўтаматам, спрабуе купіць сабе паесці. Вось давайте паглядзім яшчэ раз. Трымае аўтамат так, як яго проста трымаць нельга. Выглядае это проста, шчыра кажучы, шаноўнае гаспадарства, жахліва выглядае так, як бы сапраўды ў нашай краіне была нейкая вайна. Гэтыя людзі проста так беспардонна ў вайсковай форме прыйшлі з аўтаматамі сабе проста набыць паесці. Дарэчы, вось у піку таму, што робяць улады, координаційная рада запісала свой зварот, дзе яны кажуць, што мы не вы, мы не хаваем свае твары за балаклавамі, і сапраўды яна так. А вось гэты чалавек, які зайшоў купіць сабе паесці, там, можа, нейкай фалафель, нейкай бульбы зайшоў паесці ў кавярню, а размахваючы аўтаматам чуваць па тэлефоне, як ён размаўляе з кімсьці і кажа, што дакіньце мне яшчэ дзесятачку, бо я зампатеху і камбату вінен грошай. Вось, гэта не выглядае на сур'ёзнае стаўленне да бяспекі з боку сілавікоў. Гэта выглядае хутчэй як чалавек, які адчувае сябе нейкім рэмбо, што ён можа размахваць аўтаматам паўсюль. Вось, у мірны час такога проста не мусіць быць. Дакладна так. Тым часам Руслан, які паведамляў нам пра тое, што з'явіліся падраздзялення Альфа і Алмаз на праспекце Незалежнасці, піша таксама, што яны рухаюцца ў бок партызанскага праспекту. Дзякую, Руслан, за вашы паведамленні. Дасылайце, калі ласка, яшчэ, калі будзеце мець нейкую інфармацыю. А тут ёсць яшчэ вось адно паведамленне. Калі ласка, папрасіце жыхароў партызанскага праспекта раздаваць беспарольны інтэрнэт. Вось гэта піша Евгения. Так, такія акты салідарнасці мы ўжо бачылі падчас акцыяў пратэсту, калі людзі, якія жывуць побач з праспектам, дзе ідуць людзі, раздаюць Wi-Fi бясплатна, каб людзі маглі просто перадаць інфармацыю, перадаць відэа, фота з таго, што адбываецца зараз. Тое, што вы бачыце на вашых экранах, это тое, што адбываецца зараз. І мы маем сувязь з нашым корэспандэнтам на месцы. Станіслаў Івашкевіч зараз знаходзіцца на скрыжаванні вуліц Леніна і Ульянаўскай, дзе была першапачатковая кропка збору. Стась, вітаю. Якая там абстаноўка зараз? Так, вітаю. Я зараз знаходжуся не ў цэнтры акцыі. Атрымліваецца, іду по вуліцы Леніна з вялікай колькасцю людзей, якія прагульваюцца ў той бок і спрабуюць далучыцца да калоны. Толькі што на перакрыжаванні Леніна і Кастрычніцкай спынілася каля 10 бусікаў з аўтазакам і схапілі проста людзей, якія ішлі міма, схапілі ў тым ліку і мяне, але выпусцілі, прыняўшы за журналіста ОНТ. Сказалі, што я бачыў цей твар, гэта ОНТ.
Значит, по Ленина идея великая колькость людей, ну, не выглядят колонны, а выглядят прогуливающихся одиночек, двоек-троек, ну и все рухаются по Партизанского проспекта, один одного пытаются як долучиться до головной колонны. Ну, мы уже бачим на Партизанском проспекте головную колонну, мы бачим, что в принципе можно сказать, что несколько тысяч человек прошло перед камерой Белсату уже в эфире, камера выставленная просто на Партизанский проспект. Ці можешь ты сказать, які настрой у людей, які плануюць, спрабуюць долучиться до головной колонны? Ну, люди усмешливые, такие узбудженные, один одному показывают два пальца. Виктория отрымливается в такие атмосфера такой змовы. Незнаемо люди один з одним заговорюють, що як де, куди обмірковують, як похоче долучитися до колони. Добре. Стась з нами на сувязі Станіслав Івашкевич. Заставайся на сувязі. Так, у Менску ми будемо... Будь осторожны, Стась, пакуль затрыманняў журналістаў мы не бачылі, але затрыманні сапраўды ідуць. І вось так, застаемся на сувязі. І вось паводле апошняй інфармацыі у бок Партызанскага праспекту з вуліцы Леніна паехала велізарная колонна, сінія бусы без нумароў і аўтазакі. А ў Светлагорску затрымалі праваабаронцу вясны Алену Маслякову. А на скрыжаванні вуліцы Маяковскага і Аранскай стаяць бусы сілавікоў. Каля 6 яны затрымліваюць людзей, якія праходзяць побач. Піша тэлеграм-канал Белсату. А таксама пишут, что велизарный чырвона-белы сцяг на мосте на скрыжаванні вуліцы Аранскай і Партызанскага праспекта вывесілі людзі. Вось пра гэта перадае наш корэспандэнт з месца падзеяў. Ну, вядома, уже кожную нядзелю адбываюцца затрыманні людзей, якія ўдзельнічаюць в мірных акцыях пратэсту, затрымліваюць таксама людзей, якія просто трапляюцца пад руку сілавікам. Я спадзяюся, мы можам зараз показать відэа аднаго з затрыманняў на вуліцы Маяковскага. И причем он сдал назад. Такое чувство, что он бежал оттуда, потому что в ту сторону поехало 5 бусиков. Он дворами, наверное, текал. Вось так взяли под руки просто и завели у бусик. И таких затрыманняў уже сёння вельмі шмат. Паведамляюць нам увесь час, што калоны спецтэхнікі з розных бакоў рухаюцца ў бок Партызанскага праспекта. Вось, напрыклад, чытач Радыё Свабода прыслаў, што калона вайсковай тэхнікі па вуліцы Казлова едзе ў бок Партызанскага праспекту. Таму зараз бачна, што ўсе сілы ўладу сцягваюць менавіта туды, ў гэтую кропку Партызанскі праспект. Тым часам мы бачым, што пратэстоўцы сапраўды ў добрым настроі, все людзі вельмі спакойныя. Не бачна, асабліва няма сёння плакатаў, але бачна чырвона-белыя сцягі. І вось то, што у Яраславу сёння таксама звяртаў увагу, з'явіліся чырвона-белыя сцягі, якія стварылі раённыя чырвона-белыя сцягі. Вось на вашых экранах Малінаўка, напрыклад. Вось, бачна, што людзі спакойныя, пляскаюць у далоні, вось плакатаў няма, настрой такі даволі бадзёры, але спакойны, няма ніякіх зброі, калі казаць, нейкія правакацыі. А вось і бачым, што на аўтобус прылепілі налепку чырвона-белую, пазначыўшы, што гэта аўтобус сапраўды возіць свабодных беларусаў. Тым часам у гэты момант па Партызанскім праспекце рушыць шматтысячная зарганізаваная калона пратэстоўцаў, аўтамабільны рух перакрыты. Ну, але, на жаль, спрабуюць сілавікі перашкодзіць таму, каб людзі збіраліся, спрабуюць запалохаць людзей. І у нас ёсць таксама магчымасць паказаць відэа затрымання на Партызанскім праспекце. Спадзяюся, зараз яго пабачым. Так што вось мы бачым, людзі ідуць мірна, але затрыманні. Спадзяемся, што пакажам. Покажем. Напэўна, пакажам, дадзім хвіліначку нашым рэжысёрам.
якія мусяць гэта відэа знайсці для вас. Тым часам зачытаю ваше паведамленне ад Дмітра, што чат Гомель 97% паведамляе, што раённыя чаты працуюць. Пакуль чорнарубашачнікі старажаць цэнтр, калягі пасабралася каля 50 асобаў. Яны пайшлі праз спальныя раёны і скандуюць: Гомель, выходзь. Гэта напісаў нам Дмітер. А вось Семён Горбунков, наш глядач, пишет про то, что я думаю, что это Трэмба в кафе. Звонил директору кафе и попросил, чтобы он бесплатно выдал пайку. Мол, потом рассчитаемся. Ну, можно интерпретовать по-рознаму. Тым не менш, гэта абсолютно ненормальная з'ява, каб людзі са зброёй прыходзілі ў кавярні. Так, спадарства, людзі са зброяй, людзі з дубінкамі затрымліваюць удзельнікаў мірнай акцыі пратэсту. Давайте паглядзім відэа з партызанскага праспекту. Гэта каля універмагу Беларусь, як бачылі. Так, каля універмагу Беларусь мы бачылі, як адбываецца затрыманне. Даволі кароткае відэа, ну, але будуць яшчэ. Тым часам вы пішаце нам абсалютна з розных куткоў не толькі Беларусі, але і ўсяго света, з Варшавы, з Лагойску, з Украіны, з Ісландыі, з Лондона, з Украіны. Дзякую вам за ваши цёплыя словы, за цёплыя словы падтрымкі Белсата, а таксама ўсіх беларусаў, якія змагаюцца за тое, каб у краіне былі мірныя змены наступілі. Спадарства, мы бачым відэа ў жывым эфіры, як людзі ідуць па праспекце партызанскім у Менску, партызанскі праспект. Мы бачым, што ўжо некалькі тысячаў дакладна сабралася, людзі сабраліся і таксама з бел-чырвона-белымі сцягамі. Так, людзі ідуць, кричаць «Жыве Беларусь», так што такім чынам мы бачым, што беларусы не спыняюцца, трэці месяц пратэстуюць і кожную нядзелю метадычна выходзяць на маршы. Сёння ў Менску і ва ўсёй Беларусі праходзіць марш партызанаў. Партызанскі марш, то бок вырашылі беларусы ўзгадаць свае карані, узгадаць партызанскія традыцыі, сабраліся ў раёне вакзала і прайшлі па партызанскім праспекце ў бок кальцавой аўтадарогі. Тым часам нашы карэспандэнты паведамляюць пра тое, што ў раёне мотавелазавода ўтварылася велізарная калона, дзесяткі тысяч чалавек. Людзі выйшлі на партызанскі праспект. У пачатку праспекта аўтамабілісты перакрылі рух. Калона рухаецца ў бок універмага Беларусь. Ну, але мы бачым, што рух аднавіўся. Таксама паехалі тралейбусы, паехалі аўтамабілі. Вось у нас з'явіўся гук. Тым часам затрымалі нашага журналіста, паводле самай апошняй інфармацыі, на гэтую хвіліну затрымалі нашага журналіста Алеся Любенчука, які, дарэчы, не так даўно вярнуўся з сотняў. І вось сёння яго затрымалі, будзем сачыць, будзем паведамляць пра тое, што з ім адбываецца. На жаль, такое рызыка, якое паносяць журналісты за тое, каб даносіць да вас інфармацыю сапраўдную пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Ну, мы можам, прынамсі, зараз у жывым эфіры паказаць, як калона, мірная пратэставая калона прайшла партызанскім праспектам. Тым часам піша нам Дмітро, наш сталы глядач з Харкова. Ёсць такая прымаўка: лягчэй перамагчы бацьку разам. Гэта як мага больш актуальна, бо ў вас адзін бацька і вы вельмі вялікая група. Трымайцеся разам. І яго неіснуючая карона упадзе. Украіна з вамі. Піша нам Дмітро. Варшава і Седліца з вамі. Жыве Беларусь. Дзякую вам, спадарства, дзякую вам за тое, што вы пішаце. І вось акурат мы бачым на жывых кадрах, як вельмі паволі в'язджае калона спецтэхнікі, бусікі з нумарамі, дарэчы, заклеенымі хіба што, а не, бачныя нумары. Бачныя нумары, вось ёсць і без нумароў, але вось гэта тыя сумна вядомыя
синие бусики. Так, у народе их называют хапунатори, тому що після того, як вони приїжджають, звичайно, починається хапун, то бок масові затримання без розбору, то бок автомобілі, мікроавтобуси з силовиками переслідують марш, який пройшов Партизанським проспектом і йде далі, люди йдуть далі. З нами зараз на сувязі Олесь Марченко, наш кореспондент у Мінську. Олесь, розповіді, коли ласка, де ти зараз знаходишся? Чи ти доїхав до Партизанського проспекту, так, і що ти бачиш на власні очі? Олесь, так, алло, ти у ефірі, так. Студія, мене чуть? Алло. Так, видатно вас чуємо. Ага, добре. Значит, я поехал на Партизанский проспект, с улицу Городский вал, там, где находится Министерство внутренних справ. Там узлоцненное коло, стоят 3 автобуса за маповцами, а потом по улице Ленина поехали бусы, синие бусы и автозаки с мигалками у бок Партизанского проспекта. Я порушил за ими, але на сам Партизанский рух был перекрытый даишниками, и тут все объезжают про Стеребранку. Вот я спробую объехать, але потрапил у велизарный город. Все гудут, и это самое автоаматоры, и выказывают свою подтримку протестовцам. Так само шмат людей идет пехом. На мосту каля фабрики «Коммунарка», этой цукерной фабрики, на мосту висит велизарный БЧБ «Стяг». Вот покуль что могу расповести. На Партизанский проспект увесь з усіх вулиць проезд перекрытый даишниками, стоять машины с мигалками, потрапить амаль что неможливо. Но я зараз спробую яким-то чином там праз двары проехать. Добре, Олесю, бережи себе, будь осторожны, бо ми ведаем, што хапун ужо пачаўся, затрымалі Олеся Любенчука, затрымліваюць іншых людзей. Таму будь асцярожная, мы будзем з табой на сувязі. Усяго табе добрага. Паводле апошняй інфармацыі, галава Менскай калоны падышла да скрыжавання з вуліцай Кашавога. Тут далучаюцца калоны з іншых раёнаў, і час ад часу галава калоны спыняецца, каб пачакаць іншых. Шмат людзей сталага веку, шмат сцягоў раёна, Уручча, Сухарава, Серабрянка і іншыя. Журналісты адзначаюць, што многія людзі ў масках, каб засцерагчыся ад каронавірусу. Паведамляюць таксама пра адзінкавае затрыманне. Шановне господарство, Белсат працягвае ў 71-й дзень пратэстаў, працягвае паказваць па меры магчымасцяў, як адбываецца партызанскі марш у Менску і іншых гарадах Беларусі. Людзі збіраюцца, спрабуюць сабрацца на галоўных плошчах сваіх гарадоў, каб выказаць пратэст супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі, супраць жорсткіх брутальных дзеянняў сілавікоў і таго беззаконня, якое адбываецца, калі немагчыма прыцягнуць да адказнасці ніводнага сілавіка, які удзельнічаў у збіцці, у катаваннях, у забойствах пратэстоўцаў, але пры гэтым дзесяткі крымінальных справаў і тысячы адміністратыўных справаў ідуць супраць удзельнікаў мірных пратэстаў, супраць людзей, якія проста выказалі сваё меркаванне. Дакладна так. Тым часам паводле апошняй інфармацыі, каля універмагу Беларусь пад'ехала 12 бусікаў па вуліцы Долгобродскай, пішаце вы. Вось, а калона з аўтазакамі і вадамётам праехала ў бок станцыі метро Аўтазаводская. Перадаем так наш корэспандэнт, які ідзе ў калоне. Сярэдзіна калоны цяпер праходзіць праз скрыжаванне Партызанскага праспекта і вуліцы Кашавога, а таксама Наваградак выйшаў сёння. Не толькі Менск, канешне ж, іншыя гарады. Паведамляецца, што прыехала каля 50 чалавек сілавікоў, каб іх затрымаць, прычым што групка пратэстуючых сапраўды была невялікая. Ну, я думаю, мы можам паказаць зараз, як адбываюцца гэтыя затрыманні ў Менску. Папрашу включыць.
Ну, шановне господарство, ви на свої очі бачите, що відбувається в Мінську, не глядячи на те, що силовики спробують затримати журналістів до неділі. Аранська, так, там почалися затримання. Але люди самі знімають те, що відбувається просто з вікна, з балконів своїх домов. Бачно, як силовики ганяються за людьми і когось навіть кладуть на землю. У троїх затримлюють одну особу, які, в принципі, моцно і не супротивляються. Ось так що вулиця Аранська, це так. Тим часом ми маємо на сувязі нашу кореспондентку Ірину Славнікову, яка знаходиться у самій гущері події. Ірина, розповіді, коли ласка, де ти зараз, наскільки я веду, ти на вулиці Кашавуга, скрижуванні з Партизанським проспектом? Теперь уже я нахожусь поблизу от былого Наргасу. Сформовалась велизарная колонна. Десятки тысяч протестовцев рушать по Партизанскому проспекту. И они заняли всю площадь проспекту. Шмат символики. Як відомо, у районе Партизанского знаходяться витворчі гіганти. І тому протестовці закликають працовних долучатися до їх, показати моц. Покуль я не бачила затримання, було криху нервово. Ніби у хвост колонни, яка рухається по Партизанському проспекті, під'їхали бусики з силовиками. Але справа в тім, що автомобілісти і громадський транспорт так опинулися адмислово або не, заблокували проїзд по Партизанському проспекті, то фактично немагчыма пакуль силовикам трапіць у хвост колонны. Люди рішуче рухаються у бок. Теперь вот уже универмагу Беларусь десятки тысяч, накольки могу я вам теперь сказать. Нам поведомляют, что колонна с автозаками и водометом поехала в бок станции метро Автозаводская. И сярэдзіна колонны прошла праз скрыжаванне Кашавога і Партизанскага праспекту. І я нагадаю гледачам, што Партизанскі праспект там яшчэ знаходзіўся і аўтавакзал усходні. Зараз як паводзяць сябе людзі, ці адчуваецца уздым, ці хутчэй страх, якія настроі вакол цябе? Ну, як заўсёды, беларускія пратэсты, яны такія вельмі хуткія, людзі вельмі хутка рушаць. Ну, я кажу, было пару нервовых моментов, нібы з'явіліся сведчанні, што силовики подъехали. Але, вот вы, может, чуете, люди поднимают вверх знак «Виктория», лозунги, якія, як заўсёды, які закликают Лукашенко пойти в отставку. Ну и долучаться, конечно, працоўных. Ну, мы бачили покуль то, что я бачу, покуль тут все спокойно. Мы бачили на відэа, як колонна силовиков на микроаўтобусах вельмі павольна даганяла самы хвост колонны на Партизанскім праспекце, але, я так разумею, гэта ўжо даволі далёка ад вас. Так. Это было довольно далеко, и автомобилисты там перекрывают рух и едут у хвост колонны. То есть такая невеличкая допомога все ж таки есть, перекрывают тыл в этой колонне велизарной. Дякую великі. Ірина Славнікова з нами була на сувязі. Іра знаходиться зараз у самой колонії, яка кружить по Партизанскім праспекце. Тим часом Тутбай повідомляє, що некалькі БТР з рубежами і машин з колючим дротом зауважили читачі каля універмага Беларусь. Транспорт поїхав у бок МКАДу. Так, шановне господарство, гэта зноў нагадваем, гэта мірная дэманстрацыя супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі, супраць таго, што робіць міліцыя, супраць прайзвольных, беззаконных затрыманняў і збіццяў. Мы Гэта людзі, якія, так, гэта людзі, мы вам паказваем, як праходзяць гэтыя збіцці, як людзей затрымліваюць. Гэта людзі вельмі часта хаваюць свае твары за балаклавамі, за чорнымі маскамі. Фактычна мы не ведаем, хто гэта, не ведаем, да якіх войскаў ці якіх аддзяленняў, падраздзяленняў яны належаць. Тым часам каардынацыйная рада заўважыла гэта і зрабіла сваё відэа ў адказ на тое беззаконне, якое адбываецца ў нашай краіне, падкрэсліваючы, што мы не яны і мы не хаваем свае твары пад чорнымі маскамі і балаклавамі. Мы не они. Мы не прячем свои лица. Мы не скрываем свои имена. Мы не калечим
и не убиваем. Мы действуем только в рамках закона. Мы не они. Мы не добиваем друг друга. Мы добиваемся свободы. Мы выражаем свое несогласие всеми законными способами. Мы хотим жить в мире. Мы не они. Наш протест мирный, всегда таким был и всегда таким будет. Ми хочемо спинити гвалт. Ми ніколи не помножимо його лік самі. Мы не они. Без агрессии, без насилия, никому не причиняя вреда, мы вместе идем к нашей доброй цели. Мы не провоцируем других и не дадим спровоцировать себя. Мы мирно пройдем наш сложный путь. Мы победим. Вось такі відэазварот апублікавала каардынацыйная рада транзіту ўлады. Гэта, нагадаю, гэта такі орган для перамоваў з уладай, які быў прызначаны. Людзі, самыя лепшыя людзі Беларусі сабраліся ў каардынацыйную раду для таго, каб прапанаваць перамовы ўладзе, але на перамовы Александр Лукашенко не пайшоў. Тым часам вось акурат тое, што беларускія пратэсты такія мірныя, шмат у каго выклікае, ну, не то што здзіўленне, але недавер, што такім чынам можна сапраўды змяніць уладу, такую жорсткую уладу. Але беларусы выбіраюць свой шлях, шлях мірнага супраціву. Да чаго ён прывядзе, спадзяемся, да зрынання гэтага рэжыму раней ці пазней. А тым часам, што зараз адбываецца ў Менску, пра гэта нам раскажа Алесь Сіліч. Я вас ужо чую в сваёй навушніку, што людзі скандуюць лозунгі. Алесь, дзе вы зараз знаходзіцеся, ці шмат людзей побач з табой, што яны крычаць? Ну, я знаходжуся зараз каля нархозу, это вось Беларускі дзяржаўны эканамічны універсітэт. Хочу сказать, что сегодня вот назва партизанский марш, она полностью оправдывает себе, потому что люди сегодня просто блоковали партизанский проспект, и сегодня партизанский проспект наш. Я рухаюсь в центре колонны, я не бачу початок колонны, когда я озираюсь назад, я не бачу конец колонны. То есть я думаю, что сегодня это как минимум снова 100 тысяч, что протест не сдувается, нехай некоторые не сподяются. Вельмі шмат людзей, і я вельмі рады, што сёння мой раён, Заводскі раён, сёння ва ўладзе гэтай колонны. Вельмі шмат рэгіянальных сцягоў, то бок побач з чырвона-белымі сцягамі шмат такіх сцягоў з назвай Малінаўка, там бараўляны, то бок людзі дэманструюць то, што яны прыйшлі з розных раёнаў. И, ну, в принципе, лозунги как звычайные, и мы размовляли с людьми, тыя прапановы, які ідуць сёння з боку ўлады, то типа, калі выпусцяць палітзняволеных, трэба спыняць протесты не спыняцца. Люди выходят, и першае патрабаванне гэта сыход Лукашэнка тэрмінова з улады. Это першае патрабаванне. Пакуль яно не будзе выканана, люди працягнуць выходзіць на вуліцы. Еще такую информацию додам, вот я размовлял зараз с одним удельником Чешки, и он бачил некую колонну водометов и автознаков, которая рухается между конец партизанского аспекта в районе станции метро Автозаводска, Могилевска. Ну, я думаю, что они ничего не смогут сделать с такой массой людей. Алесь, нам вядома, што некалькі сотняў чалавек з боку гандлёвага цэнтру Ленінград таксама ідуць у бок партызанскага праспекту, каб дагнаць асноўную калону. Вось Ірына Слаўнікава казала, што людзі ідуць даволі хутка, такім вельмі хуткім тэмпе. Ярослав, дарэчы, не пачуў твоё пытанне, таму што тут вельмі шумна, прабач. Але пакуль все адбываецца мирно. Вот я хочу подкреслить, что не бачно ни милиции, и просто масса людей, которые рушатся на устрае города в Заводский район. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі быў Алесь Сіліч, які рухаецца разам у калоне з пратэстоўцамі. Мы чуем «Уходи». Гэта хіба галоўнае патрабаванне сённяшняга маршу, партызанскага маршу у Менску, але не толькі. Паводле апошніх паведамленняў, затрыманні пачаліся і на Кастрычніцкай вуліцы, дзе людзі пачалі разбегацца пасля прыезду сілавікоў. Вось, але універмагу Беларусь на дарозе стаяць міліцыянты, паведамляе Белсад.
Вось, а тым часам станцыя метро Купалаўская, Кастрычніцкая, плошча Леніна адкрыты. Ну, бо вядома, пратэстоўцаў уже там няма, можна адкрываць метро. Таксама вядома, што бронетэхніка, якую ўвялі ў цэнтр Менску, яе ўвялі, каб ахоўваць рэзідэнцыю Александра Лукашэнкі. Як мінімум 10 БТР бронетранспарцёраў раніцай праехалі ў бок плошчы дзяржаўнага сцяга ў Менску. Гэта побач з палацам Незалежнасці, дзе жыве Александр Лукашенко, дзе мы памятаем, ён лятаў на верталёце, бегаў з аўтаматам без магазіну. Таксама па палацу Незалежнасці тады бегаў Мікалай Лукашенко, непаўнагадовы сын Александра Лукашэнкі. І Мікалай таксама быў у бронекамізэльцы, у адмысловым тактычным шлеме і таксама з аўтаматам Калашнікава, што з'яўляецца простым парушэннем законаў Рэспублікі Беларусь. Дакладна так, ні адзін закон быў парушаны падчас гэтых пратэстаў, і хіба што ўжо все згодна прызналі, што ў Беларусі ў дадзены момант не працуюць законы зусім, а тэлеграм-каналы паведамляюць пра тое, што з'явілася новая крычалка, так званая «Привет Хабаровску». Это значыць прывітанне людзям, якія выходзяць на мірны пратэст у далёкім геаграфічна Хабаровску, бо там... Але ментальна блізкім. Так, бо там адбываюцца вельмі падобныя працэсы, там парушэнні на выбарах губернатара. Спадарства, давайте паглядзім, як відэа менавіта... Партызанскага праспекту. Так, партызанскі праспект. І што знялі сведкі таго, ну, як праходзіць гэтая акцыя. Гаспадарства, вы бачылі на свае вочы, як збіраліся, тады яшчэ толькі збіраліся людзі на партызанскім праспекце, каля мотавелазаводу, каля іншых знакавых месцаў у Беларусі. Партызанскі праспект мае выхад таксама да заводаў важных для эканомікі. Так, і сімвалічных. І мы ведаем, што працаўнікі розных прадпрыемстваў у Беларусі таксама выступалі са страйкам і атрымалі за гэта моцныя рэпрэсіі, на жаль. Дакладна так, але пратэстуе сёння не толькі сталіца. Людзі выйшлі на вуліцу ў Лідзе, у Навагрудку. У Навагрудку былі затрыманы каля 10 чалавек. Таксама былі затрыманыя. Тым часам прапаную вам цяпер перанесціся ў горадню, дзе на сувязі мы маем нашага карэспандэнта Алексея Кайрыса. Праверым, як там зараз сітуацыя, ці людзі сабраліся, ці паболела тых людзей, якія шпацыравалі па вуліцы Савецкай. Алексей, ці ты нас чуеш? Добрый день, шановное господарство, добрый день, коллеги. Так, я вас чую вельмі добра. Распавядзі, калі ласка, пра сітуацыю ў горадні на гэты момант. На гэты момант трошки сапсавалася надвор'е, пайшоў дождж, што трохі ў цэнтры гораду рассеяла людзей, людзі пахаваліся. Некалькі сотняў чалавек выйшла гуляць па вуліцы Савецкай сёння. У пэўны момант нават з'явіўся жанглёр. Людзі пачалі пляскаць у ладкі, дзякаваць яму за такі падагрэў настрою у такое надвор'е не вельмі добрае. А таксама хочу адзначыць, што увесь цэнтр горада не перакрыты. Гэта плошча Савецкая. Ярмарак, які мусіў там быць, сёння не адбыўся, ён быў адменены. Людзей туды не пускаюць. Вуліцу Савецкую, калі людзі пачалі спрацаваць, пачалі перакрываць сама супрацоўнікі міліцыі, падворкі паперакрывалі, каб не было магчымасці, я так думаю, людзям збегчы ў выпадку затрыманняў. Вадамёт за гарвыканкамам стаіць. Вось такая вот сітуацыя у нас на дадзены момант. Ясна, а вось гэтым вадамёт, ён пакуль проста стаіць, і як на гэта ўсё рэагуюць людзі, менавіта на спецтэхніку, якая там прысутнічае?
Ну, фактично люди не звертаюць увагу. Гэты вадамёт уже традыцыйна 3-4 раз запар кожную нядзелю там падганяюць за гэты гарвыканкам. Не ведаю навошта. Попросту люди, ну, смеются у телеграм-каналах, телеграм-чатах гарадзенскіх з гэтага ўсяго. Ну і добра, што яго не ўжываюць гэты вадамёт, бо шчыра усе мы думалі пра тое, як сёння адбудуцца гэтыя акцыі, бо Міністэрства ўнутраных справаў папярэджвала пра тое, што можа быць ужытая агнестрэльная зброя ў гуманітарных мэтах, што варта... Гуманнае выкарыстанне агнестрэльнай зброі. Што варта падкрэсліць. Таму дзякуй вялікі, Алексей. Будзьце асцярожны, спадзяемся, ўсё абыдзецца без значных затрыманняў у Гародні. А тым часам у Гомлі на Савецкай затрымалі дваіх жанчынаў, якія гулялі пад бел-чырвона-белымі парасонамі. Дарэчы, вось гэтыя бел-чырвона-белыя парасоны сталіся таксама адным з сімвалаў гэтых пратэстаў, асабліва цяпер, калі надвор'е восеньскае, дажджлівае, все часцей ідуць дажджы, вось у гэтыя дні таксама. Вось, і таму зараз ужо не абавязкова мець сцяг, які, як улады лічаць, не зарэгістраваны, так, але вось нават парасоны замінаюць. Ну, раней і за вопратку палітычных колераў затрымлівалі. А зараз, спадарства, вы бачыце на экранах, як едзе у горадні, едзе вайсковая тэхніка для перавозу асабовага складу, едзе аўтазак і едзе вадамёт з надпісам «Міліцыя». Вось, ну, прынамсі, без гэтага... Прынамсі, вадамёт гэты выглядае не так, як выглядаюць вадамёты ў Менску. Ён не такі адвал, мае не такі шчыт наперадзе, мае як менскія, але таксама мы ведаем, што не сцісняюцца, не саромеюцца сілавікі ў рэгіёнах таксама ўжываць вадамёты для разгону дэманстрацыяў, напрыклад, як мы ведаем, у Берасці. Гэта, калі я не памыляюся, таксама горадня? Гэта горадня, дакладна так. Гэта вуліца Савецкая. Вось, гэта вуліца, якая вядзе да чыгуначнага вакзалу. Вось, і мы бачым вось гэта калона спецтэхнікі, якая ехала акурат у цэнтр. Вось. А тут вось каля універмагу бачна, што людзі стаяць. І сапраўды відавочна, што гэтых людзей больш, чым звычайна ў звычайны нядзельны дзень. А гэта значыць, што яны прыйшлі туды не проста на шпац, раз канкрэтнай мэтай взяць удзел у маршы. Увага! Паводле апошняга паведамлення ХАПУ на скрыжаванні партызанскага праспекта і вуліцы Кашавога людзі пачалі разбегацца па дварах, а таксама хапун каля гандлёвага цэнтру Ленінград. Людзей сапраўды ў Менску вельмі шмат, але ўжо пачаліся затрыманні, прычым затрыманні масавыя. Вось. Галава калоны тым часам падыходзіць да універсаму Беларусі, а мы памятаем, што там вуліцу перакрылі міліцыянты. Ну, спадарства таксама ведаем пра ціск на актывістаў на прадпрыемствах. Гэтак у Салігорску актывістаў стачкаму таксама працягваюць пераследаваць. Сергей Чаркасаў сёння павінен быў выйсці на свабоду з ізалятара ў старых дарогах. Ён там адсидзеў 15 сутак арышту. А на сёння ўжо дзяжурны ў гэтых старых дарогах паведамляе, што яго няма ў ізалятары. І таксама актывісты, якія прыехалі ў Любань сустракаць Паўла Пучэню і Юрыя Корзуна, паведамляюць, што ім паведамілі, што гэтых актывістаў перавезлі ў Салігорскі ізалятар. Ну вось невядома, ці людзі будуць на свабодзе. Тым часам Радыё Свабода паведамляе, што да журналісткі Тутбаяны Сіяніхінай у кватэру ў Менску прыйшлі людзі ў цывільным і патрабуюць адчыніць дзверы, аддаць пашпарт на імя нейкай Шчарбаковай. Такой там нават не ведаюць. Калі ім адмовілі, яны сышлі са словамі «зараз тады будзем выклікаць». Так што вось такі ціск на журналістаў. Мы памятаем, што ўжо сёння затрымалі аднаго нашага журналіста Алеся Любенчука. Спадарства, мы таксама хочам паказаць вам зварот. Выпускнікі майстэрні народнай артысткі Зоі Белахвосцік. Гэта легенда купалаўскага тэатру, які зараз зачынены, разогнаны. Дык вось, выпускнікі, яе вучні запісалі відэазварот да кіраўніцтва Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў у сувязі са звальненнем свайго педагога з палітычных прычынаў. Давайте паглядзім гэты зварот.
Однажды фраза из письма Антона Павловича Чехова стала незыблемым театральным законом. Если в начале пьесы на стене висит ружье, то к концу пьесы оно должно выстрелить. Михаил Борозна, зачем вы выстрелили себе в ногу? Выпускники театрального факультета Белорусской государственной академии искусств, обращаемся к ректорату академии и Министерству культуры. Вот уже 2 месяца, как мы наблюдаем недальновидность руководителей государственных учреждений, которые увольняют своих лучших работников. За проявление гражданской позиции, а также за мирное высказывание своих политических взглядов. Но сегодня мы хотим сказать о профессиональном преступлении перед белорусской культурой. Уволив педагога, народную артистку Республики Беларусь Зою Валентиновну Белохвостик, вы не просто выстрелили себе в ногу. Убив Купаловский театр, нас лишили истории, прошлого и настоящего. Увольняя сегодня педагога, вы лишаете белорусскую культуру будущего. Министр культуры Юрий Бондарь уже вошел в историю. При его руководстве закрыт Купаловский театр. С чем войдете в историю вы, Михаил Григорьевич? Ректор, уволивший одного из лучших театральных педагогов страны? Или ректор, при котором за 10 лет так и не открыли студенческий театр, базу для подготовки и воспитания актеров? Сегодня мы, выпускники мастерской Зои Валентиновны Белохвостик, профессионалы, работающие в сфере театрального искусства и культуры, каждый вечер выходим на сцены театров Беларуси. Каждый день мы выходим на сцену театров Белоруссии, ближнего и дальнего зарубежья. Все мы представляем нашу страну и популяризируем нашу культуру со сцены и с экранов телевидения. Мы результат огромного педагогического труда. И мы признательны и благодарны нашему педагогу Зое Валентиновне Белохвостик. Потому как привить любовь к профессии не это ли важнейшая задача педагога? Паўлінька, радавыя, тутэйшыя, чорная панна Нясвіжа, князь Вітаўт, Немой, люди на болоте, Чайка, дивная миссис Сэвидж, поминальная молитва. Еще более 50 спектаклей с блистательно созданными ролями Зои Валентиновны уже вошли в историю. И мы уверены, что Купаловский театр будет жить и продолжит творить историю театральной Беларуси. Но с чем в историю войдете вы, ректор Белорусской государственной академии искусств? Если вы действительно уважаете и любите студентов, которые доверили вам свое будущее, вам нужно восстановить Зою Валентиновну в должности. Мастер должен довести курс. Но пока вы бросаете их на финишную прямой. По-вашему, это педагогично? И последнее. Фраза «ну вы же все понимаете» не может звучать от сильного, смелого и справедливого руководителя. Хотя вы же все понимаете. Ну, вы же все понимаете, сапраўды гэта стала такой крылатай фразай, хотя я думаю, что люди все сапраўды разумеюць, толькі абсолютно не тое, што бы ім хацелася, правда ж? Так, вось таким чынам гаспадарства выпускнікі Зоі Белахвостик, легенды Купалаўскага тэатру выступілі супраць палітычнага звальнення сваёй выкладчыцы, супраць палітычных рэпрэсіяў. Ну, гэта, як бачым, закранула ўсё грамадства, і працаўнікі заводаў, фабрыкаў, і выкладчыкі в універсітэтах. Усе адчуваюць на сабе ціск за сваю грамадзянскую пазіцыю. Сапраўды так, гэта тычыцца і вядомых людзей, такіх як Зоя Белахвостик, якая сапраўды легенда беларускага тэатру, адна з найлепшых беларускіх акторак, але тычыцца кожнага. Звычайная абсалютна асоба, звычайнай настаўніцы малявання, звычайнага працаўніка Белаза, напрыклад, які проста адкрыта выражае сваё меркаванне. Таму асаблівая падзяка тым всім людзям, якія не хаваюць свае твары і сапраўды кажуць тое, што думаюць пра сітуацыю ў нашай краіне. Ну, мы маем зараз паведамленне, што адбыліся масавыя затрыманні каля
мотавелазаводу, таксама Каля што 10 бусаў ездзяць па праспекце, перыядычна хапаюць людзей, спыніліся каля дома 19 на партызанскім, затым паехалі ў бок чэрвеньскага рынку. Перадае карэспандэнт нашай Нівы. Вось на тэлеграм-канале Белсату бачныя таксама фотаздымкі таго, як ішлі затрыманні на партызанскім праспекце. Калона аўтазакаў едзе у бок партызанскага па вуліцы Аэрадромнай. Але цяпер мы маем магчымасць паглядзець у прыспешаным відэа, як сабралася, як ішла калона па партызанскім праспекце. Давайте паглядзім. Так, я думаю, што вось там лапцы яны акурат паказваюць маштаб гэтых акцый, бо вельмі цяжка адной камерай ахапіць сапраўды тое, як шмат людзей збіраюцца. Вось таймлапс гэта проста для гэтага найлепшы інструмент. Мы бачым якраз такі партызанскі праспект. Мы бачым прыспешана, як сабраліся людзі. Бачым вельмі прыспешанае відэа паказвае, як насамрэч шмат людзей сабралася. Так, гэты поток ідзе, ён не спыняецца, і сапраўды гэта паказвае, як шмат тых беларусаў, якія хочуць зменаў. Іх сапраўды цяжка палічыць, бо не працуюць сацыялагічная служба ў Беларусі. Вось, а гэтыя акцыі, штонядзельныя акцыі паказваюць, што больш за 100 тысяч людзей штонядзелю выходзяць, пратэстуючы супраць гвалту, несумленных выбараў і таго, што ўлады чыняць беззаконне ў нашай краіне. Шановне господарство, пишите нам наши паведамленні. Я увесь час вось сачу, адсочваю. Дзякую за ўсе добрыя словы, якія вы пішаце ў наш адрас, адрас вядучых, адрас наших журналістаў, адрас усяго Белсату. Але пішыце таксама пра тое, што вы бачыце, як вы бачыце будучыню беларусу, ці адчуваеце сябе партызанамі, ці удзельнічаеце сёння ў пратэсце. Давайте зладзім нашу міні-сацыялагічную пытанку. Таму, калі ласка, памятайце, дасылайце нам свае паведамленні, за імі сачу увесь час. А Белсат, не гледзячы на ўсе рэпрэсіі, працягвае паказваць тое, што адбываецца. Зараз відэа калоны менавіта як з месца падзеяў, як гэта выглядае, можна паглядзець з дапамогай відэакамеры. Тым часам калона пратэстоўцаў, яна дайшла да плошчы Ванеева. Там сапраўды было вельмі шмат людзей. Пішаце вы пра тое, што затрыманні ідуць. Напрыклад, у Менску затрымалі Уладзіслава Герчыкова, заснавальніка IT-кампаніі «Бамбу Груп», якая з'яўляецца рэзідэнтам парку высокіх тэхналогій. Па інфармацыі Тутба, яго затрымалі ў машыне ў двары на вуліцы Казлова падчас студэнцкай акцыі. Вось, а сёння да акцыі да маршу партызанскага далучылася і нязломная Ніна Багінская. Сімвал, нязломны сімвал гэтых пратэстаў. А зараз з намі на сувязі па тэлефоне Кацярына Андрэева, якая таксама сочыць за хадой партызанскага маршу. Каця, ці ты нас чуеш? Распавядзі, дзе ты зараз знаходзішся? Так, я вас чую, вітаю калегі, вітаю шановных гледачоў. Я знаходжуся цяпер на партызанскім праспекце 15, і літаральна некалькі хвілінаў таму я бачыла наступную сцэну. Пад'ехала некалькі бусікаў з мапаўцамі у поўнай экіпіроўцы.
якія пачалі хапаць усіх, хто знаходзіўся на ходніку. Рух тут часткова перакрыты, то бок людзі ўжо не па праезнай частцы ішлі, а па ходніках. І вось раптоўна падскачылі гэтыя амапаўцы, выскачылі і пабеглі па дварах, пачалі людзей з прымяненнем вельмі жорсткай фізічнай сілы затрымліваць. Не толькі мужчын затрымлівалі, але і жанчын. Мы не бачылі, каб былі менавіта удары, але людзей цягнулі проста па асфальце. Это вось тое, што мы бачым з нашай кропкі. Прыкладна з дзясятак затрыманых, пра дзясятак затрыманых даводзіцца гаварыць. Гэта было літаральна 5 хвілін таму, ну а цяпер бачым, што з гэтай кропкі з'ехала ўжо тэхніка, з'ехалі бусікі міліцэйскія, але людзі працягваюць з боку цэнтру ісці ў бок метро Аўтазаводская. То бок тут яшчэ часткі калоны недазатрыманыя, не да канца разбітыя сілавікамі. Людзі ўсё ж ідуць перыядычна такімі налётамі прыязджаюць сілавікі і затрымліваюць людзей. Таксама паведамляецца, што ў дварах вялікая канцэнтрацыя сілавікоў у цывільным, якія пільнуюць у тым ліку і журналістаў. Таму пастараемся ўсё ж быць у бяспецы. Так, таксама нам пішуць, што на вуліцы Куляшова рыхтуюць аўтазакі, а каля метро Аўтазаводская ёсць запраўка, дзе з двароў выбеглі амапаўцы са шчытамі і што яны бягуць у бок рынку і універмага «Беларусь». Пра гэта нам паведамляюць нашы гледачы. Тым часам менская міліцыя пацвердзіла пра затрыманне на сённяшнім маршы, але дакладную колькасць затрыманых яны не назвалі. Катя, скажи, калі ласка, вось на твою думку, за што маглі затрымліваць людзей, ці было за што затрымліваць, ці былі нейкія агрэсіўныя паводзіны з боку пратэстоўцаў, пра якія ўвесь час кажуць на дзяржаўным тэлебачанні? Абсолютно не. Мы бачили, як тут пройшла колона молодих людей з барабанами, ті самі відомі барабанщики, і ось вони пройшли, літерально, ось про 5 хвилин після гэтага вже розпочалися затримання. Люди поводили себе вельми спокійно, вони навіть амаль нічого не скандували, але, звісно, вони почали гучно обуратися, коли побачили, що вінтять просто і тягнуть по асфальті їх сяброў, їх свояков. Переважно це були мужчини, жінки столпилися каля міліцейскага бусіка і кричалі нешта кшталту ганьба, патрабавалі, каб адпусцілі людзей, але, канешне, так як паказвае дзяржаўная прапаганда, што можна падысці, пацікавіцца і выпусціць твайго чалавека, не, гэта не так. Іх затрымалі, вельмі жорстка, зноў жа кажу, заломвалі рукі, цягнулі па падлозе. Гэта ўсё я магла назіраць на ўласныя вочы. Пры гэтым агрэсіі з боку пратэстоўцаў не сыходзіла ніякай. Як вось сёння сілавікі ставяцца да журналістаў? Ці ты бачыш і ці адчуваеш, што ёсць таксама паляванне, як гэта звычайна было падчас маршу, ці ўсё ж такі сёння да журналістаў ставяцца крышку лагодней? Мы бачым, што ўжо ёсць затрыманне журналістаў, нашых калег ужо затрымалі. Не трэба забывацца, што і на дадзены момант за кратамі застаюцца журналісты, якія былі затрыманыя яшчэ падчас учорашняга маршу. Казаць пра нейкае паляпшэнне сітуацыі менавіта ў стаўленні да журналістаў пакуль што не даводзіцца. Ведаем, што ідзе сапраўды паляванне, ёсць у нас такая інфармацыя на журналістаў. Намагаемся пазбегнуць, конечно ж, затрымання, але наколькі гэта будзе магчыма, невядома. У любым разе мы заклікаем наших гледачоў сачыць за сітуацыяй на Белсаце, і за все самыя навіны мы пастараемся аператыўна, конечно, паведамляць. Неўзабаве з'явіцца матэрыял ад нас якраз, таму заклікаем глядзець яго. Дзякуй вялікі. Гэта была Кацярына Андрэева з намі на сувязі з Менску. Катя, будь асцярожная, мы заклікаем людзей все ж таки дапамагаць працаваць журналістаў, альбо абараняць іх па меры магчымасці, альбо пускаць у свае дамы, калі вы бачыце, што сапраўды ідзе паляванне на журналістаў, альбо таксама на любых людзей, на ўсіх пратэстоўцаў, якія выходзяць на вуліцу. Я ў працяг тэмы рэпрэсіяў супраць журналістаў дадам, што сёння пасля 15 дзён арышту на волю мусіў выйсці журналіст сильных новостей. Так, Денис Якштас. І ён не выйшаў, бо адносна яго распачалі новы адміністратыўны працэс, яго пакінулі да суда. Дениса затрымалі 3 кастрычніка, ён просто збіраўся ехаць за грыбамі, але яго затрымалі
працаўнікі АМАПу і вось завезлі у РУУС за удзел у мірнай акцыі, хаця ён там працаваў в якости журналиста. Но зараз мы можем... Тем часом вы досылаете нам поведомление, что каскад не сдается. Я так разумею, что и есть фотоздымок велизарного этого огромнистого бело-червоно-белого стяга. Я так разумею, что наш, аккурат маем там своих глядачов, таких шпионов, так, наших людей, які сочать за гэтым. Дима, дякую вам за ваше поведомление. Цікаво, ці атрымаецца з другой спробы все ж таки повесить гэта велизарны бело-червоно-белый стяг. Гэта такі прыемны акцэнт у сённяшнім маршы, але нашмат больш тых акцэнтаў ўсё ж такі менш прыемных затрыманні працягваюцца. І вось давайте паглядзім, што адбываецца на партызанскім праспекце. Смотри, как за голову взял. Вось такія жорсткія затрыманні, на жаль, штодзённасць сёння ў Беларусі, пакуль галава пратэсту ідзе, рухаецца па праспекце, па партызанскім праспекце. Там каля 86-го дома на партызанскім праспекце будуецца кардон з сілавікоў. Гэта значыць, што выбудаваны такі рад сілавікоў, поўнай амуніцыі. Там стаяць таксама спецтэхніка. Вось гледачы дасылаюць нават фотаздымак, як выглядае гэты кардон. Вось таксама там стаяць сілавікі, вадамёты, вельмі шмат спецтэхнікі на пачатку партызанскага праспекту. А мы на сувязі маем нашага корэспандэнта Алеся Сіліча. Так, Алеся, дзе ты зараз знаходзішся? Распавядзі абстаноўку, калі ласка. Каля свайго дома, метро Партызанская, вось універмаг Беларусь перада мной, і просто вот колонна крышачка зараз спынілася. И я думаю, что уже початок колонны не каля метро Автозаводска, а конец каля улицы Васнецова. Это просто вышел литерально весь мой район на улице. Я бачу балконы, вот повывешивали стяги, люди показывают знак в Викторы. Вот такая вот атмосфера такого свята всеагульного яднання. И это мой Заводский район. Я сегодня счастливый в квадрате просто. Потому что звичайно лично, что там, может быть, рабочие активные, это что, але сегодня просто рулит Заводский район сегодня. Это соправдный партизанский марш. Я бачу, что ты отчуваешь абсолютный гонор за свой район сегодня, так, Олесю? Наш партизанский проспект. Okay. Да. И вот покуль колонна спынилась, может быть, там что-то перешкоджает наперед, не ведаю. Покуль просто люди стоят, чекают удалень. И какой-то включился мегафон, и нечто там напередживается, что это уже мы привыкли до этого, что там мы нечто порушаем, не согласованная акция. И вот мы стоим. Я зараз пройду, погляжу, что там отбывается внутри, але просто колонна стоит. И откуда неведомо чуются вот эти попереджения. Я так разумею, что это запис милицейского нейкого звороту, так? Да. Это звичайно не пускають, що там под впливом алкоголю, наркотичних средств, чимось порушають закони. Вот эта пісня, вона знову звучить. Але я навіть не бачу, откуда вона звучить. Але колонна стала. Стала, ми просто стоїмо, я думаю, що це робити. Магчыма, гэта звязана з тым, што там на пачатку стаіць кардон з сілавікоў, і людзі не могуць ісці далей. Шла нейкая колонна автозакаў і вадамётаў в район метро Автозаводская, магчыма,
початок колонны якраз у Басу, може там ми перегородили проспект. І люди просто стоять, ми зараз стоїмо біля моста, біля гостиниці туристи, люди просто пакуль думають, що робити далі, куди всі. Все стоять. Дзякуй вялікі. Гэта быў Алесь Сіліч, які ганарыцца сваім партызанскім раёнам Менску, сапраўднымі партызанамі, якія сёння добра в такім моцным шыку выйшлі на гэтую акцыю. Вось. А тым часам ёсць затрыманне, пра якія мы вам казалі. Я бы хацела яшчэ на хвіліначку перанесціся ў Берасце, дзе таксама выйшлі людзі, выйшлі, скандавалі «Жыве Беларусі» і хацелі паказаць сваю салідарнасць са сталіцай. І вось Станіслав Курацберасця напісаў нам паведамленне. Добрый день, передайте, пожалуйста, привет из Бреста, жителям Минска, а также, что мы ими гордимся. Они находятся на передовой и ни шагу назад. Брест поддержит. Дякую вам за гэтыя словы, зачитываем, передаем и спадзяемся, что Минск нас чуе. Так, і вось давайте паглядзім, як у Менску крэатыўна удзельнікі пратэстаў зноўку паказалі не проста крэатыў са сцягамі, з плакатамі, але яшчэ і музычны крэатыў. Тое, што вось чулі вы зараз, гэта такая падтрымка барабанамі, гэта даволі вядомая ва ўсім свеце акцыя, якая называецца самба як бы пратэсту. Калі я працавала на выбарах у Малдове, там таксама была такая група людзей, якая называлася «Акупай Гугуцу», іх была цэлая група, якія стваралі сваю вось гэту самбу пратэсту і выходзілі заўсёды падтрымліваць пратэстоўцаў. Вось і сапраўды гэта дадае абсалютна энергіі тым людзям, якія выходзяць на вуліцу. А нарадзілася яна, канешне ж, у паўднёвай Амерыцы, у Бразіліі, вось, але таксама мы ведаем, што і ў Венесуэле вельмі шмат было такіх выпадкаў, калі вось людзі з барабанамі, такі групы зарганізаваныя з барабанамі, задавалі задору акцыям пратэсту. А тым часам мы бачым на вашых экранах тое, што адбываецца ў Менску. Ну, вось, Аліна, я толькі хацеў дадаць, што я больш ведаю самба як самаабарона без аружия, баявое мастацтва, але у дадзеным выпадку мы бачым самбу мы чуем менавіта музычная самаабарона без зброі, без гвалту. Людзі на вуліцах Менску зноўку спрабуюць паказаць гэты пратэст мірны, крэатыўны, прыязны, пазітыўны. І мы гэта кожны раз адчуваем, нягледзячы на ўсе правакацыі, я бы так гэта назваў, з боку сілавікоў, якія кідаюць святлошумавыя гранаты проста ў натоўп, якія збіваюць людзей, жорстка разганяюць мірныя акцыі пратэсту. Нягледзячы на гэта, людзі ўсё роўна імкнуцца, каб іх пратэст быў мірны і пазітыўны. Тым часам сапраўды даходзяць да нас з Менска непакоючыя сігналы. З дынаміка універмаг у Беларусі ідзе традыцыйнае папярэджанне пра несанкцыянаваную акцыю. Збудаваны кардон, пра які мы ўжо казалі на партызанскім праспекце на ўзроўні дому нумар 86. А з боку універмага Беларусь прагучала папярэджванне пра ўжыванне сілы. Ну, гаспадарства ўжываюць сілу менавіта міліцыянты. Мы бачым, як яны збіваюць падчас затрымання, збіваюць людзей, б'юць і дубінкамі, і кулакамі. І я нагадаю, калі вы прыглядзіцеся да экіпіроўкі гэтых людзей у чорным, гэтых спецназаўцаў, на кулаках у іх адмысловыя такія пальчаткі з металічнымі накладкамі чорнымі. Удар кулаком у такой спецпальчатцы можа нават лёгка выбіць зубы ці зламаць косткі чалавеку, калі гэта будзе дастаткова моцны удар. Гэта ўсё ж такі спецсродкі.
Шановнае гаспадарства, так што зараз у Менску працягваецца сапраўды маштабны вялікі марш партызанаў, усіх тых, хто адчувае сябе датычным да гэтых гістарычных падзей, якія адбываюцца ў нашай краіне. З намі на сувязі наш карэспандэнт Станіслаў Івашкевіч, які крочыць у калоне і спрабуе вычапіць кагосьці, з кім хоча паразмаўляць для жывога эфіру нашага тэлеканалу. Станіслаў, прывітанне, дзе вы зараз знаходзіцеся? Ці шмат людзей побач? Я знаходжуся зараз на партызанскім праспекце. Тут ужо бачна вялікая калона, але мы ўсё яшчэ ідзем у такім ручайку людзей, які сюды ўліваецца. Ручаёк гэты густы. Вось шмат людзей, але калона наперадзе. Перыядычна з'яўляюцца амапаўцы, бусікі амапаўцаў, які крокуюць па хвастах людей, люди туди утекают. Зараз мы проходим мимо трактора. Это такая инсталляция металличная у выгляде трактора, когда тракторного завода, на ее стоит до червоно-белый стяг. И шмат людей по-ранейшему стекаются до колонны, спробуючися у ее улице. З двух боков вулицы Партызанского проспекта. Ці нейкім чынам можна паспрабаваць ацаніць колькасць людзей вось у параўнанні з папярэднімі акцыямі, з папярэднімі нядзелямі, Стась, вось як па тваіх адчуваннях? Ну, мы только что бачили колонну на Партызанском проспекте, и она была такая, что не было бачно ее конца, то бок это у любом выпадку десятки тысяч человек. Потом мы затрымались, как поглядзець на хапуны, якія адбываліся ў хвасце калоны. І зараз мы ідзем зноў у гэтым вельмі густым ручейку людзей, які ідзе ў бок калоны. І ў дадатак да тых многіх десяткаў тысяч яўна, што людзей нашмат больш, якія спрабуюць далучыцца. Гэтым разам не бачна шмат лозунгаў, плакатаў і сцягі раз-пораз, але таксама рэдка людзі ўсё ж такі сцерагуцца. Раз-пораз бачныя кветкі. Але збольшага гэта выглядае проста як вельмі насычаны цэлы дзень, калі па праспекце ідуць проста вельмі шмат людзей. Так што для таго, каб ісці, прыходзіцца уворочвацца і абганяць прахожых, тому што вельмі густы поток ідзе у накірунку калоны, там, дзе яшчэ самой калоны няма. Стась, скажи, вось настроі людзей, ці можаш ты сказаць, што яны змяніліся? Ці з'явілася нейкае больш жорсткае стаўленне да сілавікоў у выказваннях людзей? Ці неяк пазітыву стала менш ці больш? Самих людей. Скажите, який у вас настрой? Мы в прямом эфире Белсату. Верим, можем, переможем. Кажуть, верим, можем, переможем. Настрой больше позитивный. И я б не сказал, что сярод людей бачный настрой на жесткое супрацьстаяние, але тем не менш у всех людей бачны такие позитивные настрои з рашучасцю. З рашучасцю праводзіць свою акцію пратэсту, не гледзячы ні на што, але жорсткасці і чакання такога магчымасці пабіцца, такога я не бачу. Пры тым, што мы ішлі в калоне з хлопцамі з чорнымі сцягамі, гэта была частка анархістаў, які б'ю барабаны, вельмі это відовічна выглядала, але таксама абсолютно не бачна агрэсіўных настрояў у натоўпе. Станіслаў, вось мы маем інфармацыю, што на Партызанскім праспекце ў раёне дома 86 выбудаваны кардон. Гэты кардон распаўсюджваецца нават у дварах. У дварах ён, канешне, крыху менш шчыльны, чым на самім праспекце. Гэта значыць, што ўлады рыхтуюцца прынимаць гэту калону, спыніць рух. Вось ці ты ўжо бачыш, што калона прыпынілася, ці ўсё ж яшчэ рухаецеся? Яшчэ не, як я кажу, што мы рухаемся не ў калоне, а у вельмі густым ручаі людзей, які рухаюцца ў накірунку да калоны.
То бок гэтага мы яшчэ не бачым. Мы зараз сярод натоўпу людзей, якія ідуць шпаркім крокам, спрабуючы далучыцца да асноўнай акцыі. Гэтага мы не бачым яшчэ перакрыцця сілавікамі. Зразумела, беражыце сябе, бо мы ведаем, што сцягнулі туды хіба што зараз у раён партызанскага амаль усіх сілавікоў з Менску, таму беражыце сябе, Станіслав. Так што будьце асцярожны. И будь на совесть, мы будем уключаться далей по телефоне с нашими корреспондентами у Менску и іншых городах Беларуси, где так само отбываются партизанские марши у кожным з гарадоў са сваёй асаблівасцю акцыі пратэсту. Ну, хоць мы ведаем, што і на мясцовым узроўні таксама жорстка вельмі спрабуюць разганяць гэтыя акцыі. А тым часам вы перадаеце нам прывітанні. Падтрымліваем беларуса Барселоны. Саша, Коля, Андрей, малайцы, пішаце вы. Усім прывітанні, я з Рыгі ўвесь час сачу за падзеямі ў Беларусі, падтрымліваю ўсіх беларусаў у барацьбе за свабоду. Трымайцеся, браты, жыве Беларусь. Так што вось такія вы нам дасылаеце паведамленні, пішаце нам падзяку, што глядзіце нас кожны дзень. Так што дзякуй вам, і з Нямецчыны таксама пішаце. І пішаце пра тое, што трэба сябе берагчы. Канешне, трэба берагчы, але гэта акурат не пратэстоўцы, тыя людзі, якія чыняць гвалт і некага не берагуць. Ну так, спадарства, давайте яшчэ раз паглядзім, дакладней, давайте паглядзім цяпер, як вывешваюць беларусы розныя сцягі. Мы сёння паказвалі менавіта гіганцкі сцяг, які быў вывешаны у жылым... Спрабавалі вывесці. Так, ну, вывесілі, ён не разгарнуўся, але давайте так, у жыллёвым комплексе «Каскад». Так, а цяпер паглядзім іншыя відэа з іншымі сцягамі.
Все ж таки гэта быў той самы гіганцкі сцяг з жыллёвага комплексу «Каскад». Трэба адзначыць добрую падрыхтоўку людзей, якія жывуць сапраўды ў гэтым комплексе. Ну, вы проста неверагодныя малайцы, тым больш, што ведаем пра тое, што яшчэ раз спрабуеце развесіць гэты сцяг, а гэта неверагодная лагістычная аперацыя, каб такое вялікае палотнішча залунала. Сапраўды будзем сачыць, спадзявацца, што у вас усё атрымалася. Тым часам галава калоны ў Менску дайшла да хлебзаводу. Гэта партызанскі праспект 64, а з боку вуліцы Кулешова пабеглі назад людзі. То бок падобна на тое, што пачынаецца разгон. Вось. Ну і ў раёне партызанскага праспекту 73 выстаўлена сістэма «Рубеж». Гэта хіба што ў тым кардоне, пра які мы ўжо казалі. Аўтамабілі з адмысловымі такімі шчытамі, якія разгортваюцца. Паведамляюць, што на Магілёўскай трасе на ўездзе ў Менск з'явіўся вялізны корак. Даішнікі накіроўваюць людзей на аўтадарогу Масква-Менск, а ўсіх кіроўцаў спрашваюць дакументы, і таму стварылі такі корак. Затрымалі людзей, ёсць затрыманыя на партызанскім праспекце каля гэтай сістэмы «Рубеж». Калона развярнулася рушыць у адваротны бок, так нам паведамляюць. А зараз, наколькі я разумею, гэта відэа затрыманняў. Так, а ў боку яны ідуць у бок універсаму Беларусі, а ў раёне вуліцы Кулешова. Магчыма, пачынаюць разганяць. Затрыманні ідуць каля гатэлю «Вілінг» на вуліцы Леніна. На Магілёўскай трасе не пускаюць машыны ў Менск, паведамляе Белсат. Усіх накіроўваюць на аўтадарогу Масква-Менск. Усіх кіроўцаў спрашваюць дакументы. Утварыўся велізарны корак. І мы можам пабачыць, як адбываюцца гэтыя затрыманні. Даволі жорстка ідзе проста паляванне на людзей. Сілавікі ў чорным хапаюць без разбору ўсіх, заламваюць рукі, кідаюць людзей на зямлю, цягнуць па зямлі. Гэта на партызанскім праспекце. Такім чынам спрабуюць міліцыянты разагнаць мірную дэманстрацыю супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі і супраць міліцэйскага садызму. Дакладна так. Нагадаем, што ёсць 3 асноўныя патрабаванні пратэстоўцаў, якія фактычна не змяняюцца ад пачатку гэтых нядзельных маршаў. Гэта сыход Александра Лукашэнкі, вызваленне ўсіх палітзняволеных, а таксама... Нагадай мне трэцяе. Празрыстыя выбары, конечно. Празрыстыя выбары, конечно, дакладна так. Новыя празрыстыя выбары. Без Александра Лукашэнкі, натуральна. Без Александра Лукашэнкі, конечно же, так. Але пакуль бачым, што ні адно з патрабаванняў не было выкананае. Улады паводзяць сябе проста гвалтоўна, выкарыстоўваюць сілу для утрымання улады. Тым часам хочу вам падзякаваць за ўсе тыя паведамленні, якія вы нам дасылаеце. Дзякую вам за ваше вещание. Привет, огромное любовь, поддержка из Лондона. Сердце сжимается видеть, что происходит в родном краю. Очень надеюсь, что все это закончится, и мы победим. Пишет нам Катя. И пишет нам Алекс, уроженец славного города Речица. Живу с семьей в Ирландии. Смотрю, переживаю, помогаю финансово. Только вперед. Спасибо большое за работу. Всему составу Белсата вы лучше. Мы победим. Иванец, солидарен и живи Беларусь. Прыходзіць паведамленне, што ў Берасці невялікая група людзей сабралася на вуліцы Савецкай, выйшла ўсё ж такі на мірную дэманстрацыю, але ідуць яны не калонныя, а такімі кампаніямі, трымаюць у тым ліку кветкі, скандуюць «Жыве Беларусь», пляскаюць у далоні, і побач з імі ідуць працаўнікі міліцыі. Вось такое паведамленне было. А што міліцыянты думаюць пра ўжыванне... Секундочку, есть важная информация літаральна з апошніх хвілін. На партызанскім раёне быў чутны выбух. Так паведамляе тэлеграм-канал Белсат. Пакуль больш інфармацыі няма. Сілавікі затрымалі чалавека, які падышоў блізка да сістэмы «Рубеж». Калона развярнулася і вось крочыць у адваротны бок, пра што мы казалі, але вось бачым, што пачаўся нейкі выбух, больш пакуль інфармацыі няма. Ну, мінулыя разы паведамленні пра выбух азначалі, што міліцыя ўжывае святлошумовыя гранаты, альбо, як у выпадку з маршам пенсіянераў, гэта таксама былі стрэлы з траўматычных пісталетаў, стралялі ў паветра і стралялі ось проста над галавамі у пенсіянераў людзі ў масках, міліцыянты. Раней намеснік міністра ўнутраных справаў паабяцаў выкарыстоўваць зброю супраць
у выпадку неабходнасці супраць мірных дэманстрацыяў. Давайте увогуле не толькі намесніка міністра ўнутраных спраў, давайте паглядзім так, што яны думаюць. Паслухаем вось гэтае заяўленне акурат намесніка міністра ўнутраных справаў Казыкевіча, які казаў пра тое, што ёсць магчымасць выкарыстання вострай агнестрэльнай зброі як гэта было ў гуманітарных мэтах, так? З гуманным спосабам. Ну так вось, давайте паслухаем яшчэ раз, пра што папярэджвала нас Міністэрства ўнутраных справаў. Очевидно, что Беларусь пытается ввергнуть в хаос 90-х, заставить пройти печальный путь республик, переживших цветные революции. От имени МВД заявляю, мы не уйдем с улиц и обеспечим порядок в стране. Сотрудники органов внутренних дел и военнослужащие внутренних войск в случае необходимости будут применять спецсредства и боевое оружие. Ну, господарство, так. Боевая зброя пакуль не была выкарыстаная сёння, на шчасце, і спадзяемся, што так і застанецца. Сёння не была, але раней была 9, 10, 11 жніўня, мы памятаем вельмі добра. Дакладна так, і спадзяюся, што сёння не будзе ахвяраў, не будзе затрыманы ўжо ёсць, мы пра гэта ведаем, пра тое, як праходзіць гэты марш, што кажуць людзі. На маршы працавала наша карэспандэнтка Кацярына Андрэева, яна размаўляла з тымі людзьмі, якія выйшлі на гэты марш, а таму я прапаную паглядзець і на матэрыял, які ўжо акурат гатовы, каб вам паказаць. Вітаю шановных гледачоў Белсату. Гэта партызанскі марш на партызанскім праспекце ў Менску. Мы знаходзімся непадалёк ад метро Пралетарская, дзе проста цяпер 1000 чалавек ужо выйшлі на праезную частку. Яны сабраліся ў раёне вуліц Свярдловай і Леніна, ды рушылі ў бок метро Аўтазавадская. Такі маршрут агучылі арганізатары. Ну а пакуль бачым, што шмат бел-чырвона-белых сцягоў, машыны ўсталі, асобныя затрыманні ўжо былі па шляху гэтай калоны, але тут пакуль мы не бачым прысутнасці сілавікоў, неўзабаве яны хутка з'явяцца. Ну а тым часам мы пагаворым з удзельнікамі. Вітаю, тэлеканал Белсат. Тэлеканал Белсат. Калі ласка, чаму сёння выйшлі, скажыце, і чаму беларусы працягваюць выходзіць, нягледзячы на беспрэцэдэнтны ўзровень рэпрэсіяў? Вышли, потому что не согласны с существующей ситуацией, которая продолжает нагнетаться. Значит, вышли, в принципе, этот протест, он связан с тем, что то насилие, которое допустили в нашей стране, значит, оно беспрецедентно. И будем продолжать выходить до тех пор, пока не уйдет Лукашенко. Бачым, што там і магчыма з'явіліся ўжо сілавікі, таму трошкі рушым наперад, працягнем гаварыць з людзьмі. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі запытаць у вас, чаму людзі працягваюць выходзіць? Не гатовыя. Добра, нічога страшнага. Людзі скандуюць «Сыходзь». Вітаю, тэлеканал Белсат. Робім рэпартаж пра сённяшні пратэст. Скажыце, калі ласка, чаму людзі працягваюць выходзіць, нягледзячы на запужванне з боку уладаў, з боку сілавікоў? Таму што ў нас няма шляху назад. Калі не сыдзе ён, што будзе з усімі тымі, хто пратэставаў, цяжка нават. Мы будзем, напэўна, сидзець усе у адным СІЗО. Дзякуй вялікі. А таксама скажыце, што думаеце пра вось гэтую пагрозу прымяняць агнястрэльную зброю, якая прагучала ад кіраўніка ГУБАЗик Миколая Карпенкова ў прыватнасці? Я очень надеюсь, что это просто погроза, потому что если это будет осуществлено, выйдут тогда больше людей, и это будет развязка худшая, але кровавая. То бок, вы думаете, что ўсё ж гэтага удастся пазбегнуць? Да, ну я уверена на 70%, что это просто пугал. Дзякуй вялікі. Як звычайна людзі скандуюць «Жыве Беларусь», шмат нацыянальнай сімволікі. Вітаю, тэлеканал Белсат. Робім рэпартаж пра сённяшні пратэсты. Хацелі бы вас запытаць, вось што вы думаеце пра пагрозы прымяняць агнястрэльную зброю з боку сілавікоў, якія гучалі неаднаразова за апошні час? Мне кажется, это пустая угроза, которые пытаются вызвать страх, но страха уже нет, поэтому мы все здесь, уже в целом.
Что вы думаете про маршрут сённяшняга маршу? Вот такая змена локации, замест стелы звычайнага месца, Партизанский проспект. Давно надо было менять стелу на что-то другое. Всем уже давно изведано, что такое стела, куда к нам подходить, как нас забирать. Вот. Новые локации — это всегда хорошо. Некомфортно и для нас, и для силовиков, но в целом правильно. Я думаю, что правильно. Дякую вялікі. Чым некамфортна, як вам падаецца вось гэтая локация, вы кажаце, для силовиков? Это все-таки неизведанное для нас. Никто не знает, как нам подъезжать, мы не знаем, куда нам прятаться, куда нам идти, если что, и что делать в целом тоже. Вот, поэтому, но в этом очень много плюсов. Опять же, в той же неизведанной локации это тоже очень хорошо. Дякую велізарные. Люди скандують «забастоўка». Мы запытаем теперь, что яны думают про это. Вітаю, телеканал «Белсат». Хотели запытать, что вы думаете про народный ультиматум, які выставила команда Святланы Ціхановскай, ці будзе ён паспяховым і ці атрымаецца ўсё ж забастоўку ажыццявіць? Я думаю, что это слушная идея была, потому что мне здаецца, что шмат хто чакае некага зруху і некую такую дзею, якая б штурхнула далей эту забастоўку і людзей, больш падняла бы актыўнасць і нешта такое магло б сапраўды атрымацца. Таму я спадзяюся, што это атрымаецца як трэба. Дзякуй вялікі. Калона тым часам працягвае рух па Партызанскім праспекце. Мы не бачым пакуль што сілавікоў, але як звычайна яны могуць з'явіцца ў любы момант проста з ніадкуль. Людзі скандуюць «далучайся». Паглядзім, ці будзе сёння, як звычайна, 100 000 чалавек, альбо ўсё ж выйдзе менш ці больш, усё гэта складана спрагназаваць. Вітаю, телеканал «Белсат». Можна, калі ласка, пару словаў, што думаеце пра сённяшні марш, пра вось гэты маршрут менавіта па Партызанскім праспекце? Мы партизаны, проспект партизанский, у нас все получится. Верим, можем, переможем. Дякую вялікі. Люди скандують «Ты и твой ОМОН, пошел вон». Одна таксама з популярних лозунгів. Пошел вон! Ты и твой ОМОН! Вітаю, телеканал «Белсат». Калі ласка, скажите нам, что думаете про погрозы силовиков уживать боевую зброю огнестрельную? Конечно, это ненормально, но, наверное, белорусы за 2 месяца уже привыкли. Мы боремся, делаем все возможное, чтобы что-то изменить, и просим, чтобы он ушел и перестал избивать людей, отпустил политзаключенных всех и так далее и тому подобное. Вось прадстаўнікі праваахоўных органаў, сілавікі кажуць, што яны супраць гвалту у эфірах дзяржаўных тэлеканалаў. Што вы самі пра гэта думаеце? Яны кажуць, што нібыта яны адказваюць на гвалт пратэстоўцаў. Ну, они провоцируют сами самостоятельно, и люди в основном... У нас мирный протест, мы никого не избиваем, не бьем витрины, не рушим памятники, ничего. При этом мы выходим просто, чтобы услышали нас, что мы свободные белорусы, что мы хотим просто честных выборов и свободу политзаключенным. Все. Дякую велізарные. Насамрэч, так, свабода палітзняволеным – гэта адно з ключавых патрабаванняў пратэстоўцаў. Бачым, што сёння плакатаў трошкі менш, чым звычайна, але ўсё ж бачым жанчыну з плакатам і ніякіх кампрамісаў. Толькі разам адстаўка, новыя выбары і трыбунал. Скажыце, калі ласка, ці верыце вы ў магчымасць забастоўкі агульнанацыянальнай, якая абвешчаная пасля 25 кастрычніка? Да, я верю. Чему? Ну, вот мы все здесь. Я думаю, почему бы нам не побастовать? Это следующий шаг. Мы пришли, собрались, решили. И будем бастовать, я думаю. Магчыма, вось на вашай працы, вашае атачэнне гэту ідэю падтрымлівае, альбо не? Распавядзіце. Ну, мне сложно, я вообще медик. Поэтому тут, конечно, наверное, жизнь человека всегда на первом месте.
а потом забастовка. Я думаю, так. Тут, я думаю, я буду спасать жизнь все время, в первую очередь. Потом забастовка. Сярод ваших калегаў, якія погляды цяпер больш распаўсюджаныя, ці шмат праціўнікаў дзейнай улады, менавіта сярод медыкаў? Ну, все противники, ну, никто не поддерживает. Ну, просто, может, не все такие активные, как я, но противники все. Асабліва пасля таго, што адбылося вось з каранавірусам з боку ўладаў, гэтая сітуацыя падштурхнула яна пратэсты, на вашу думку, ці не? Ну, это параллельные две, как бы, линии власти против народа. И коронавирус, и вот эта вот сейчас ситуация. Это в их духе. Я думаю, что, ну, я подштурхнула, естественно, но я думаю, что это было бы и без коронавируса народ бы вышел и стал бы вот так вот ходить, как сейчас. Дякую, велізарны, беражыце сябе. Калона працягвае рух па партызанскім праспекце. Шмат сцягоў. Бачым сцяг з надпісам «Міханавічы». Вітаю, а вы прыехалі з Міханавічаў, правильно? Так. Адмыслова на сённяшні марш? Да. Распавядзіце, што ў вашым мястэчку людзі думаюць пра Лукашэнку, пра сітуацыю, якая склалася? Усё як і везде. А дакладней? Дакладней, каб сышоў Лукашенко, каб былі сапраўдныя перавыбары, каб палітвязняў усіх адпусцілі. Извините, на беларускую не очень говорю. Можете по-расейску. Што вас абурыла больш за ўсё апошнім часам з боку ўладаў? Якія дзеянні? Якія дзеянні? Насилие. Это самое-самое, что обурае больше всего. А вось кажуць, што нібыта будуць прымяняць баявую зброю па пратэстоўцах. Што вы думаеце пра гэта? Страшно, конечно. Но все равно надо выходить. И надо бороться против этого режима. Потому что у нас тут геноцид, просто геноцид сейчас. Дякую вялікі за ваш каментар. Здесь! Овцы здесь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Вітаю, телеканал Белсат. Хацелі б з вами пагаварыць, калі вы не супраць. Людзі кажуць, што ім страшна. Шмат з кім мы пагаварылі, але яны працягваюць выходзіць. На вашу думку, чаму? Што перамагае страх? Желание что-то менять. На самом деле, можно, не надо меня. Добра, не будем. Тут усе просяць спыніцца, праехала хуткая дапамога, магчыма, там камусьці стала кепска, людзі сустракаюць хуткую апладысментамі. Магчыма, гэта вось на такі знак пашаны на адрас медыкаў, таксама, якія працуюць у складаных умовах, якія ратавалі за апошнія 2 месяцы шмат параненых, пацярпелых. Незразумела, што там дакладна адбылося. Скажите, калі ласка, а что там отбылося? Где именно? Вот чему хуткая подъехала, не ведаете? Мы пока еще не знаем, мы только движемся в том направлении, но ОМОНовцев внутри не было, так что все нормально. Дякую. Вітаю, телеканал Белсат. Скажи, чаму, не саромецеся, скажите, чаму забастоўка, на вашу думку, гэта эффективный метод? И ці атрымаеце яе ўсё ж ажыццявіць? Мне кажется, это самый мирный и ненасильственный способ остановить это беззаконие. Але вось у верасні, у жніўні дакладней спрабавалі заводы ўжо ўстаць, і нешта не атрымалася, магчыма, рэпрэсіі вельмі моцныя. Да, конечно, я думаю, идет запугивание на рабочих местах, и не только, и родных, и близких. Я думаю, идет большое давление, скорее всего. Нам сложно, тем, кто не рабочий завода, оценить эти, конечно, это давление. Но я уверен, что так оно и есть. Дякую вялікі. Я нагадаю нашим глядачам, што мы знаходзімся на партызанскім праспекце, дзе проста цяпер адбываецца партызанскі марш, велізарная калона з некалькіх, скажем так, пакуль дзясяткаў тысячаў, пра гэта можна ўжо казаць, сабралася тут. Людзі збіраюцца рушыць з цэнтру ў бок метро Аўтазавадская, і мы пастараемся на ўсім гэтым шляху асвятляць пратэст ды паказваць яго вам. А цяпер я іду, ведаеце, у кірунку цікавага плакату.
телеканал Белсат. Мы пришли, бо убачили ваш цікавий плакат. А гэта не ваш? Вот. Добра, можна поговорити з господаром плакату. Белсат. Хорошо, подходит. Так, выдатна. Добра, то патлумачце нам, калі ласка, усе ненавидят крысу, у вас написано, Криса, так? это сериал такой. Есть такой сериал, и мне показалось, что он очень похож на нашу действительность. Я бачу Лукашенко у тюремной робе. Что это означает? Что вы Но это этим значит, хотели что сказать? рано или поздно все ответят за свои поступки и преступления. Наказание неизбежно. Хто повинен нести отказность у першую чергу, на ваш погляд? Наверное, высшее руководство, те, кто отдавал приказы непосредственно на разгон, а потом уже те, кто применяли слишком много прыти, когда выполняли приказы, и все. Но, наверное, не все. Нядаўна у эфіры дзяржаўнага каналу кіраўнік Губазік Миколай Карпенкоў сказаў, што гатовыя будуць прымяняць баявую зброю па пратэстоўцах. Што вы думаеце пра гэта? Я думаю, они ищут любые пути, чтобы как можно меньше людей вышло на улицу. Это блеф. Так же, как смс-ки в прошлые выходные, которые они присылали. У них ничего не работает. Протест. Люди выходят каждое воскресенье, и они применяют все методы для того, чтобы как можно людей вышло на улицы. Як доўга гэта будзе працягвацца, як вам падаецца? Пока мы не победим. Да зімы дацягнем ці ўсё ж далей? Я думаю, Новый год уже отпразднуем в свободной стране. У свабоднай Беларусі. Спадзяемся на гэта. Дзякуй вялікі і беражыце сябе. Людзі вельмі аптымістычна настроеныя, сапраўды, нягледзячы на вялікі ўзровень рэпрэсіяў, запужванні беспрэцэдэнтныя, людзі працягваюць выходзіць. Давайте яшчэ пацікавімся у хлопца з такім цікавым сцягам. Бачым, што вось тут хлопец са сцягам у выглядзе пячэнькі нейкай, так. Скажыце, калі ласка, вы з Сухарова, правільна, сцяг свайго раёна прынеслі? Да. Ведаем, што раённыя актыўнасці гэта такі тренд сезону сапраўдны ў Менску стаў. Што ў вашым раёне адбываецца? Якія настроі? Ці ёсць прыхільнікі Лукашэнкі, магчыма, якія да вас прыходзяць на ваши На сборы? наши сборы не приходят они. На наши сборы приходят только все наши, которые за свободную Беларусь, за смену власти, за свободу политзаключенным. Собираемся, ходим маршами, знакомимся дворами, устраиваем концерты. Можна казаць, што у вас большасць у вашым раёне людзей з такімі поглядамі? Да, нас все больше и больше. Нас всегда постоянно прибывает. Наши чаты увеличиваются, там под тысячами людей туда прибывает и прибывает. Нас всегда все становится все больше и больше. Даже видно, что здесь нас очень много, с каждым днем все больше и больше, поэтому мы победим. Дзякуй вялікі. Тым часам калона працягвае рух па партызанскім праспекце, ну а мы будзем сачыць і далей і пастараемся распавядаць вам. Дзякуй, што глядзіце Белсат. Спадарства, гэта стрым тэлеканала Белсат. Мы працягваем сачыць за 71-м днём пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў. У студыі Валер Руселік. Таксама мой калега Кирилл Смяглікам. Вітаем вас, спадарства. Партызанскі марш адбываецца сёння ў сталіцы Беларусі. Таксама людзі выйшлі на акцыі ў шэрагу іншых гарадоў, Сочым. Ну, прынамсі, на гэты момант традыцыйная схема акцыяў. Людзі выходзяць, прыязджаюць людзі, якія афіцыйна называюцца праваахоўнікамі, сілавікамі. Хаця простыя грамадзяне адмаўляюцца іх уже так называць. Пачынаюцца хапуны і ўжо вядома пра шэраг затрыманняў. Таксама, як вы чулі, было чутно пра светлыя шумовыя гранаты і пра нейкі выбух, які адбыўся ў сталіцы. Будзем сачыць найбліжэйшыя гадзіны разам. Спадарства таксама заклікаем далучацца да нашага эфіру праз СМС-паведамленні, таксама праз сацыяльныя сеткі, ну і таксама праз чат у нашым стрыме на Ютубе. Зараз я бачу 35 тысяч чалавек глядзіць нас на Ютубе. Багата. Гэта такая ладная частка тых людзей, ну, колькасці людзей, якія выйшлі у Менску, таму можна гаварыць, што цікаўнасць да падзею, які разгортваюцца ў краіне, ось ужо больш за 70 дзён, і на
канешне, вялікая, яна не абмяжоўваецца вуліцамі, як і не абмяжоўваецца, зрэшты, і канапамі таксама. Ну, сапраўды, Валер, нас глядзяць зараз даволі шмат людзей, больш 30 тысячаў. Таксама варта падключацца да нашага тэлеграм-каналу, бо тэлеграм-каналы цяпер у гэтыя пратэсты адно з самых цікавых медыа, адно з самых цікавых механізмаў, якія дастаўляюць інфармацыю, таму, калі ласка, сачыце. І з апошніх паведамленняў не толькі у Менску выйшлі людзі, вось у Гомелі, зноў затрыманне. У Гомелі людзі хадзілі па вуліцы Савецкай, гэта цэнтральная вуліца Гомелю, і іх адвольна затрымліваў АМАП, не даваў нікому нікуды прайсці. Так што у Гомелі адбываецца таксама нешта падобнае, як і ў Менску. Пакуль жа перад намі апошнія кадры таго, як ідзе акцыя пратэсту у Менску. Партызаны выходзяць на марш, так яна сёння называецца. Пры гэтым спадарства традыцыйна цяжка падлічыць агульную колькасць людзей, таму што пратэсты не з'яўляюцца цалкам скаардынаванай, зрэжысіраванай акцыяй у нейкім адным месцы. Людзі з розных частак сталіцы ідуць сваімі калонамі, але нават тое, што фіксуюць відэа і фотаздымкі, можна гаварыць пра, прынамсі, дзясяткі тысяч удзельнікаў. Толькі ў сталіцы можна даплюсаваць сюды яшчэ жыхароў. А вось бачыце, урываецца да нас у эфір наш калега Станіслав Івашкевіч, уласна з Менску, які выйшаў на вуліцы. Станіслав, вітаем цябе. Калі ты чуеш студыю, то адразу перадаем табе слова. Дзе ты, што назіраеш, калі ласка? Так, я зараз на Партызанскім праспекце, і колона рухаецца ад універмагу Беларусь у бок цэнтра. Значыць, дагэтуль я выходзіў у эфір з розных ручайкоў людзей, якія шукалі калоны, спрабавалі далучыцца да калоны. А зараз я ўласна в самой калоне, і перыядычна, калі мы ішлі в тых ручайках людзей, што спрабавалі далучыцца, там ездзілі амапаўскія бусікі. Вось, падыходзяць, дзякую вам, падыходзяць людзі, дзякую Белсату за працу. Ездзілі амапаўскія бусікі, і людзі ад іх разбягаліся, некаторых хапалі. А калі я дайшоў да самой калоны, то праязджалі гэтыя амапаўскія бусікі па бакавой вуліцы перпендыкулярнай. І да іх ужо з асноўнай калоны пабеглі людзі, крычучы: «Ну давай!» Маўляў, што выходзьце з гэтых бусікаў. Амапаўцы адчынілі, это были хутчэй не амапаўцы, я думаю, яны былі в балаклавах і в бронежилетах, але это хутчэй былі цывільным, напэўна, губопікі. Яны адчынілі дзверы бусікаў, а потым зноў іх выкінулі адтуль света шумавую гранату. Людзі адбеглі на пару метраў, далі выбухнуць і зноў накінуліся на гэты бусік, зламалі яму люстэрка, і бусікі гэтыя уехалі. Я зараз гляджу на калону з высокага месца, і я бачу яе канец і пачатак, што яшчэ нікога не было, чаго яшчэ ніколі не было. То бок гэта азначае, што хоць тут дзесяткі тысяч людзей, але гэта менш, чым было в іншыя часы, але настрой у людзей рашучы. То бок вялікая колькасць людзей не хоча даваць себе разганяць. Ці можна гаварыць зараз, бо чулі мы таксама з твае спробы гаварыць з людзьмі ў папярэдніх злучэннях. Ці можна зараз нейк акрэсліваць настрой, ці гэта вось такі зацяты, пра які ты гаварыў у папярэдніх злучэннях? Што зараз пра людзей? Зараз мы проста подъедем до колонны. Добрый день, вы в прямом эфире Белсату. О, вельми приємно. Розповідайте, коли ласка, який у вас настрой? У меня очки скрывают слезы на очах. Мне так приємно, что стільки людей вийшло. Да, я зрозуміло, дякую. Розповідайте, коли ласка, ви в прямому ефірі Белсату, який у вас настрой і з яким настроєм ви сьогодні вийшли на марш?
Був страх? Не було. Не було? А який був настрой? Вельми приємно, що стільки людей зібралося, і на ухо ми завжди будемо так збиратися, тому що перемога за нами, і все буде добре. Живе Білорусь! Зрозуміло, Зуля. Так, давайте ще зараз повертаємося. Ми зараз переходимо до Женщини. Добрий день. Ви у прямому ефірі Белсату. Скажіть, коли ласка, який у вас був настрой? Ви були у вас сумніви виходити на сьогоднішній марш чи ні? Ні, не було. Не було, так? А був якийсь страх, що будуть затримані, будуть такі жорсткі? Не затримують, якщо не бояться чухати. Буває. Буває. Зрозуміло, так, дякую. Добрий день, ви у прямому ефірі Белсату. Ой, дякую вам. Дякую. Ви у прямому ефірі Белсату. Скажіть, сьогодні поводле обшивання знімається протест? Нет, куда он дуется? Каждый день будем выходить. Так, а що це ви бачите? Добрий день, ви у прямому ефірі Белсату. Що у вас за стяг? Нашого району. Вашого району якого? Михалова. У вас там не планка, так, медведь. А отрывается, скажите, а коли вы развернули эту стяг сегодня? Вы зимой шли прямо с Михалова? Нет. А як увогуле от вас, як вы добирались сегодня до марша? На транспорте. На транспорте. На Михалова вы сели на что? На троллейбус? Секретная информация. Ясно. Может быть, машинами, может быть, транспортом. И доехали куда? Где-то здесь. Некуда на Партизанский проспект, и тут уже долучившиеся до основной колонны развернулись в конца. А скажите, коли ласка, вы его развернули, вы были, коли еще люди не сбились в колонну? Вот так случайно бывает, что ходит много людей и шукают критичную массу, как сбиться в колонну. Вы приехали, уже была колонна, так? Ну, формировалась, так. Ага, зрозуміло. А вы одна с соседями? С подругами, с друзьями, с соседями. А с соседями? Только у вас соседей? Ну, человек 10. Человек 10. А это из дворового чата? Нет, абсолютно. Друзья, знакомые. Зрозуміло. А дворовий чат є у вас? Не знаю. Не вірите. А ви вашої нема. Зрозуміло. Добре, дякую. Добрий день. Ви... Так. Давайте хорошо. Добрый день. Вы в прямом эфире Белсату. Так, люди не все хочут говорить. Добрый день. Вы в прямом эфире Белсату. Скажите, из какого вы района? Мы Зеленого Луга. Зрозуміло. Скажите, у вас есть дворовый чат? У нас есть. Так. И вы координувалися з людьми у дворовому чаті на фон того, як сьогодні виходить, яким чином добирати? Я кожну неділю. Я зрозумів. А скажіть, сьогодні ви були, ви долучилися до колони, коли вона вже була сформована? Чи... Так? Ага. Зрозумів. А добиралися самі чи з людьми з дворового чату? Нас Яндекс таксі довез. Я вас зрозумів. Так. А скажіть, увогуле, наскільки активно у вас працює дворовий чат? Не вельми активно. Не вельми? Сколько людей? Ну, уже 80. 80 это что? Это ваш дом, двор, район? Район. Весь район 80. Зеленого. Зрозуміло. Добре, дякую вам. Добрий день. Ви у прямому ефірі Белсату. Розповідіть, будь ласка, що ви тут робите? Я здесь на мітингі. Я зрозумів. А скажіть, чи були ви тут від самого початку, коли ще колона не сформувалася, чи долучилися до колони? Я долучився. Я приїхав. Вы шли один? Я один. Один. Я с самого начала, с каждого воскресенья один. Я зрозумів. Актуальная тема сегодня на марше. Люди со стихами этого районов своих. У вас самый здоровый чат? З якого города приехали? Борисова. Зрозуміло. Алло, студія, ми на сувязі ще? Так, мы на сувязі. Станислав, я тебе хочу передать с нашего YouTube-чату. Конкретно Станислав невероятный журналист, очень восхищаюсь вами. Вось тебе пишут комплименты. Так само і ті люди, які сочать за акції онлайн, у тим ліку за твоєю працею. Хотів ще такий момент удокладніти. Шмат хто писав про те, що стало холодно, ніхто нікуди не пойде.
Наконт надвор'я, як людзі, магчыма, рэагуюць, магчыма, нейкія жарты з'яўляюцца на гэтую тэму, таму што раней мы памятаем, былі такія жарты, што пайшоў дождж і ўсё, людзі нікуды не пайшлі і пратэставаць не сталі. Як зараз? Ну, бывало по-розному. Первый дождь, когда пошел, большинство людей разошлась, другий дождь, когда пошел, люди уже были настроенные на это и ходили просто под дождем. Зараз на дворе такое холодноватое, градусов 10, але люди, по-перше, ну, активно маршируются, и нехто на адреналине, нехто на уздыме. Я бы не сказал, что бачно, як люди мерзнуть и спробуют снег погреться, такого нема. Я ще раз скажу, что колонна меньше, чем была в минулые разы, то бок великая колькость не прийшла тих людей, які наполохалися ось того нагнітання, що було на протягу тижня, що будуть активні силові міри. Ось, але ті, хто прийшли, і це все одно многі десятки тисяч людей, настроєні вельми рішуче і вельми позитивно. Станислав, ну вось тут пишут, попросту завалили чат. Станислав наш герой. Станислав, спасибо. Дякую тебе велике за працу, за смелую абсолютно працу, згодны з нашими коментаторами. І будем еще злучаться. Бережи, калі ласка, себе. Станислав Ивашкевич был с нами на телефонной связи з партизанского Менску. Ну а теперь, господарство, у нас есть відео того, літаральна пра што акурат распавядаў Станислав Ивашкевич, як выкарыстоўваюцца светла-шумовыя гранаты. Зараз мы гэта бачым. Падобна іх некалькі штук выбухнула, праязджае бусік з амапаўцамі у чорным. Але людзей гэта не надта напужала. Яны ўсё расступіліся. Хтосьці з цягам нават задзеў гэтае аўта. Ну, господарства, бачым, што адбываецца, але гэтай пратэсты, як многія заўважылі, падштурхоўваюць да больш актыўнага дафармоўвання палітычнай нацыі беларусаў. Як гэта адбываецца? Вось праз такія нестандартныя, нештодзённыя падзеі людзі ўсё больш задумваюцца, хто яны, што яны. І нават вось гэты вядомы імідж беларусаў, як такіх партызанаў, ён увасабляецца сёння і ў акцыі марш партызанаў, партызанскі марш. Ну і таксама тактыка. Людзі не стараюцца пазбягаць сутыкненняў непасрэдных з вось гэтымі сілавікамі альбо слабавікамі, па-рознаму іх называюць, з тымі, хто уласна кідае гэтыя гранаты ў мірных грамадзянаў. Такая абсалютна партызанская тактыка і падкрэслім абсалютна мірнай магутнай сілы. Нічога з гэтым не могуць зрабіць ані гранатамі, ані вось запалохваннем, затрыманнямі, збіццём, расстрэламі, катаваннямі. Усё гэта за гэтыя дні мы бачылі, але пратэсты працягваюцца, людзей выходзіць не менш, чым раней, а таму ну вось гэтае спадзяванне ўладаў на тое, што паходзяць людзі і самі перастануць хадзіць, напэўна, ўжо не перастануць. Як і казалі ў эфіры вось удзельнікі цяперашняй акцыі ў размове з нашым калегам Станіславам Івашкевічам. Партызанаў проста так не разгоніш. Ну і памятаем, калі з'яўляюцца партызаны. Калі у краіне пануюць акупанты. Гэта вось так метафарычна, але наўпрост можна сказаць пра цяперашнюю сітуацыю. І вось зараз, як вы чуеце, вось гэтае алё дастаткова асцярожнае, гэта наш калега Максім, таксама на тэлефоннай сувязі. Максім, вітаем цябе, калі ласка, партызанскі Менск, тваімі назіраннямі. Ну, мы ішлі, я з колоннай, якая рухала, ішоў побач колоннай, асноўная, якая дайшла да вуліцы Кулешова. Там пачаліся выбухі, стрэлы, частка колонны засталась на праспекце. Я з часткай колонны адышоў з сцяжынкамі партызанскімі. Вось. І зараз тут таксама людзі спрабуюць уехаць. Хтосьці іх падбірае, пад'язджаюць машыны, падбіраюць людзей, кажуць, колькі месцаў, куды пад'ехаць.
Але таксама да прыпынка аўтобуснага пад'ехалі два мікрааўтобусы, калі дражні, і пачаліся затрыманні, людзі кінуліся зноў во двары. Вось. Таксама стаяць па бакавых вуліцах мікрааўтобусы. Пакуль вот такая сітуацыя на дадзены момант. Які настрой, Максім, які настрой у людзей, ці ёсць вось гэты страх, пра які шмат гаворыцца, але значна менш яго бачна, ці назіраеш ты спалоханасць у людзей, альбо гэта вось такая партызанская тактыка пазбягання сутыкненняў на проставых? Ну, вось мне это другі варыянт мне падаецца больш верагодным на дадзены момант, таму што людзі ішлі нармальны настрой, бадзёры. Адзінае, што ніхто не хацеў ісці на падстрэлы і затрыманні. Людзі жартуюць, ну, то есть да такого страху, калі людзі спрабуюць схавацца дзесьці канкрэтна, такога няма. Людзі адыходзяць, каб не быць затрыманымі, але страху не бачна. Паслухай, Максім, яшчэ вось афіцыйная прапаганда апошнім часам, як сарвалася з ланцугоў, у адзін голас паўтараючы пра тое, што вось радыкалізацыя пратэстаў назіраецца, ці ты назіраеш нейкую радыкалізацыю, вось гэтыя знакамітыя пагрозы ў бок сілавікоў, уладаў, альбо людзі ўсё-такі мірна настроеныя, калі ласка? Я не бачыў ніякіх радыкальных лозунгаў, не бачыў ніякіх прадметаў у руках пратэстоўцаў. Вось. В прынцыпе, марш праходзіў як звычайна, як стандартныя маршы. Людзей быў весёлы настрой, правда, яны прачувалі, што уже ведаючы, што там наперадзе будзе калона, што магчыма штосьці будзе. А з боку сілавікоў менавіта. А ідэі там закідаць іх камянямі, штосьці падпаліць, я такого не бачу, не чуў. Максім, яшчэ пытанне, ці ты бачыў нейкую цяжкую тэхніку, вадамёты, можа, нейкія іншыя сродкі? Нет, на жаль, пачатак калоны быў трошкі наперадзе за мяне, і калі пачаліся разгоны, я бачыў толькі мікрааўтобусы ще з горкі, якія стаялі на партызанскім праспекце в раёне універсама Беларусь пасля Кулешова вуліцы. Вадамётаў, цяжкой тэхнікі я не бачу. Толькі чуў выбухі, чуў стрэлы, ну і бачыў людзей, якія уцікаюць ад таго месца, дзе яны былі. Максім, скажы, сілавікі, яны толькі ў мінібусіках пакуль перасоўваюцца, такіх вялікіх аўтазакаў, якіх звычайна звозяць пратэстоўцаў у СІЗА, не бачна? Я не бачыў, мікрааўтобусы былі, прычым былі як такія замаскіраваныя, которые без пазнавальных знакаў, так і міліцэйскія мікрааўтобусы уже з мігалкамі і з афіцыйнымі нумарамі чырвонымі. Вось. Аўтазакаў не было бачна, прынамсі там, дзе я хадзіў. Зразумела, Максім, дзякуй табе вялікі за злучэнне. Будзем яшчэ звязвацца пазней. Наш калега Максім на тэлефоннай сувязі з Менску. Спадарства, дзякуй, Максім вялікі. Ну, а я, спадарства, хочу вось адзін момант сказаць, чаму тэлефонная сувязь, таму што інтэрнэт усё-ткі адключаюць, і было шмат паведамленняў у сацыяльных сетках, просьбы для жыхароў найбліжэйшых дамоў з месцамі, дзе адбываюцца акцыі, здымаць паролі з сваіх лакальных сетак, каб можна было далучацца да эфіру. І, уласна, таксама хацелася б у працяг тэмы адрэагаваць на адзін з каментароў. Вось таких каментароў не один, было их некалькі. Группа комментароў. Белсат, вы не мобильны, очень много повторений, все очень медленно затянуты, как сонные мухи. Но тут хотелось бы сказать, по-перше, наконт паўтораў, адсутнасці нават жывых трансляцый. По-першае, праблемы з інтэрнэтам, па-другое, ну вось, каму не падабаецца, як працуе Белсат, заўсёды можна нам дапамагчы. Дасылайце, калі ласка, ваши паведамленні, калі вы на акцыях, што вы бачыце, таксама дасылайце ваши уласныя відэа да нас у Telegram, у іншыя сацыяльныя сеткі. Мы, канешне ж, будзем гэта паказваць, але, канешне, трэба разумець, што улады робяць усё
магчыма, каб схлусіць, каб чарговы раз скрывіць гэтую рэчаіснасць пра тое, што нязгодных з цяперашнім рэжымам Александра Лукашэнкі іх вельмі мала. Міліцыя заўсёды іх налічвае там у дзесяткі тысяч разоў менш, чым насамрэч людзей выходзіць на вуліцы. Адпаведна, і адключаюць усе тэхнічныя магчымасці, каб можна было гэта ў напроставым эфіры паказваць. Хаця, як мы ведаем, тэлефонаў-то ніхто не забярэ, і відэа хай са спазненнем, але будзе пазней з'яўляцца, і будзем, канешне ж, паказваць яго таксама. Спадзяёмся, і з вашай дапамогай. Дадам, Валер, што сёння цяжкасці з інтэрнэтам пачаліся каля 13:50, і ў сувязі з гэтым адразу ўсе правайдеры МТС, А1 і Лайв змясцілі падобнае, што паважаныя абаненты сёння ў Менску ў рамах мерапрыемстваў якія праводзяцца, будзе абніжаная хуткасць інтэрнэту, шкадуем аб сітуацыі, так склалася. Прынамсі, яны пішуць гэта ўжо амаль што кожную нядзелю. Падобныя праблемы з мабільным інтэрнэтам зусім не новыя, сувязь абніжаецца. А мы яшчэ памятаем, што адразу пасля выбараў фактычна 3 дні ў Беларусі увогуле не было ніякага інтэрнэту. Добра, ўжо зараз з намі ёсць таксама злучэнне з палітолагам Вольгай Харламавай. Спадарня Вольга, вітаем вас. Добрый день. Добрый день. Спадарня Вольга, вось можна сказаць, што тыдзень такі застаўся, можна сказаць, сімвалічна важнейшы за папярэдні, бо тут вось наступная нядзеля. З аднаго боку, Лукашенко сказаў, што прымаюцца заяўкі на змены ў Канстытуцыі. І таксама да гэтай даты прымеркаваны і ультыматум ад штабу Святланы Ціхановскай пра тое, што у цябе ёсць час сысці і спыніць гэты гвалт і аддаць уладу народу, а вось такі ультыматум абвесціў гэты штаб. Ці не перабольшваю я вось гэтую важнасць гэтага тыдня, на вашу думку? Я думаю, вы не перабольшваеце важнасць тыдня. Тут сапраўды досыць істотныя падзеі адбываюцца, і зразумела, што за ультыматумам штаба, на жаль, не стаяць сур'ёзныя магчымасці ўплыву, але тым не менш гэта досыць знакавая заява, гэта спроба ўзяць на сябе адказнасць, гэта спроба заняць пэўнае месца ў палітычнай прасторы. І за гэты тыдзень будзе зразумела, якія магчымасці, якія сродкі ёсць у кожнага з бакоў. І мы бачым, што апошніх некалькі нядзель улады робяць все магчымае, каб пратэстоўцы не здолелі стварыць такую паўнавартасную карцінку, каб пратэстоўцы не здолелі сабрацца ў той колькасці, у тых месцах, якія былі запланаваныя. Меры па прасячэнню мерапрыемстваў, яны пачынаюцца да таго, як пачынаюцца самі мерапрыемствы. А як бы вы ацанілі важнасць менавіта гэтых масавых выйсцяў на вуліцу? Гэта дэманстрацыя. Гэта дэманстрацыя пратэснай актыўнасці. І, на жаль, пратэсная актыўнасць зніжаецца, пры гэтым пратэсныя настроі нікуды не сыходзяць. Я б сказала, што наадварот, яны маюць тэндэнцыю да падвышэння. І вот такія масавыя нядзельныя выступы, яны дэманструюць, што жаданне зменаў, жаданне пераменаў, яно нікуды не знікае, не гледзячы на гвалт, не гледзячы на спробы збіць не толькі пратэсную актыўнасць, але і пратэсныя настроі. Спадарня Вольга, паслухайце, вось вы вельмі такі цікавы момант адзначылі пра тое, што магчыма, там і не хопіць сілаў, базы для гэтага ультыматуму Святланы Ціхановскай, але ўсё адно гэта заява важная. Ці можна на агул гаварыць, калі мы абмяркоўваем
апошні вось гэта больш як 2 месяцы пратэстаў, што мы, беларусы, як нацыя, шмат чаму зараз вучымся і вучымся рабіць упершыню. Упершыню вось так масава і зацята адстойваць свае правы свабоды, выходзячы на вуліцу. Таксама вучымся, у тым ліку, палітычнай адказнасці. Я кажу зараз пра палітычныя структуры апазіцыйныя. Журналісты, яны вучацца гаварыць пра рэчы больш набліжаныя да баявой абстаноўкі, з-за віны ўладаў і гэтак далей. Агулам, ці можам мы гаварыць, што беларусы вучацца? Я б увогуле сказала, што беларусы як нацыя вучацца быць нацыяй. Што ўвесь час да гэтага мы былі такой вельмі умоўнай нацыяй. І вот гэта беларускасць, яна з'яўляецца зараз. Таму што папярэднія гады незалежнасці Беларусі мы верылі, што мы талерантныя, што мы любім парядак, што нам трэба, каб было чыстенька і ўсе чакалі па 500, а зараз гэтыя чаканні, спадзяванні, яны змяніліся. Зараз з'явілось такое ядро, якое не хоча быць талерантным, якое хоча быць свабодным, якое хоча быць беларускім, якое хоча ўплываць на працэсы, якія адбываюцца ў краіне. І якіх не заманеш абяцаннямі па 500 і не запалохаеш абяцаннямі акрэсціна і наступстваў, якія знойдуць усіх, як заявіў генеральны прокурор. Спадарня Вольга, яшчэ такое пытанне. Ну, калі нават вось Лукашенко спадзяецца, што ён задушыць нейкім чынам, нейкім гвалтам, запалохае людзей і, прынамсі, на нейкі час яны сыдуць з вуліцаў, то нават вось гэткі сцэнар, ці ёсць уладам што рабіць далей? Альбо, па сутнасці, яны вось як у такой аблоджанай такой крэпасці, і ім хаця б дзень прастаяць, ноч пратрымацца. І, па сутнасці, заўтрашняга дня ў іх нават у планах няма. Яны, канешне, спадзяюцца збіць пратэстную актыўнасць. Яны спадзяюцца правесці пэўныя рэформы і пад гэтыя рэформы прыцягнуць, падпісаць да пэўную частку апазіцыі, пэўную частку пратэстоўцаў. І калі гэтыя планы здзейсняцца, то, канешне, да весны сітуацыя можа памяняцца. Але тое, што гэта не будзе так, як было да 9 жніўня, да тое, што мы не вернемся ў першапачатковы стан, гэта зразумела. У ўлады ёсць свае пляны. Я не буду казаць, што гэта пляны там паспяховыя, да, што гэта пляны рэальныя, што гэта пляны выконваемыя, але яны маюць нейкі плян, і пад гэты плян яны рэалізуюць. Для іх зараз вельмі істотным з'яўляецца збіць пратэсную актыўнасць. Яны выдзёргіваюць і будуць выдзёргіваць такіх лакальных лідараў, тых, хто ўплывае не на сітуацыю цалкам, а тых, хто спрабуе ўплываць на невялікія групы, на раённую такую актыўнасць, на дваравую актыўнасць. Вот зараз адна з мэтаў улады прыбраць іх і такім чынам праз такія дзеянні мінімізаваць пратэсную актыўнасць. Яшчэ адзін важны момант. Гэта вось радыкалізацыя, якую улады прасоўваюць і стараюцца навязаць і пратэстам, і нагул у грамадстве, таму што калі заходзіць у тэлеграм-чаты, да прыкладу, у супольнасці прыхільнікаў Александра Лукашэнкі, прыхільнікаў цяперашняга рэжыму, то там якраз вельмі часта гучаць вельмі радыкальныя заклікі пра тое, што трэба страляць вось гэтых бела-чырвона-белых, што сцяг гэты фашысцкі і гэтак далей. На вашу думку, наколькі вялікая пагроза расколу ў самім грамадстве, альбо ўсё-ткі суадносіны паміж прыхільнікамі і праціўнікамі Лукашэнкі настолькі вялікія, што расколу як такога быць не можа? Як бы вы ацэнілі? Раскол у любым выпадку ўжо ёсць. І яго ўжо не пазбегнуць. Гэтак жа, як і
с адчуваннем сябе нацыі. Тут назад уже не вернешься. Але з другога боку, ну, што такое раскол? Ён, в прынцыпе, быў і раней, да, толькі гэты раскол, ён не быў так бачны. Ён не кідаўся ў вочы, у беларусаў не было такіх супрацьлеглых пазіцый. І з радыкалізацыі, гісторыя радыкалізацыі, яна ўжо апошні месяц цягнецца і ў беларускім тэлебачанні дзяржаўным, і ў расійскім дзяржаўным тэлебачанні. Гледача рыхтуюць настойліва, упарта рыхтуюць да таго, што гэта радыкалізацыя ёсць, што яна будзе. Уладам трэба самаапраўдацца за магчымае прымяненне зброі. Так як за мэту з'яўляецца збіць пратэсную актыўнасць, яны маюць на ўвазе, што яе прыйдзецца збіваць усімі даступнымі сродкамі. І зараз яны ствараюць проста базу такую маральную, ну, не ведаю, наколькі слова маральную ў дадзеным выпадку ўвогуле прымяніма для ужывання зброі. Паслухайце, у такой сітуацыі ці атрымліваецца так, што беларусы усе без вынятку на сённяшні дзень стаяць перад адным вельмі простым, але вельмі важным выбарам. У залежнасці ад таго, хто пераможа, краіна будзе жыць па правілах пераможцаў. Краіна не будзе жыць па правілах пераможцаў. Таму што мы не ведаем гэтыя правілы пераможцаў ні аднаго боку, ні другога боку. У любым выпадку, хто б не перамог, змены будуць. І другую частку, другі бок, трэба будзе нейкім чынам пэўную, ну, не ўсю частку, да, але будуць рабіцца захады, каб перацягнуць і другую частку. Бо раскол у дзяржаве, раскол у грамадстве, ён не спрыяе жыццю ніякай краіны, ніякай дзяржавы. Таму, які бок не перамог, гэта будуць нейкія іншыя правілы, да, нейкія, ну, я зноў-такі не скажу, што гэта кампрамісныя, але гэта будуць правілы, якія будуць устанаўлівацца не толькі бокам, які перамог. У гэтай сітуацыі, у тым ці іншым выпадку, задзейнічаны яшчэ і знешнія гульцы, знешнія акторы. Гэта і Расія, гэта краіны Еўразвязу, гэта Злучаныя Штаты, гэта Кітай. І яны таксама у любым выпадку будуць уплываць на тыя правілы, якія для дзяржавы, для пераможцаў будуць прызнаныя. Скажыце, ці атрымліваецца тады сітуацыя, калі не будзе адназначна такого пераходу на правілы пераможцаў, што яшчэ важны момант, якому ўсім беларусам давядзецца навучыцца, гэта размаўляць адзін з адным міжсобку, маючы розныя палітычныя погляды, бо адзінадумцы сёння вучацца размаўляць, напрыклад, вось якраз у дваравых гэтых сустрэчах, а вот нам яшчэ належыць навучыцца будзе размаўляць і з прыхільнікамі Лукашэнкі. Ну, тут нават не з прыхільнікамі Лукашэнкі, нам трэба будзе навучыцца размаўляць нават адзін з адным. Бо хтосьці з'яўляецца прыхільнікам Ціханаўскай, хтосьці з'яўляецца прыхільнікам Бабарыка, хтосьці з'яўляецца прыхільнікам парламенцкай Беларусі. І мы зараз не чуем нават адзін аднога. Беларусы, на жаль, схільны бачыць альбо белае, альбо чорнае. Не разумеючы, што любы бок, вот зараз любы бок гэта не адзін колер. Любы бок гэта мікс розных колераў, розных поглядаў, розных перакананняў. І да таго, як мы будзем вучыцца размаўляць, як мы будзем вучыцца слухаць іншы бок праціўнікаў, мы мусім навучыцца слухаць, чуць адзін аднога. Спадарыня Вольга, вось вы толькі што закранулі такое міжнароднае пытанне. Як, на вашу думку, цяпер выглядае размова паміж Крэмлём і Менскам? На якім баку зараз як бы мяч, можна сказаць? Мяч на баку моцнага.
на сёння моцным з'яўляецца неафіцыйны Менск. Зразумела, спадарня Вольга, дзякуй вялікі вам за каментар. Магчыма, яшчэ будзем сёння звязвацца пазней. У кожным выпадку дзякуй вялікі. Палітолог Вольга Харламова была з намі, спадарства, на тэлефоннай сувязі з Менску. Ну, а зараз вы бачылі праз усю гэтую размову, як выглядае рэчаіснасць у сталіцы. А трэба разумець, што сталіца звычайна гэта самы альбо адзін з найбольш прасунутых, найбольш такіх заможных і бяспечных населеных пунктаў у якой заўгодна краіне. Ну і калі вось у Менску адбываюцца пратэсты і бегаюць людзі ў цывільным, кідаюць гранаты, хапаюць людзей, калі ездзіць бранітэхніка, і гэта у сталіцы, то што гаварыць тады агулам пра ўсю Беларусь? Уся Беларусь, па сутнасці, знаходзіцца вось у такім напаўакупаваным стане. І, канешне ж, абсалютна лагічна, што партызаны выйшлі на вуліцы. Партызаны выйшлі. Ужо стала вядома, што калона дайшла да Серабранкі, і мы можам паказаць вам відэа, як блакуюцца сілавікамі вуліцы, калі ласка. Якраз бачым, спадарства, вось як блакуюць вуліцы сілавікі і колькі людзей выйшла, прынамсі частку з тых людзей, якія выйшлі, ого-го, колькі людзей на вуліцы вольнага партызанскага Менску, дзе працуюць нашы калегі таксама, у тым ліку Алесь Марченко, ужо зараз з намі на тэлефоннай сувязі. Алесь, вітаем, і табе адразу слова, дзе ты, што назіраеш? Прывітанне, спадарства. Ну, уже, як бы сказаць, марш скончыўся, людзі пачалі разыходзіцца праз двары. Вось, я знаходзіўся ля універмага Беларусь, і было відавочна, што да плошчы Іванеева такі вот шоў натоўп. І гэта самае. І нават калі ён пашоў далей, напэўна, на вуліцы Кулешова, там уже было перекрыто, бо я не был на чале калоны, но люди пачалі вертацца назад і таким хуткім крокам і разыходзяцца праз двары. Вось. Ну, што адметна, жыхары гэтых домов, там такі раён, в основном пяціпавярховікі, яны пачынялі пад'езды, і амаль што пачты ўсе пад'езды былі адчынены, дзверы, гэта на выпадак, калі пачнецца хапун, каб людзям было куды бегчы. Вось, гэта самае. Потым, праехавшы па вуліцы Кулешова, там з аднаго боку нейкая вайсковая частка, вось каля гэтай вайсковай часткі быў у той бок праезд забаронены, стаялі машыны ДАІ і шмат аўтозакаў, примерно там 200 каля 5. Вось, і іншая такая вайсковая тэхніка. Вось, выехаць з раёна не вельмі зручна, бо шмат хто прыехаў на самаходах, припаркувалися у дворах і почали все об'їжджати, і зробився такий корок. Ось. Ну, зараз я проїхав вже про Серебранку, люди розходяться, йдуть з стежами, ну, вже так згортають свою символіку. Каля Ленінського рауса дорога перекрита автозак. Ось. І з такого позитива могу отзначить, что шмат шло людей с такими саморобными баннерами, это самые там районы Малиновка, районы Тракторный, районы Серебранка. Ну, и меня больше всего утешило, были люди со столбцев, и несли баннер со словами Якуба Колоса: на просторный широкий разлог выходи, мой народ, громадой.
Гэта Якуб Колас са Столпчыны, старшыня таварыства беларускай мовы Алена Анісін таксама са Столпцев, ну і, дарэчы, моя жонка таксама са Столпцев. Алесь, а як паводзяць сябе зараз сілавікі? Ці штосьці робіцца? Ну, я такого хапуна не бачыў. Вось, может, толькі гэта вот было в самом пачатку. Бо люди зараз разыходзяцца спакойна, павольна. Ніхто не бежыць, просто такими группами человек по 10, по 20, вот, шпацыруют там по проспекте Партизанским, и у районе Серебранки, по проспекте Плеханова, вот, вздолж там до площади Ванеева, вот прикладно. Алесь, тут з'явілася толькі што інфармацыя, што сілавікі стралялі ў паветра гумовымі кулямі, ці штосьці было чутно такога падобнага там? Ці людзі пра гэта ведаюць? Я такого не чуў, шчыра кажучы. Мусіць, яны пачыналі стріляць, вось калі спынілі калёну, но гучна все скандавалі «Жыве Беларусь», «Уходи» и гэтак далей, то стрэлаў чуць не было. Ну, прынамсі, я не чуў. Зразумела, Алесь, дзякуй вялікі табе за інфармацыю, таксама за твою працу. Магчыма, будзем звязвацца далей, калі будуць падзеі развівацца. Дзякуй вялікі. Алесь Марченко, наш калега з Менску, быў на тэлефоннай сувязі. Я хацеў бы зачытаць адзін з каментароў з чату на YouTube-стриме нашим. Ромка Иванкин пишет: партизаны в лесу сражаются, а тут открыто ходят, чушь гоните, все эти марши для недалеких, тронутых умом. Ну что ж, вельмі разумны Ромка Иванкин. Покажи, калі ласка, прыклад, як трэба разумным людям дзейнічаць у такой ситуации, калі наперадзе такие перспективы з уладами Лукашенко, не той, что туманные, а яны нагул адсутнічаюць. Это першае. А по-другое, наконт у лесе, не у лесе, ёсць яшчэ і гарадская партызанка. Ну і нагул параўноўваць з чымсьці, што ў іншых краінах, альбо што было раней дастаткова цяжка. Вельмі многія эксперты і назіральнікі адзначаюць, што цяперашняя беларуская рэвалюцыя, яна сама па сабе унікальная і падобнага нічога ў свеце не здаралася. А таму вось гэты лозунг пра тое, што вы, беларусы, як перакладалі, неверагодныя альбо надзвычайныя, то гэта вось так і паказвае наше з вами спадарства рэчаіснасць беларуская. Вось такія мы і вось такія мы партызаны, якія ёсць. І спадарства заклікаю таксама пісаць нам смс-паведамленне, таксама пісаць у чат, чытаць наш телеграм. І вось даходзяць до нас смс-і. Беларусы Нью-Йорка з вами, дзяржыцесь, даражэнькія беларусы. Таксама привет з Лондану, з Вялікай Брытаніі. Беларусы, трымайцеся. Яшчэ такая цікавая смс. Мы, педыатары, пачынаючы з роддома стараемся, каб жылі беларусы, але ўжо 26 гадоў ідзе геноцид нашай нацыі. Я не чакаў, што ў мае 64 гады давядзецца такое перажываць. Піша нам пра гэта Тацяна. Мне вось, дарэчы, цікава падумалася зараз, калі сёння ўсё-такі так шмат мы гаворым пра партызанаў, пра партызанскія метады змагання і пра сітуацыю, калі, гіпатэтычна Лукашенко здолее там зацугляць пратэсты, хаця б вонкава, людзі застануцца нязгодныя, але, да прыкладу, на вуліцы перастануць выходзіць, то пра што яны сабе далей усе гэтыя амапаўцы, усе гэтыя чыноўнікі думаюць. Ты кажаш пра педыятраў. Вось выйдуць такія амапаўцы, вядомыя праз тэлеграм, будуць іх абліччы, іх злачынствы, вось яны прыйдуць да лекараў. І ці не будуць яны баяцца хадзіць да лекараў, напрыклад, да стаматолага, альбо, як ужо зараз з'явіліся анекдоты пра візіт амапаўца, такі сумны візіт амапаўца да хірурга і так далей. Як збіраюцца лукашэнкаўцы жыць далей у краіне, якая цалкам з імі нязгодная? Гэта такое пытаннічка, над якім, напэўна, лукашыстам варта было б задумацца. Пакуль жа бачым зноў, падобна, самыя моцныя кадры сённяшніх пратэстаў, гэта выкарыстанне светлашумовых гранатаў.
бачым, як бусік праязджае праз натоўп пратэстоўцаў, але пратэстоўцы не моцна баяцца гэткіх захадаў і працягваюць свой марш, прапусціўшы бусік, які праляцеў кудысьці па сваіх. Ты ведаеш, я сёння з раніцы у Фейсбуку чытаў такое цікавае назіранне пра змену ўспрымання псіхалагічнага таго, што ў нас адбываецца, як мы прызвычаіваемся. Вось гранаты кідаюць, а мы ўжо іх так не баімся, ўжо прызвычаіліся. Ну, сапраўды. І вось наколькі прызвычаюся Станіслаў Івашкевіч, які зноку з намі, гудкі. Ну, пакуль прыгадаем, спадарства, што мы працуем выключна праз тэлефонную сувязь, бо інтэрнэт працуе вельмі кепска ў Беларусі. Гэта традыцыйна па нядзелах усе аператары прысылаюць смс-кі пра тое, што хуткасць будзе абмежаваная. Ну і зноўку перад намі гэты кадр ужо з другога ракурсу, як бусік, відавочна з сілавікамі праносіцца па вуліцы, разганяючы людзей. Людзі не шмат баяцца. Ну і Валер зноў да таго, што мы уже прызвычаіліся. Уласна да гэтай звычкі. На пачатку гэта вельмі ўражвала, таксама ўражвала, калі затрымлівалі, скажем, на некалькі гадзіну альбо кагосьці выцялі гэтым ментоўскім дручком. Пазней гэта ўжо людзі пачалі казаць, пашчасціла, толькі на пару гадзін затрымалі, выпусцілі, уражвалі ўжо сотні, да прыкладу. Зараз ужо і сотні гэтак моцна не ўражваюць, і гэтыя гранаты таксама не палохаюць. Беларусы прызвычайваюцца змагацца за сваю свабоду, за сваё лепшае жыццё, і ўсе мы памятаем гэтыя псіхалагічныя 90 дзён, калі выпрацоўваецца сталая звычка, і тут ужо 71 дзень беларусы пратэстуюць. Не так і шмат засталося да гэтай звычкі, і хто ведае, спадарства, ці рэжым абрынецца раней, альбо крыху пазней, але звычка ў беларусаў у найноўшай гісторыі, напэўна, ужо з'явілася, і проста так ад яе лукашыстам не пазбавіцца. Звычка з'явілася, і з апошніх паведамленняў міліцыянты Менску стралялі гумовымі кулямі. Пра гэта паведамляе РЭА Новасці. Пакуль падрабязнасцяў няма, але гэтыя кулі ляцелі ў паветра. То бок таксама сёння выкарыстоўваліся і кулі, і светлашумовыя гранаты. Падобна, што ніводнай акцыі зараз не праходзіць без гэтых гаджетаў. Вось гаджетаў, як ты гэта назваў, дастаткова смешна. Вось Лёха Голд нам піша у чаце: «Скоро зима, а не перемога». Паважаны Лёха Голд, я вам болей скажу, за зімой будзе вясна, і як вось амапаўцы і іншыя ім падобныя са сваімі дручкамі, гумовымі кулямі і іншымі гаджетамі збіраюцца сеяць, засаджваць палі, як яны збіраюцца працаваць, каб краіна жыла, калі раптам уся Беларусь стане ў забастоўку альбо пяройдзе ў нейкую яе форму, да прыкладу, італійскую, калі за гэты час выбудуюцца паралельныя дзяржаўным грамадскія структуры, калі набываць людзі будуць адзін у аднога прадукцыю, паслугі, вось той раскол, калі ўсё-такі адбудзецца ў грамадстве. І хаця б вось апошні прыклад взяць, калі ў горадні у адной з кавярняў, здаецца, там адмовіліся амапаўцам спекчы торт. І вось як увесну будуць са сваімі гаджетамі спраўляцца гэтыя амапаўцы, ну, вось такое, Лёха Голд, і да вас таксама пытанне. Будзем радыя вашаму іскрамётнаму каментару у нас у чаце. Ну і ад сябе таксама дадам, што, канешне, у амапаўцаў ёсць выйсце, гэта збегчы з краіны, якую яны даб'юць, у тым ліку эканамічным крызісам, куды усе іх тысячы рублёў і даляраў атрыманы за збіцці, катаванні беларускага народу. Вось не будзе куды выдаткаваць гэтыя грошы, не будзе куды пайсці, ну, альбо сядзець у сваёй казарме потнай і бегаць толькі на акцыі, альбо з'ехаць кудысьці. Вось толькі калі з'едуць, то хто ж будзе разганяць беларускі народ тады? А вось да нас хтосьці прабіўся, наколькі я разумею.
Ага, до нас пробіўся ў эфір сацыёлаг і палітолог Сергей Николюк. Спадар Сергей, вітаем вас. Добрый вечер всем. Спадар Сергей, на вашу думку, працэс, які адбываецца ўжо 71 дзень, вось былі абсалютна розныя назвы агучаныя для гэтага працэсу, і нараджэнне палітычнай нацыі, і беларуская унікальная рэвалюцыя. Вы б як назвалі тое, што адбываецца ў Беларусі 71 дзень? Я бы тоже согласился с теми, кто использует слово «революция». Только с небольшой оговоркой. Не надо понимать революцию как какой-то акт единовременный. Революция – это процесс. И то, что мы сегодня наблюдаем, это только начало революции. Это если кратко. А вось вельмі цікава вы сказали про пачатак рэвалюцыі, тому што калі сачыць за каментарамі людзей, многія кажуць, ну калі ўжо звалім гэта Лукашенко, усе ўжо чакаюць канца гэтай рэвалюцыі, а вы кажаце про пачатак. А што ж тады нас чакае далей? Вы понимаете, это такая базовая характеристика нашей культуры. То есть вот добиться результата одноразовым действием. Помните знаменитый миф? Вот выйдет на площадь 100 тысяч человек, и вопрос будет решен. Выходило сейчас, если только брать Минск, и 200 тысяч человек. Но в реальной жизни так не бывает. Но мы к этому привыкли и к этому стремимся. Это как в стихотворении Маяковского «Через 4 года здесь будет город-сад». Вот лежат мужики под телегой, а через 4 года здесь будет город-сад. Не помню, через сколько лет, но автор этих строк застрелился, да? Поэтому надо понимать, что переход от нынешней авторитарной системы к демократической – это долгий путь, а не одноразовое действие. Ці азначае гэта, што рэвалюцыя, пра якую вы кажаце, гэта найперш свядомасная, ментальная рэвалюцыя, якая адбываецца ў нашых галовах, у наших сердцах? Конечно, но тут в данном случае не сколько вот уже прямо такая ментальная. Дело в том, что в белорусском обществе всегда были люди, как показывают независимые социологи, до 30%, которые принципиально не воспринимали эту власть. А что изменилось? Дело в том, что появилась некая надежда. Обратите внимание, когда оппозиция перед выборами пыталась провести праймерис, интерес к ним был нулевой. А когда все изменилось, когда вдруг о своем участии в выборах заявили некие, неожиданные и в то же время статусные фигуры. И все поменялось буквально в неделю, в две. То есть в обществе от состояния «а что я могу?», и так тут все схвачено, вдруг появилась надежда. И вот она начала реализоваться. Паслухайце, дык што тады у нас адбываецца все-таки? Ці гэта, тут два цікавыя, але супрацьлеглыя пратэсты, ці гэта працэсы, ці гэта вось нараджэнне сапраўды чагосьці новага, гэтай палітычнай беларускай нацыі, альбо гэта такі таксама гістарычны працэс, гэта сыход старой сістэмы, вось гэты савок, который быў недабіты, урэшце вось ён дабіваецца. Што адбываецца? Понимаете, при всем своеобразии белорусской модели глобально Беларусь двигалась в русле мейнстрима, то есть главного мирового процесса. А что это за процесс? Это процесс перехода от индустриальной экономики к постиндустриальной. И главным критерием этого процесса является преобладание людей, занятых в сфере услуг, над людьми, занятыми в производстве. Так в Беларуси, по последним данным, в 2019 году в сфере услуг работает 61% населения. То есть эти изменения, несмотря на всякие идеологические усилия государства, они же объективно накапливаются. И вот постепенно
качественные изменения в структуре общества, в его ценностях начали порождать, то есть количественные изменения начали порождать новое качество. Вось вельмі цікава, вы азначылі, это сапраўды так давно адзначалася, што і прыватны сектар у Беларусі, ён далёка не на задворках, аднак афіцыйна сапраўды ўся ўвага надавалася, да прыкладу, там, заводам-гігантам. Аднак большасць беларусаў жыве ўжо зусім іншымі рэалямі. І пры гэтым, вось вы гаварылі пра 30% гэткага цвёрдага электарату, таксама па розных падліках 10-20% цвёрдых такіх за Лукашэнку былі. А вось астатнія 40-50%, якія раней называлі электаральнае балота, ці можна гаварыць, што там адбываюцца пэўныя тэктанічныя змены, на вашу думку? Я бы так не сказал. Там могут происходить изменения, вот примерно такие же, как обычный человек находится в таком привычном ему состоянии, а он может возбудиться. Я хочу в связи с этим напомнить начало 90-х, когда большинство белорусов абсолютное было против коммунистической идеи, да, а оно было за движение на Запад, за демократию и так далее. Но стоило только ухудшиться экономической ситуации, как в глазах этих людей демократы превратились в демократов, да, и именно эти люди в 1994 году привели Лукашенко к власти. Поэтому вот это вот болото, как вы сказали, оно вот эмоционально может колебаться, но суть его при этом не меняется. Але гэта азначае, што ад яго, в прынцыпе, нічога не залежыць, і на яго, в прынцыпе-то, звяртаць не мае сэнсу увагі. Ну, это как сказать? Ведь, понимаете, допустим, изменится власть, да? Мы же всем говорим, нам нужны демократические выборы, правильно? Конечно. А вы уверены, как в условиях демократических выборов в Беларуси произойдет расклад голосов? Но посмотрите. Мы памятаем 90-е, калі рэванш атрымалі камуністы і вось гэтыя савецкія людзі, мы гэта таксама памятаем. Да. Я разумею, пра што вы кажаце. Да, я хочу напомнить опыт Польши. Там прошли наиболее успешные реформы. Но ближайшие выборы после реформ реформаторы ведь проиграли, правильно? Другое дело, что вернувшиеся как бы коммунисты, это уже были не те коммунисты. Они тоже, в общем-то, изменялись. И вопрос о том, что Польша должна снова развернуться на 180 градусов, не стоял. Но, кстати, сегодня Польша потихоньку разворачивается. Так что все не так просто. Ці азначае гэта, што новая ўлада, калі прыйдзе да, прыйдзе да кіравання краіною, адно з першых, што мае зрабіць, гэта зладзіць люстрацыю, каб не адбылося гэткага рэваншу, на вашу думку, альбо, просто калі мы гаворым, да прыкладу, пра Украіну, усе тады казалі, што трэба люстрацыю зладзіць, люстрацыі не адбылося, і мы назіралі за тым пэўны адкат. Якраз это вось такі прыклад, напэўна, адзін з самых блізкіх для беларусаў сёння. Понимаете, есть пример Испании, где был режим, победивший в гражданской войне, и на котором десятки тысяч жертв. Но Испания, так сказать, сводить счеты отказалась. Проблема в Украине не в том, что не провели люстрацию, а в том, что в обществе, так сказать, могут меняться настроения. И они, как только мы столкнемся с новыми трудностями, тут же проявятся. Главный вопрос, с которым столкнется Беларусь после, допустим, отстранения Лукашенко, это будет вопрос, кто мы. То есть мы все-таки Европа или мы Россия? Вот. И в отличие от Польши, где этот вопрос не стоял, он у нас станет самым острым. И уверяю вас, и сегодня сторонников России у нас большинство. Спадар Сергей, давайте вернемся ўжо трошки да пратэстаў. Па апошніх дадзеных, колькасць затрыманых за ўдзел усіх пратэстах супраць фальсіфікацыі выбараў ужо набліжаецца да 15 000 чалавек. На вашу думку, як сацыолага, ці гэтая лічба яна вялікая для таго, каб зрушыла яшчэ нешта далей, ці яшчэ, можа, недастаткова, каб большасць грамадства палітызавалася?
Я думаю, кто мог политизоваться, уже это сделал. Но сегодня, ведь понимаете, как сказать, у нас происходили всегда серьезные изменения, вспомним перестройку, когда вначале обрушивалось государство. То есть и в перестройку мы наблюдали активность населения, но не из-за активности населения обрушилось государство, а вначале обрушилось государство, а в результате этого повысилась активность населения. А сегодня у нас наше авторитарное государство по-прежнему остается консолидированным. Именно поэтому ни 100, ни 200, ни 300 тысяч человек на площадях не может изменить ситуацию. Но выход этих людей создает для государства проблемы. И оно в конце концов обрушится. Но это не вопрос месяца и не вопрос полгода. То бок аптымізм ёсць, але все-таки он такі адкладзены больш у часе. Ці правильно я вас разумею? На самом деле для меня все, что происходит, это поводы для оптимизма. Ну вы сравните, люди спали, общество было атомизировано, возможности там каких-то совместных действий были близки к нулю. А у меня вот в выходные в моем обычном районе в юго-западе происходят концерты, собираются люди и так далее. Вот это те ручейки, понимаете, с голубого ручейка начинается река, да? Вот эти изменения и есть самые главные. И необходимо, чтобы они нарастали. Тады пытанне, што сёння можа альбо не сёння у нейкай перспектыве скінуць, разваліць гэты кансалідаваны рэжым. Гаворка пра эканоміку, калі і амонаўцам вось гэтым не будзе чаго есці, ці гаворка пра штосьці іншае? Нет, экономика, безусловно, важная часть. Обратите внимание, сегодня экономические проблемы отсутствуют в повестке дня, отсутствуют в повестке протестующих, правильно? Ведь у нас 4 года до выборов росли доходы населения, и это объективно. Другое дело, что они росли неравномерно. А в ближайшее время, я думаю, ко всем проблемам, которые уже возникли, добавятся еще и экономические. И все это вместе и создаст условия, которые Ленин в свое время охарактеризовал фразой «верхи не могут управлять по-старому». Почему они не могут? Потому что они управляли как всегда, а изменился объект управления. Одно дело управлять в условиях роста экономики, а другое дело в условиях ее деградации. И в условиях, одно дело управлять в условиях спящего, аморфного общества, и другое дело в условиях активного. Но все это процессы. Это как и развод. Развод – это не событие, это процесс, который, вот, например, лично для меня продолжался 2 года. Паслухайце, ну вось наконт таго, што адсутнічаюць эканамічныя лозунгі ў пратэстах, гэта сапраўды так. Адсутнічаюць лозунгі, якія закранаюць і цэлы шэраг іншых балючых для беларусаў праблем. Але ці не азначае гэта тое, што людзі-то выходзяць на вуліцу, таму што ўсе цудоўна разумеюць, што корань усіх праблем гэта адзін чалавек, гэта Александр Лукашенко, які павінен сысці, і толькі гэта з'яўляецца абавязковай умовай, што можна будзе гаварыць пра іншыя праблемы і пачаць неяк іх развязваць. Но это правильно, но только при условии, что, опять же, отстранение этого человека, оно надо рассматривать как старт для главных событий, а не как конечную цель. Я в этой связи всегда напоминаю, что в перестройку в Закавказье, то есть в Грузии, в Армении и Азербайджане победили народные фронты. И их представители были избраны президентами, правильно? Так. А чем все это закончилось? 2 президентов через некоторое время при поддержке большинства просто убили. И только в Армении президент смог до конца досидеть свой срок. То есть не надо путать вот такую разовую победу. Мы Сидорова заменили на Петрова, ура, мы победили. Вспомним Украину. В 2004 году Майдан победил или нет, в конце концов? Как вы думаете? Ну, или он только был первым шагом
для дальнейших событий. Ну, я разумею, про што вы кажаце, і я пагаджуся з тым, што гэта першы, не апошні, але вельмі важны першы быў крок, гэта змена палітычнай сістэмы. Это очень важный шаг. Он запустит массу процессов, но как позитивных, так и негативных. Потому что, как бы мы ни критиковали нынешнюю экономическую систему, это система. А теперь представьте, что она рухнет, и на какой-то момент у нас не будет никакой системы. И сколько времени люди будут готовы ждать реальных изменений к лучшему. Большинство белорусов, которые сейчас, не демонстрируют свое поведение, но на самом деле и против протестов и так далее, ждать не будут ни недели. Поэтому впереди, как там Сверчок говорил Буратино, ждут тебя там ужасные приключения, да? Надо к этому быть готовым. Ну, я з вами цалкам згодны наконт таго, што наперадзе не будзе адразу сад, пра які вы таксама згадвалі, а будзе складана з цэлага шэрагу фактараў. Ці азначае гэта, што сёння, па вялікім рахунку, людзі, якія ачольваюць хаця б часткова пратэсты альбо з'яўляюцца трыбунамі гэтых пратэстаў, павінны сказаць так, каб іх усе беларусы пачулі, што ніхто не абяцае, што заўтра, адразу пасля перамогі, усім стане жыць лепей, але затое з'явіцца шанец на лепшае жыццё ў нейкай перспектыве. І выходзяць-то людзі з-за таго, што нейкіх спадзеваў на нейкія шансы на паляпшэнне жыцця зараз не застаецца пры цяперашніх уладах. Понимаете, в чем дело? Сказать можно все, что угодно, но вы давно последний раз просматривали советскую Белоруссию? Недавно, дарэчы, праглядваў, і я вам скажу, што гэта як злетаць у космос, ведаеце? Да, совершенно верно. К чему я привел этот пример? Но у советской Белоруссии есть свои читатели, которые наших с вами читателей не слышат. Вы понимаете, к чему я это говорю? Так, вот вы что-то, мы с вами сейчас что-то говорим, но в расколотом белорусском обществе мы это говорим только для своих. Не потому, что мы так желаем, а потому, что другие нас не слышат. Я вас цудоўна... Свои средства массовой информации. Спадар Сергей, я вас цудоўна разумею, але тут вось які момант. Канешне, частка людзей, которая не падтрымлівае пратэсты, не падтрымлівае рэвалюцыю, ёсць. Гэта аб'ектыўная рэчаіснасць. Аднак гэтыя людзі масава на вуліцы не выходзяць. І атрымліваецца, што калі зменіцца ўлада і стане на пэўны час жыць, прынамсі, не лепей, а, магчыма, горш, бо такія аб'ектыўныя будуць працэсы адбывацца, то няма чаго спадзявацца, што гэтыя людзі выйдуць на вуліцы, вось хаця б гэтак масава, як сёння выходзяць людзі, якія хочуць пераменаў у краіне. І таму, у прынцыпе, што яны зараз маўчаць на канапах сядзяць, што яны заўтра будуць сядзець, яны не будуць замінаць гэтым працэсам. Да, но голосовать-то они будут. Ведь оппозиция, нынешняя оппозиция, первой задачей ставит проведение новых выборов, выборов справедливых. Ведь Поздняк, когда шел на выборы в 1994 году, был уверен, что большинство его поддержит. Разве это не так? Я з вами цалкам згодны, але пачакайце, але такі момант тут таксама пытанне да колькасці тых, хто падтрымлівае цяперашнія ўлады і тых, хто хоча перамены. Канешне, мы не ведаем гэтых адсоткаў, але прынамсі адчуванні, назіранні яны даюць, прынамсі, аптымізм і магчымасць разважаць пра тое, што нас усё-такі больш. Ці не здаецца вам, што тут больш важна гаварыць не пра вось гэтую колькасць прыхільнікаў Лукашэнкі, а пра тое, што можа быць вялікая колькасць расчараваных. І пытанне, як размаўляць з гэтымі людзьмі, а не з такімі упёртымі лукашыстамі. Понимаете, в чем дело? Вы разделяете людей по отношению к Лукашенко. А я, как человек, имеющий отношение к социологии, определяю их по личностным ресурсам. Есть люди, которые в современных условиях в силу образования, молодости могут самостоятельно выстраивать свою судьбу, и есть люди,
которые без помощи государства выжить в современных условиях не могут. И здесь Лукашенко вторичен. Понимаете, в чем дело? И поэтому этих людей нельзя привлечь лозунгами свободы, независимости, что там впереди будет лучше. Вот в чем дело. И это не решается словами. Они поддерживают Лукашенко не только потому, что их там пропаганда одурачила. Что бы мы ни говорили, но Лукашенко, особенно в нулевые годы, проводил достаточно сильную социальную политику. И именно неспособность его проводить сильную социальную политику в современных условиях и создает для него огромные проблемы. И поэтому экономическая составляющая, вот она пока еще во весь голос о себе не заявила, но в скором времени заявит. Ну што ж, будзем глядзець, што будзе адбывацца далей, таксама сачыць за тым, што адбываецца і сёння ў Менску і у іншых рэгіёнах краіны. Дзякую вялікі вам за гэткую працяглую і падрабязную размову. Я спадарству нагадаю, Сергей Николюк, сацыёлаг і палітолаг, быў з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. Дзякую вялікі яшчэ раз вам, спадарства. На сваіх экранах вы бачыце відэакадры з сённяшняй акцыі ў сталіцы. Акцыя, якая прайшла альбо яшчэ часткова праходзіць пад назваю партызанскі марш альбо марш партызанаў. Ідзе яна ад назвы партызанскага праспекту, куды заклікаліся людзі выходзіць, хаця ведаем, што не толькі там людзі выйшлі, і таксама выйшлі не толькі ў Менску, выйшлі і ў рэгіёнах. У чаце нас пытаюць, дык а дзе рэгіёны, дзе новае відэа, спадарства. Паслухайце, мы жывем не на Марсе, мы жывем ва ўмовах дыктатуры, і гэта такая дыктатура, якая хоча паказаць, што нас з вамі няма і не існуе. Адпаведна, блакуецца інтэрнэт, адпаведна, вельмі складана аператыўна здабываць новае відэа, а я ўжо маўчу пра відэастрымінг, да якога тэхнічна мы гатовыя. Вось акрамя гэтага інтэрнэт самога злучэння, таму, калі ласка, трошачкі цярпення, а таксама заклікаем не быць гэткімі пасіўнымі, у тым ліку інфармацыйна, маніторыць інфармацыю, дзеліцца ёю і адзін з адным, таксама дасылаць навіны нам, і смс-паведамленні, і праз нашыя сацыяльныя сеткі будзем гэта зачытваць у жывым эфіры. Памятаем, жывы эфір у нас, дарэчы, вось трошкі казусна гэта так гучыць. Каля 30 000 чалавек нас глядзіць онлайн, пры гэтым інтэрнэт глушыцца. Адкуль гэты інтэрнэт вось у тых дзесяткаў тысяч, якія глядзяць зараз стрым Белсату, гэта таксама цікавае пытанне. Ну і спадарства, калі вы зараз маеце інтэрнэт, дасылайце вашы відэасведчанні, дасылайце, давайце рабіць наш эфір больш жывым і багатым, як гэта вы просіце і вымагаеце ў вашых каментарах, мы толькі за. Абавязкова далучайцеся да нас. У нас ёсць таксама свой тэлеграм-канал. Туды можна ў бот акурат гэтае відэа і дасылаць, каб яно больш актуальна абнаўлялася, і мы бачылі тую карцінку, якую цяпер бачым. Сёння 71-й дзень пасля прэзідэнцкіх выбараў. Партызаны выходзяць на марш. Так, сёння падобна, што пакуль што называлася акцыя, бо па апошніх дадзеных удзельнікаў маршу паменела, яны разыходзяцца, таксама некаторыя раз'ехаліся па дамах і атварыўся невялікі корак. Таксама у Менску ўжо запрацавалі ўсе станцыі метро. І тут, Валер, да нашага гледача, які пытаецца, дзе ж рэгіёны, ёсць апошняя інфармацыя з Пінску, там былі сёння затрыманні. На падыходзе да пешаходнай вуліцы Леніна, каля музычнай школы нумар 1, была затрыманая дзяўчына з чырвоным сцягам і пагоняй. Пазней на вуліцы Леніна затрымалі маладога чалавека таксама з бел-чырвона-белым сцягам. Затрымлівалі сёння і журналістаў у Берасці. Так вядома пра фатографа выдання «Бінокль» Рамана Чмеля і пазаштатнага карэспандэнта берасцейскай газеты Максіма Хлябца.
Так што ў рэгіёнах таксама адбываюцца акцыі, людзі выходзяць, і гэта відавочна, што пратэст працягваецца. Ну і спадарства таксама заклікаю вас далучацца да нашага эфіру, пакуль ён яшчэ працягваецца, пакуль у вас ёсць інтэрнэт, дзяліцеся спасылкамі з сваімі блізкімі і знаёмымі. Ну, напэўна, падцягнецца зараз ладная частка гледачоў, таму што ўжо зараз з намі на тэлефоннай сувязі з Мінску наша калега, многа каму вядомая, Кацярына Андрэева. Каця, вітаем цябе. Калі ласка, распавядзі, дзе ты, што назіраеш, сведкам чаго сёння сталася? Калі ласка. Вітаю, калегі. Я знаходжуся на праспекце Ракасоўскага. Прыкладна некалькі тысяч чалавек у калоне прайшлі па ім толькі што у бок вуліцы Плеханова, наколькі я зразумела. Сілавікоў мы тут не назіралі, не бачылі, каб стаяў тут нейкі кардон. Усе кажуць, што была страляніна каля Беларусі, каля гандлёвага цэнтру Беларусь, але вось пасля гэтага хутчэй ідзе такі кропкавы адлоў людзей, недзе ў дварах. Кажуць таксама, што каля кінатэатру «Салют» быў разгон людзей, спроба разгону, але ўсё гэта такі больш лакальны характар носіць. Мы запытвалі у пратэстоўцаў, які далейшы план, куды яны збіраюцца ісці, але людзі кажуць, што проста як бы ідуць наперад. Ну і прынамсі тут гэта выглядае так, што ідзе да завяршэння, магчыма, сённяшняя акцыя, але пакуль што рана сцвярджаць, трэба яшчэ трошкі паназіраць, што будзе далей і якія будуць дзеянні сілавікоў у першую чаргу, бо людзі кажуць, што калі будзе брутальны разгон тых, хто застаецца напрыканцы ў хвасце калоны, то адпаведна і яшчэ працягнецца пратэст. Пакуль што не зразумела і будзем назіраць за сітуацыяй, але некалькі тысяч чалавек менавіта па праезнай частцы ішлі па праспекце Ракасоўскага. Катя, паслухай, вось нам у каментарах пішуць пра тое, што хопіць акцэнтаваць увагу на затрыманнях, навошта людзей дэмаралізуем. Ці ёсць у цябе прыклады пазітыву з сённяшняга дня, а таксама з усіх гэтых 71 дня пратэстаў, твае назіранні і высновы пазітыўныя, з якімі мы маглі б падзяліцца з нашымі гледачамі? Канешне, самая галоўная пазітыўная выснова гэта тое, што ўвесь гэты час, аказваецца, мы жылі сярод цудоўных людзей, якія гатовыя нас увесь час абараніць, пусціць да сябе, падзяліцца інтэрнэтам. Вось проста цяпер я хачу падзякаваць чалавеку, які нас пусціў да сябе, каб мы маглі даслаць матэрыял у рэдакцыю. Цудоўныя людзі гатовыя прыйсці на дапамогу ў любы момант. І, канешне, адчуваецца салідарнасць, адчуваецца узаемападтрымка, людзі знаёмяцца паміж сабой падчас маршу, проста нейкія сяброўствы, стасункі там пачынаюцца падчас пратэстаў. І ўсе дзякуюць нам, нашаму тэлеканалу і ўсім журналістам незалежным, якія асвятляюць акцыі. А што цябе найбольш уразіла сёння і нагул за час беларускай рэвалюцыі? Вось так, што сходу можна сказаць і падзяліцца. Ёсць штосьці такое? Мяне ўражвае, што калі на пачатку людзі больш так рэзка рэагавалі, калі яны бачылі, напрыклад, што набліжаюцца сілавікі, пачыналі усе проста бегчы і адступаць, то цяпер ужо не першую нядзелю я назіраю, што нават калі пачынаецца разгон, заўжды ёсць групка людзей, якія проста працягваюць спакойна стаяць. Альбо пакуль іх не забяруць, альбо пакуль не з'едуць сілавікі. Я думаю, што страху пазбаўляюцца нашыя людзі ў першую чаргу, і нават тыя, з кім мы гаворым, яны адзначаюць, што ўжо не так страшна і больш страшна для іх гэта не выходзіць і не давесці да канца, да перамогі сваю справу. Катя, яшчэ такі момант. Сёння размаўлялі з палітолагам Вольгай Харламавай, прыватнасці пра тое, як і чаму беларусы сёння вучацца. І вось сёння з раніцы бачыў у сацыяльных сетках скрин паведамлення з новага тэлеграм-каналу, які запусціла там адна з беларускіх пенсіянерак, якая сказала, вось я таксама зараз з вамі.
Хацеў цябе вось пра гэты момант спытаць, ці можаш ты неяк ацэніць з сваіх назіранняў, як вучацца беларусы цягам гэтых 71 дня змагацца, ці падвысілася, можна сказаць, вось такая прафесійнасць пратэстоўцаў, прафесійнасць партызанаў, людзі ведаюць лепей зараз, як сябе паводзіць ва ўмовах дыктатуры, ва ўмовах перманентна вось такой рызыкі затрыманняў, блакады інтэрнэта, гэтак далей, на твою думку, вось навучальны працэс беларусаў? Ён ідзе вельмі імкліва, гэты навучальны працэс. Людзі вось у кожным раёне ствараюць фактычна сетку такіх кропак, такіх прытулкаў, куды заўжды можна забегчы, схавацца ад амапу. Таксама людзі самаарганізуюцца на раёнах, і пра гэта ўжо вельмі шмат сказана, пра гэтую лакальную актыўнасць, якая вельмі шмат значыць не толькі для пратэсту, але і проста для згуртавання людзей, для яднання беларускай нацыі. Я думаю, што гэта вельмі пазітыўны такі эфект, які гэтыя пратэсты маюць на людзей. І адзінае, што пакуль ёсць непаразуменне паміж часткай пратэстоўцаў, што да метадаў супраціву. Гэта мае ўжо ўласныя назіранні, ёсць частка і ў чатах раённых, і нават сярод саміх пратэстоўцаў, якія кажуць, што толькі кветкі, толькі плакаты, а ёсць і тыя людзі, якія, скажам так, гатовыя не наступаць першымі, але абараняць сваіх, разбіваць сваіх. Агулам пануе пазітыўная атмасфера, хутчэй станоўчая, але адчуваецца гэтая крыўда і гэтая злосць у людзей, калі прыязджаюць пусцікі за мапам і пачынаюць усіх хапаць. Дарэчы, вось проста цяпер, пакуль мы з вамі гаварым, з'явілася інфармацыя, што прыехалі супрацоўнікі АМАПу на заправку на партызанскім праспекце каля велазаводу і затрымалі 10 чалавек. То бок мы бачым іхную тактыку. Гэта там, дзе мала людзей, гэта хвост калоны альбо нейкія двары, прыехаць, пахапаць тых, хто, скажем так, не вельмі хутка умее бегаць, зацягнуць іх у гэтыя пусцікі пад лямант людзей, пад лямант жанчын, якія абураюцца гэтымі затрыманнямі. Ну вось так выглядае іхная тактыка. Ну а супраць шматтысячнай калоны яны зноў сёння не наважваюцца ісці. Ты ведаеш, мне вот зараз прыгадаўся сюжэт на адным з прапагандысцкіх каналаў лукашэнкавых, там, дзе былі два амапаўцы, якія спрабавалі грозна, там, пад грозную музыку сказаць, што вот мы не баімся, пры гэтым змененыя галасы, пры гэтым абсалютна цалкам у чорных ледзьве тыя вочы бачна. Ну і, канешне, вось гэтая тактыка, пра якую ты апісваеш, калі супраць натоўпу яны баяцца, а палююць на людзей, там, дзе можна схапіць слабейшых людзей, канешне, гэта іх аніяк не упрыгожвае. Каця, дзякуй вялікі табе за размову. Будзем, калі што, звязвацца яшчэ надалей. Кацярына Андрэева разам з намі была на тэлефоннай сувязі з партызанскага Мінску. Каця, яшчэ раз дзякуй. Ну і з апошніх паведамленняў у Менску, піша партал Тутбай, запрацаваў мабільны інтэрнэт. Гэта значыць, што падобна з'явіцца яшчэ некалькі кавалкаў відэа з затрыманнямі, а таксама з тым, як выкарыстоўваліся светлашумовыя гранаты, а таксама мы пабачым падобна страляніну, пра якую пісалася раней. Пакуль жа да СМС-паведамленняў ад нашых гледачоў, пішу вам з Мінску, у вас в эфире прозвучало, что люди будут друг друга услуги заказывать. Так уже есть. Малиновка и Брилевичи уже объединились и создан канал с услугами соседей. Ну, вот это, Валера, подобно про то, что аккурат и Катерина только что казала, что люди объязнались настолько, что по сутности им уже не потребна некая улада и держава, бо яны самі ў стане дамовіцца і нават паслугі адзін аднаму прадаць ці перадаць ці неяк так вырашыць усе свае пытанні самастойна. Усё больш дэманструецца пра тое, што, канешне, язык не паварочваецца, Лукашэнку назваць каралём, але прымаўка ёсць такая, што вось кароль-то голы. Но сапраўды, гаспадарства, што такое дзяржава, што такое краіна, гэта мы, а не Лукашенко з ягонымі структурамі. Гэта не яны ствараюць усё ў гэтай краіне, гэта яны толькі сядзяць на нашай шыі народнай, сядзяць у нашых кішэнях і адтуль вось махаюць сваімі
гумовымі дружкамі, адтуль кідаюць у нас светлашумовыя гранаты, страляюць у нас гумовымі кулямі, адтуль нас цягнуць у свае пастарункі. Яны, па вялікім рахунку, ніхто. Дзяржава – гэта мы, і вось чарговае сведчанне, калі мы аб'ядноўваемся, то яны нам не патрэбныя. Ну і вось яшчэ цікавая смс дайшла ад нашых гледачоў. Бывшая жена ОМОНовца получила алиментов на одного ребенка 4000. Якая ж зарплата у ОМОНовца? Ну, напэўна, трошкі іншая, чым у шараговых беларусаў, аднак мы памятаем вось гэтую таксама прымаўку пра ты есі мяса, я ем капусту, а на двох мы яму голубец, ну, альбо пра сярэднюю тэмпературу ў трупярні, гэта мы цудоўна ведаем. Канешне ж, спадарства, наконт вось пытанняў, ці хопіць Лукашэнкі яшчэ грошай на кагосьці, ну, на нас з вами он асабліва ніколі і не выдаткоўваў грошай нашых жа, а вось ОМОНаўцаў, напэўна, будзе карміць да апошняй. І штосьці мне падказвае, што прынамсі камандзіры гэтых сілавых структур, разумеючы, што акрамя іх няма на каго больш Лукашэнку абапірацца, будуць ад яго вымагаць усё больш і больш і грошай, і, магчыма, нейкіх актываў, і, магчыма, нейкай зямлі, нейкай нерухомасці, таму утрымліваць нават сілавыя структуры будзе ўсё больш складана. А вось цікава, ці разумеюць яны, напрыклад, калі зараз у гэты перыяд пратэсны, напрыклад, з імі будуць расплочвацца нейкімі льготнымі крэдытамі ці кватэрамі, што калі зменіцца ўлада, што ўсё гэта будзе перагледжана, што... Ну, канешне, калі адбудзецца нармальны працэс, які мае такую агульнавядомую назву, як люстрацыя, то, безумоўна, будзе перагледжана і пытанне не толькі пакаранняў для злачынцаў, але і пытанне справядлівага размеркавання народных прыбыткаў, народнага багацця. Не будзе такога, што хтосьці набліжаны да Лукашэнкі альбо хто выслужыўся у катаваннях і рэпрэсіях супраць беларускага народу, што ён надалей будзе жыць лепей за гэты народ. Хай яны трымаюць пальцы хаця б за тое, каб не бачыць гэты народ выключна праз вокны ў краты. Таму, ведаеш, мне здаецца, ўсё будзе добра. Мне таксама ў гэта верыцца. Да апошніх яшчэ навінаў. Памятай, што на пачатку тыдня абляцелі жудасныя кадры збітага чалавека. Гэта быў уладальнік крамы з кветкамі Максім Харошы. Дык вось толькі што стала вядома, што ён з'ехаў з сям'ёй у Беларусь з Беларусі на рэабілітацыю, але абяцае вярнуцца праз некалькі тыдняў, відавочна, калі здароўе паправіцца. Пакуль жа бачу па тэлеграм-каналах, што інтэрнэт з'яўляецца і з'яўляюцца новыя відэа. Акурат вось мы бачым вялікія таймлапсы. Іх, падобна, будзе яшчэ больш, бо ў людзей прарвецца інтэрнэт і можна будзе паглядзець больш карцінак і тое, што адбывалася сёння ў Менску і ў іншых рэгіёнах. Таксама паводле звестак вясны зараз па ўсёй Беларусі затрымана 66 чалавек. Поўны спіс таксама глядзіце на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна», хаця ведаем, што яго, прынамсі, часткова працягваюць блакаваць у Беларусі. Нашы калегі, дарэчы, падказалі, што вось было пытанне, як гэтыя 30 000 глядзяць, калі блакуюць інтэрнэт. Інтэрнэт блакуюць мабільныя, з хатнім няма праблем, таму спадарства, асабліва хто не задаволены тым, што мы увесь час паўтараем ранейшае відэа, калі ласка, калі вы дзесьці знаходзіцеся, дзе ёсць магчымасць здабыць альбо зняць новае відэа, калі ласка, зрабіце гэта, альбо папрасіце ў кагосьці з вашых знаёмых і скідвайце праз хатні інтэрнэт, і максімальна хутка, канешне, будзем гэта ўсё паказваць. Наконт таго, што хочам ці не хочам паказваць, звярніце ўвагу, што Белсат у адрозненне ад іншых медыяў, я зараз маю на ўвазе прапагандысцкія каналы афіцыйныя, праўладныя, мы працуем у жывым эфіры, і таму мы зацікаўлены ў тым, каб паказваць без цэнзуры, паказваць, што адбываецца насамрэч. Вось, дарэчы, смс-паведамленне падпісанае віцебскімі чувакамі, што, праўда, чамусьці з польскага нумару. Ну, добра, Белсат, будьце дабры апублікаваць, і што вось далей публікаваць, можам агучыць. Каб спыніць гвалт, трэба зняць гэтую тварыну, альбо мы будзем рабамі, трэба адпусціць Северынца, Статкевіча, альбо Лука
победит. Ну и сапраўды спадарства на сённяшні дзень, ну вось такі у нас выбор. Альбо пераможа адэкватная Беларусь, альбо вось гэты злачынец са сваёй хеўрай будзе рабіць усё, каб узяць рэванш і каб настолькі задушыць усё, каб не паўтарылася больш вось гэта сітуацыя, далёка не самая комфортная для яго. Пакуль жа з намі на сувязі Геннадзь Федыніч, лідар прафсаюзу незалежнага рэп. Прывітанне, ці чуеце нас? Спадар Геннадзь, як вы ацэньваеце сённяшні марш пратэстаў? Што, на вашу думку, адбылося сёння і ўвогуле за гэты 71 дзён самага важнага? Калі говорить самое галоўнае, то грамадзяне Беларусі з насельніцтва ператварыліся ў сапраўдную нацыю. Гэта самое галоўнае. Сённяшняга дня. Безумоўна, гэты мірны внутренні пратэст на партызанскім праспекце, гэта якраз пад тую назву, якая была сённяшняга маршу. Безумоўна, гаворыць аб тым, што унутренні пратэст у грамадстве, ён не спадае. Аднак, глядзіце, калі вось мы гаворым пра тое, што не спадае пратэст, сапраўды мы бачым вось нядзельныя акцыі, па-ранейшым выходзяць дзесяткі, нават больш за 100 000 людзей толькі ў Менску, выходзяць у іншых гарадах. Аднак, калі браць, магчыма, тэму ў чымсьці бліжэйшую для вас, тэму забастовак на прадпрыемствах, мы памятаем гэту хвалю, якая ўзнялася на пачатку, але затым яна сціхла альбо перайшла ў такое менш заўважнае рэчышча у выглядзе італійскага страйку. Вось як можна ацэньваць сітуацыю на буйных прадпрыемствах краіны, на вашу думку? Ці там людзі па-ранейшаму маюць вось гэтыя пратэсныя настроі альбо махнулі рукой? Як бы вы ацэнілі? Говорите шчыра, што ўнутренні працэс за межамі прахадных буйных заводаў ці менш буйных, ён больш высокі, чым на саміх прадпрыемствах. Безумоўна, гэта дае свой знак у тым, што средні ўзрост на большасці прадпрыемствах за 50 і больш рабочих. Моладзі вельмі мала. Але не ў гэтым працэсе. У тым, што сённяшні палітычныя патрабаванні, іх ніхто не здымае з павесткі дня. Але сёння яшчэ плоцяць пакуль той заробак, які плоцяць. Яны не зарабляюць, а ўсё ж атрымоўваюць гэты заробак. І скажу, што тыя страйкі, якія ствараліся стыхійна у пачатку гэтай пратэсных акцый, безумоўна, гэта была стыхія, гэта не падрыхтавана было. А усё ж, я скажу і гаварыў раней, што ніякая ўлада не вытрымае ціску працоўнага класа, калі ён будзе арганізаваны. І, безумоўна, на сённяшні час гаварыць вось пра такі ультыматум, як заявіла паважаная Святлана Тихановская, і яе дарадчыкі, на мой погляд, гэта, я не ведаю, з кім яны раіліся, з заводчанамі, з кім, но, на мой погляд, страйкі трэба рыхтаваць. Таму што калі праводзіцца італьянская, нават страйк італьянскі, то трэба, щоб праводзілі усе тыя менавіта падраздзяленні, пасля якіх, калі не будуць удзельнічаць у вытворчасці, то і далей вытворчасць стане. То есть гэта трэба дамаўляцца. Я дасканала ведаю, што шмат непасрэдных кіраўнікоў, яны падтрымоўваюць ситуацию страйка, але ж усім надоела гэта нестабільнасць у эканоміцы. І яны все это адчуваюць на сабе. Я вельмі бы хацеў, щоб гэты страйк атрымаўся, но як гавораць, што пессімісты гэта добра інфармаваны аптыміст.
Паслухайце, ну наконт песімізму і вось уласна аптымізму. А ці ёсць ввогуле сэнс гэтак шмат увагі надаваць забастоўкам на буйных прадпрыемствах, улічваючы статыстыку, калі 61% беларусаў заняты ў сферы паслугаў, калі там штосьці каля паловы, прынамсі, беларусаў працуюць у прыватным сектары, даюць у бюджэт, то, можа, прынамсі, не менш важная забастоўка яна якраз і ў прыватным сектары, а не толькі ў дзяржаўным, на вашу думку. Альбо ўсё-такі ёсць нейкая спецыфіка гэтых прадпрыемстваў, чаму гэтак нервова ўлады рэагуюць менавіта на іх? Ну, таму што гэтыя прадпрыемствы належаць аднаму наймальніку. Наймальнік у нас дзяржава ў твары Лукашенка. Прыватны сектар, на шчасце, яму не належыць. Таму гэта, безумоўна, буйныя прадпрыемствы, якія ў свой час ён заўсёды ухваляў, там нема зараз чаго ухваляць. Безумоўна, яны все зараз амаль усе без прыбытку працуюць. Але ж я лічу, што мэтазгодным, калі рабіць страйк, то ён павінен быць агульным, а не выбарчна па якімсьці буйным ці не буйным прадпрыемствам. Агульны страйк, ён прывядзе да таго, што хоча народ. Ён хоча змены ўлады, ён хоча сёння новых выбараў, але ж за гэтым будзе стаяць цэлы шэраг пытанняў, як далей будуць развівацца сацыяльна-эканамічнае кіраванне гэтай нашай краіны. Таму уже аб гэтым сёння патрэбна думаць, щоб калі яно ж прыйдзе ўсё роўна, каза да возу прыйдзе, калі трэба ўжо рыхтаваць і гэтае пытанне. Таму, на мой погляд, трэба, щоб зараз фарміраваўся нейкі мозговы цэнтр у Беларусі, разам з прадстаўнікамі Координацыйнага савета, калі хто здольны і можа працаваць. Над гэтымі пытаннямі сёння трэба паралельна працаваць, безумоўна, не заганяючы на другі план тое, што сёння ў першых пунктах патрабавання. Ну, ведаеце, я з вами цалкам згодны. І наконт таго, што і забастоўка мае сэнс, калі яна толькі агульна, а не адныя выходзяць, а іншыя не выходзяць і чакаюць, пакуль там першыя штосьці вырашыць. Гэта ўсё-такі наша агульная краіна, і нам усім трэба яе адстойваць права на лепшае жыццё. Але вось такі момант, калі мы гаворым пра страйкі на прадпрыемствах, было шмат нараканняў на тое, што фонды салідарнасці яны дзесьці не да канца там дапрацоўваюць, не ўсе працоўныя да сённяшняга дня ведаюць пра свае правы, пра права на забастоўку, што рабіць, куды калі што звяртацца. Магчыма, вы ведаеце больш інфармацыі, у якім зараз стане вось гэтая салідарнасць, і ці, можа, падкажаце таксама, куды звяртацца можна забастоўнікам? На жаль, я не подскажу, я у тэме, але ж не могу подсказаць, таму што ёсць гэтыя фонды, яны можна загугліць, але я знаю дасканала, што актывісты буйных прадпрыемстваў, якія былі ў стачкамах, яны маюць сувязь з гэтымі фондамі, і, безумоўна, для таго, што там жа шмат заявак, там ізукі жаба, відавочна, ёсць в гэтых заявках, але ў першую чаргу тыя людзі, паплечнікі, якія разам былі ў страйку, якія пацярпелі, яны даюць наватлусныя рэкамендацыі для таго, щоб ніхто іх не правяраў, а нейкім чынам дапамаглі гэтым людзям і іх сем'ям. Гэта робіць. Можа, не так, як хочацца, скажу шчыра, таму што да нас звяртаецца таксама шмат людзей, якія пакуль што не могуць атрымаць гэтай своечасова гэтай дапамогі. Паслухайце, яшчэ адзін важны працэс, пра які, канешне ж, варта пытаць у дзеячоў прафсаюзнага руху. Яшчэ да выбараў гучалі заклікі да працоўных, каб выходзілі з афіцыйных прафзвязаў і далучаліся да незалежных. Ці на сённяшні дзень, вось за гэтыя месяцы, можна неяк ацэніць гэтую тэндэнцыю, наколькі яна масавая, знайшла водгук у беларускіх працоўных? Я скажу, гэты працэс ідзе не так, як можа камусьці хацелася бы, што адразу все панапісваюць і выйдуць. Гэты працэс ідзе, і таму прыклад гэтага працэса, што ён ідзе і ён не выпадкова, а будзе прадаўжацца, тое, што федэрацыя у твары Арды заявілі, што все калектыўныя дамовы, якія
подписаны будут распосюдживаться менавіта только на сябров профсоюза, а нават не на сябров, тых, якія зусім не профсоюзы, и те, якія не маюць дачынення да дзяржаўных профсоюзаў. Безумоўна, гэта на наш погляд дискриминация в сувязі з артикулом 14 Працоўнага кодекса по приналежности до профсоюза, ці нават калі ты не профсоюз. Тому гэта зараз адбылося у ўсіх тролейбусных парках города Менска. Гэта робяць хочуць зрабіць на буйных прадпрыемствах. Мы до этого падрыхтаваны. Я скажу, что будут судовые справы по этому пытанню. И я лечу, что они еще больше узившись людей на выход с православных этих профсоюзов, потому что сегодня коллективные домовы уже не имеют такого великого сенсу у працы, у связи с тем, что панует контрактная система, где записан человека и заробок, и его отпочинок, и все, что связано с его працей. Спадар Геннадзь, а як зараз выглядае сітуацыя ў рэгіёнах? Ці ёсць нейкая розніца ад сталіцы? Есть розница, безумовно. Усё ж столица больше активная, чем регионы. И, на мой погляд, зараз самое главное, вот внести это разумные силы и неформальных лидеров для того, чтобы это была консолидованная праца, чтобы не было так, кто в лес, кто под ровы. Потому что зараз вельми мало часу, а у регионах, я скажу щиро, там амаль уже нічого не працює. Тому люди ж, як вони, по інтернет бачать, але більше не обмірковують, коли вони сустракаються разом на праці. Усе ровно це питання устають. А у регіонах нема такої працовки. Ці ніякі ПМК ще працюють, ці ніякі хлібозавод невеличкі. Тобто, ось витворчість сама, вона амаль згинула у регіонах, тому и активности чекать от невеличких регионов зараз немає рації, але ж я лічу, що там є вельми годні люди, неформальні лідери. Ось ми ще до всіх не дошли, і до нас не дошли. Треба йти один одному на суд. А якая б ваша была самая галоўная парада, можа, людям, якія б хацелі стаць такімі лідарамі? Што рабіць? Вось першы крок. Самое главное — найти своих поплечников и скинуть этот страх. Вот, и ведать об том, что один николи не будет в поле воин, и звертаться до нас, до незалежных профсоюзов, потому что, когда ты в профсоюзной семье, ты уже не один. А по щирости скажу, что у незалежных профсоюзов не повинно быть ни чужой хвороби, ні чужого весілля. Повинно бути все разом. Коли ти себе відчуваєш один з одним, то я скажу і простей жити, простей добиватися і не бояться. Ну что ж, не бояться и быть разом. Дякую вялікі вам за сённяшнюю размову. Один з лідараў незалежнага прафсаюзнага руху Беларусі, Геннадзь Фядыніш, быў з намі на тэлефоннай сувязі, а я хацеў бы зачытаць адзін з каментароў, які з'явіўся як рэакцыя на нашу размову со спадаром Фядынішем у чате. Да причем тут фонды, все в одинаковых условиях, рабочие, врачи, колхозники, студенты, закупаем продукты и на недельку, и все. И, что тут сказать? Абсолютная правда, спадарства няма чаго дзяліць. І адседжвацца, што хтосьці зробіць за вас альбо за іншых, а вось мы пакуль пасядзім такія разумныя. Все абсалютна. І, канешне ж, усе агульная нацыянальная забастоўка — гэта сілішча, супрацьдзеянне якой яшчэ ніхто не прыдумаў. Я бачыў гэта на ўласныя вочы ў 2013 годзе, калі быў у Непале і бачыў, як там абвясцілі мясцовыя мааісты якраз агульнанацыянальную забастоўку, і у гэты дзень стала абсалютна ўсё. Не ездзіў ні транспарт, не працавалі ніякія фірмы, ніякія прадпрыемствы. Наогул нічога не працавала. І што рабіць? І вось гэта такая была дэманстрацыя моцная таго, што народ — гэта і ёсць краіна, народ — гэта і ёсць сіла. І, канешне ж, для гэта патрэбная наша агульнасць. Мы павінны быць, спадарства, разам павінны быць
солидарные. Абавязкова разам і менавіта такой забастоўкі баіцца рэжым Лукашэнкі. А цяпер прагадаем іншы зварот працоўных з горадня Азоту, якія звярнуліся да беларусаў і ўладаў з вялікім відэазваротам. Яны выступілі супраць фальсіфікацыі выбараў і ўсяго таго, што цяпер адбываецца ў Беларусі. Калі ласка, гэты зварот ужо ў вашай увазе. Цалкам у тэму, дарэчы. Мы, работники ОАО «Гродно Азот», обращаемся ко всем жителям нашей страны. Мы, азотовцы, как и многие другие, не можем оставаться в стороне от происходящего в нашей любимой Беларуси. Мы устали и категорически против обмана и жестокости. Против той бесчеловечности, которая происходит сейчас на улице, на наших глазах и глазах наших детей. Мы хотим обратиться к работникам других государственных предприятий Беларуси. Что бы ни говорили о нас в официальных государственных СМИ, мы солидарны с вами. И не можем просто наблюдать за происходящим со стороны. Абсолютное большинство работников нашего завода придерживаются этой же позиции. Но не все могут открыто ее высказывать по разным причинам. Если говорить о причинах, хотим обратиться к администрации предприятия. Из вас также против того, что происходит в стране, но не могут говорить об этом открыто. Пожалуйста, перестаньте препятствовать высказыванию своего мнения работникам предприятия. Ведь каждый гражданин нашей страны имеет право на свою точку зрения, которая может не совпадать с вашей. Перестаньте давить на людей и запугивать их. Мы и так сильно обеспокоены количеством увольняющихся наших сотрудников. Среди них есть специалисты, на подготовку которых требуются годы. Разваливаются целые коллективы. Мы обращаемся к администрации города и области. Хотим напомнить вам, что все события в городе и стране берут свое начало соглашения результатов выборов на избирательном участке. И абсолютно необоснованное применение насилия силовиками на улицах наших городов. Вы нам обещали не препятствовать мирным акциям, митингам и шествиям. Вы нам обещали, что больше на улицах нашего города не будет силовиков без форменной одежды и без знаков различия. Однако репрессии продолжаются и дальше, даже против журналистов, стариков и детей. Мы не можем спокойно наблюдать, как светошумовыми гранатами забрасывают наших матерей. И если не ваша компетенция изменение политической ситуации в стране, то остановить насилие в отношении мирных граждан вам по силам. Мы обеспокоены утечкой за рубеж специалистов и трудовых кадров. Также высококвалифицированные компании IT-сферы вынуждены переносить свои офисы и бизнесы в целом в соседние страны. Что не может не сказаться на экономической ситуации в стране. Удручает ситуация с беспрецедентным давлением на студентов. Это будущее нашей страны, и мы не вправе его потерять, упустить. Тяжело смотреть на оказанное давление в отношении работников культуры, когда закрываются целые театры. На медиков и так сложное для них время, когда они, не покладая рук, борются с пандемией. На лучших тренеров и спортсменов, на гордость нашей страны. В и так очень сложное время для белорусского спорта. Считаем неприемлемым регулярное уголовное преследование кандидатов в президенты. Их соратников, членов штабов и инициативных групп. Только из кандидатов в 2006 году осужден Козулин, в 2011 Никляев, Ус, Рымашевский, Санников, Статкевич, в 2020 в СИЗО Тихановский и Бабарика. Мы, как и остальные жители Беларуси, за правду, право и возможность иметь свое мнение. Мы против лжи, насилия, против беззакония и ущемления прав. в том числе и право выбора, против фальсификации и жестокости. Мы требуем защиты и соблюдения наших конституционных прав. Статья 21. Обеспечение прав и свобод граждан Республики Беларусь является высшей целью государства. Статья 33. Каждому гарантируется свобода мнений, убеждений и свободное их выражение. Монополизация средств массовой информации государством, общественными объединениями или отдельными гражданами, а также цензура не допускаются. Статья 35. Свобода собраний, митингов, уличных шествий, демонстраций
и пикетирования, не нарушающих правопорядок и права других граждан Республики Беларусь, гарантируется государством. Статья 38. Граждане Республики Беларусь имеют право свободно избираться и быть избранными. Также мы опечалены ситуацией на международной арене. Отзывам послов практически всех европейских демократических стран. Мы опасаемся экономических санкций для нашей страны и закрытия границ, что может произвести трудности в реализации нашей продукции за рубежом. Мы возмущены и негодуем, что так и не заведено ни одного уголовного дела по факту массовых избиений мирных граждан и задержанных, по факту гибели людей на улицах и после окрестина. Хоть весь интернет пестрит жуткими диагнозами, видео избиений и фото их последствий. Мы хотим выразить искренние соболезнования всем семьям погибших и пропавших без вести, всем пострадавшим при задержании. Выразить свою поддержку преследуемым по политическим мотивам и их семьям. Мы хотим жить в свободной и независимой Беларуси. Мы – сердце белорусской химии. И сегодня это сердце, несмотря ни на что, бьется в унисон с сердцами миллионов белорусов, вступивших на дорогу перемен. Ще раз добрий вечір, шановне господарство. Студія Белсат працягвае свою традыцыйную нядзельную працу. У студыю вярнуліся мы, Ярослав Стешык. І моя калега Аліна Коўшык. 71-й дзень пратэстаў супраць сфальсіфікаваных выбараў, супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі, супраць рэпрэсіяў і міліцэйскай жорсткасці. І беларусы сёння выйшлі на партызанскі марш, а гэта што канкрэтна маецца на ўвазе, сабраліся каля чыгуначнага вакзала цэнтральнага ў Менску і прайшлі па партызанскім праспекце. Прычым можна было бачыць, што ён быў практычна ўвесь заняты. Дакладна так, але я думаю, што варта адзначыць, што марш гэты толькі называўся партызанскім, насамрэч нейкіх там партызанскіх метадаў барацьбы пратэстоўцы не чынілі, у адрозненні ад так званых сілавікоў. Так, людзі выйшлі, мирные партизаны, мирные белорусы вышли, як звычайно, с транспарантами, с чырвона-белыми сцягами, с песнями, з лозунгами, ну, але і як, на жаль, таксама такая звычайная рэч, гэты мірны пратэст сілавікі спрабавалі разагнаць зусім не мірнымі спосабамі, у тым ліку ўжываючы драбавікі з гумавымі кулямі і святлошумавыя гранаты. Так гэта выглядала. Светлашумавыя гранаты сёння ўзрываліся ў Менску. Былі знойдзены таксама гумавыя кулі. На шчасце, пакуль не маем інфармацыі пра пашкоджаных людзей, пра параненых. Спадзяемся, што іх сапраўды няма, а не тое, што проста гэта інфармацыя да нас не дайшла. Ну, вядома, што Міністэрства ўнутраных справаў прызнала факт ужывання светлашумавых гранат і гумавых куляў. Там заявілі, што
былі вымушаныя міліцыянты ўжыць зброю з гумавымі кулямі, вымушаныя ўжыць светлашумовыя гранаты, таму што пратэстоўцы кідаліся ў іх камнямі. Хаця ў інтэрнэце ўжо кажуць, што жартуюць карыстальнікі, што кожны раз, калі міліцыянты кажуць пра кіданне камнямі, хіба размова пра філасофскі камень, таму што ніхто гэтых камянёў не бачыў на мірных пратэстах менавіта. Дакладна так. Мы памятаем таксама, што і на гэтым тыдні Міністэрства ўнутраных справаў страшыла людзей, запалохвала, што будуць выкарыстоўваць агнястрэльную зброю супраць пратэстоўцаў. Пакуль гэтых выпадкаў няма, напэўна, гэта было прычына ў тым, каб застрашыць і хутчэй задушыць мірнае паўстанне, але не атрымалася. І з намі на сувязі наш карэспандэнт Алесь Марченко, які сёння ў Менску разам з пратэстоўцамі шпацыраваў па партызанскім праспекце. Алесю. Адчуваю, што хіба што мы згубілі спалучэнне, але будзем спрабаваць яшчэ да Алеся Марченкі датэлефанавацца. Але зараз на вашых экранах кадры з таго, як праходзіў сённяшні марш у Менску. Вось вы бачыце, што акрамя пратэстоўцаў былі таксама барабаншчыкі, якія дадавалі рытму ўсяму маршу. І як мы казалі раней, вось такая партызанская самба, гарачы танец з такімі бубнамі, з рытмам супраціву, мірнага супраціву міліцэйскай жорсткасці, ўсёй гэтай дыктатуры. Людзі выйшлі, як і раней, крэатыўна, з крэатыўнымі лозунгамі, з чырвона-белымі сцягамі, а таксама са сцягамі сваіх мікрараёнаў, са сцягамі сваіх двароў. Гэта што датычыцца Менску. Таксама мы ведаем, што і ў іншых гарадах Беларусі таксама сёння адбываліся гэтыя маршы, дзе магчыма, канешне, было правесці, таму што таксама сілавікі стараліся як мага больш перашкаджаць правядзенне гэтых мірных акцыяў. Але, канешне ж, традыцыйна самы масавы марш адбыўся ў сталіцы і разам з пратэстоўцамі нага ў нагу крочыў наш карэспандэнт Алесь Марченко. Алесю, прывітанне, ці ты зараз нас чуеш і можаш распавесці, што зараз адбываецца? Значит, по словах відавочцаў, амапаўцы кідалі шумавыя гранаты, гэта дакладна. Сам я гэта не бачыў, але я размаўляў з людзьмі, якія павярталіся з акцыі, сказалі, што так, кідалі шумавыя гранаты. І калі я потым павяртаўся, быў вялікі корак у раёне вуліцы Тростенецкай, Іванеева, там, дзе знаходзіцца ўсходні аўтавакзал і Ленінскі раус. Дарэчы, каля рауса я налічыў 7 автозаков, 1 автобус и 12 бусиков, в которых приехали амапаўцы. Яны якраз выйшлі на перекур, и можно было бачыць, что гэта самое, ихняя праца скончылася. И один бус, докладно я бачыў, что выезжал с дворика гэтага рауса. Значит, были затрыманыя, которых, скажем так, арыштавалі і адвезлі в гэты дворик. Ці было бачна, што сёння сілавікі працавалі крыху менш агрэсіўна, чым на папярэднім маршы, Алесь? Ці ты заўважыў гэта? Ну так, напэўна, яны больш лагодна як-то ставіліся, але гэта самае, не думаю, што гэта ад таго, што яны нешта ім далі такі загад, или што, тут складана сказаць, но людзі не спыняліся, і людзі спакойна разыходзіліся, нават не было такого заўважана, чтобы хтосьці за імі гнаўся, там, хапаў, может, як уже хто апошнія, то потрапили под хапун. А так люди шли там по несколько человек, по человек 10-20, спокойно по проспекте, и это самое, никто их не кранал. Ці людзі казалі, што яны будуць вяртацца на наступны нядзельны марш. Вось з якім настроем яны сёння адыходзілі з гэтай акцыі?
Люди не збираються спинятися і будуть виходити на марші до перемоги. І я сподіваюся, що ми переможемо. Дякую вялікі, Алесю, беражы сябе. Гэта быў наш корэспандэнт з Менску Алесь Марченко, які сёння разам з пратэстоўцамі браў удзел і назіраў за тым, як праходзіла гэтая мірная акцыя. Шановное господарство, вы можете досылать нам информацию на наш Viber, а так само SMS на нумар, які ёсць на ваших экранах. Так само, калі вы знялі штосьці цікавае, што адбывалася падчас маршу у вашым горадзе, дасылайце відэа. Альбо ў вашым раёне. Так, на наш тэлеграм-канал і ў іншых сацыяльных сетках мы пастараемся яго паказаць, таму што ў сённяшніх умовах, калі журналісты не могуць спакойна працаваць, нават часам фізічна не могуць працаваць на акцыях пратэсту, бо іх арыштоўваюць, цяпер вельмі важнае кожнае відэа ад нашых гледачоў. Фактычна, вы гэта нашыя карэспандэнты таксама, таму, калі ласка, дасылайце. Вось з гэтай нагоды зачитаю паведамленне ад спадарыны Ірыны. Беларускі металургічны завод у Жлобіне паведамляе аб спыненні грашовых выплат да пенсій сваім работнікам, якія адпрацавалі над прадпрыемствам больш за 10 гадоў і пайшлі на пенсію менавіта з завода. Цікава, што прычына гэта непапулярная для прадпрыемства. Меры указана барацьба з коронавірусам. Паведамляе нам спадарыня Ірына са Жлобіна. Тым часам, шановнае гаспадарства, нашыя карэспандэнты, нягледзячы на ўсе запалохванні, на все праблемы, цяжкасці працы журналістаў сёння працуюць для вас і паразмаўлялі з удзельнікамі сённяшняга маршу партызанаў. Запыталі, чаму вы бярэце ўдзел у пратэстах, як адчуваеце сябе партызанам ці не. Так што вось давайте паслухаем разам іхныя адказы. 9 числа уже все себя партизанами чувствуют. Оккупация. Я ощущаю себя внучкой партизан. У меня и бабушка, и дедушка воевали. Поэтому, да, я немножко сегодня партизан. Ну, немножко отшиваю, только я с вами не особо могу разговаривать, потому что вон там черный бус стоит, и там водитель в балаклаве. Так что я, наверное, перейду дорогу, как минимум. Но всего вам доброго. Спасибо за вашу работу. Моя душа, мое сердце рвалось сюда. То есть я хочу быть с людьми. Это все очень больно, это на самом деле до слез. Просто первый месяц вообще невозможно было спать, невозможно было жить, невозможно было работать. Хочется справедливости, хочется свободы, хочется жить и, не знаю, просто жить и наслаждаться. Мы все делаем для того, чтобы наконец-то пришли перемены для всего. То есть стараемся как можем. В нашей стране нужны перемены, и Лукашенко должен уйти. Это самое главное требование. Пока требование не будет выполнено, мы не можем идти ни на какие уступки, как изменение Конституции. Потому что все, что мы делаем, это делается только из одного человека, из-за Лукашенко. Он построил за 26 лет свою огромную империю, и очень сложно его скинуть, но мы сможем. Я думаю, мы сможем. Люди выходят каждый день, очень поражает всех возрастов. Глядеть сбоку, вы змагаетесь, а я погляжу, гэта амаральна, таму я удзельнічаю. Шановное гаспадарства, вось з такімі мэтамі людзі выходзяць на маршы не толькі сёння, але я думаю, што амаль кожны тыдзень. Дзякую вам за вашыя паведамленні, якія вы нам дасылаеце. Дазволю вам зачытаць паведамленне ад спадарні Алесі. Прывітанне, нашы дарагі белсатаўцы, прывітанне, Валер, наш надаражэйшая дарога. Дзякую вам за вашу працу, вы неверагодны. Калі гэта магчыма, гучце, калі ласка, інфармацыю пра тое, што мы, беларуская дыяспара, заснавалі праект дапамогі I Need Help Buy, які адказвае дапамогу сем'ям тых, хто часова страціў даход за сваіх палітычных поглядаў. Мы прымаем заявкі на дапамогу і хутка знаходзім памочнікаў, валанцёраў, якія гатовы забяспечыць сям'ю прадуктамі на 2 тыдні. Прадукты аплачваюцца праз інтэрнэт, дастаўляюцца на дом сем'ям пряма з крама. Мы ўжо дапамаглі больш за 350 сем'ям. Знайсці нас вельмі проста ў сацыяльных сетках, пакінуць заявку можна праз наш тэлеграм-бот на тэлеграме I Need Help Buy. Мы разам. Дабрыня пераможа, з паважаннем, Алеся Сан-Дыега. Калі ласка, спадзяюся, што наша ініцыятыва дапаможа камусьці зрабіць слушны выбар. Сапраўды слушная ініцыятыва. Дзякую вам за ваше добрае сэрца. Дзякую вам за то, што памятаеце пра радзіму і пра тых людзей, якія зараз змагаюцца за нашу і вашу свабоду.
Ну, зараз Беларусь увогуле застаецца ва ўсіх навінах па ўсім свеце застаецца гарачай тэмай, таму што літаральна нідзе такога не было, каб такі мірны і працяглы пратэст. Вось прынамсі так адзначаюць нашыя калегі з іншых тэлеканалаў. А спадарства на гэтым пратэсце нашы журналісты працягваюць працаваць нават ва ўмовах, калі няма жывога эфіра, няма магчымасці запісаць жывы эфір, але Кацярына Андрэева можа прадставіць вам відэа, як гэта ўсё адбывалася некаторы час таму, як праходзіў партызанскі марш. Вітаю зноў гледачоў Белсату. Знаходзімся мы на партызанскім праспекце па-ранейшаму і пасля разгону сілавікоў людзі развярнуліся ды пайшлі ад метро Аўтазаводская назад па партызанскім у бок цэнтру. Давайте пагаворым з людзьмі. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, што бачылі цяпер вы вось там у тым баку партызанскага, як выглядаў разгон? Нас остановил кордон, мы развернулись, кидали светошумовые гранаты, когда мы пошли обратно. Но пока мы в колонне, пока мы едины, мы не победим. Який дальнейший план у протестовцев? Який дальнейший план? Мы не сдадимся. Живе Беларусь! Дякую. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, ваши ўражанні ад сённяшняга маршу, ад разгону, які вы, магчыма, побачили? Да, нам наконец-таки дали собраться, потому что в прошлое воскресенье нам не дали собраться. И мы были очень подавлены все, я думаю. И потом опять вот эти зверства, которые были, как в первые дни 9, 10, 11. И мне кажется, люди очень были обеспокоены и подавлены тем, что так вышло. И вот мы собрались наконец-таки снова. И это то, что дает нам возможность держаться, быть сильными. И мы вместе, мы сила, и все будет хорошо. Мы слышали какие-то выстрелы, которые были около универмага «Беларусь». Не поняли, потому что стояли в середине, но меня радует то, что мы не растерялись, не разбежались и пошли дальше. Скажите, а не страшно вам чувать стрелы, чувать выбухи от гранатов? Вы знаете, меня на прошлом чуть не задержали, когда возле KFC поливали водометом. Меня тоже окатило пару раз, нас чуть не забрали. Уже не страшно. Есть злость, есть расстройство и бессилие иногда, но страха больше нет. Когда ты видишь у себя ботинки перед носом, уже не страшно, правда? Дякую вялікія за ваш комментарий. Вот такая смелая женщина. Очень любим, спасибо вам огромное. Я только о вас с лучшей подругой говорила по телефону. Спасибо вам за то, что... Дякую вялікія. Вось, до речі, беларускія жанчыны – гэта адзін просто з сімвалаў пратэсту сёлетняга. Яны бяруць актыўны ўдзел ва ўсіх шэсцях, маршах. І вось толькі што мы з такой цудоўнай дзяўчынай паразмаўлялі. Працягнем гаварыць. Вітаю, хлопцы, тэлеканал Белсат. Хочам у вас запытаць уражанні ад сённяшняга маршу, партызанскі. Ці сапраўды ён атрымаўся партызанскі? Ну, конечно, партизанский. Смотрите, как красиво идем. Даже как победители. Бачили цяпер светошумовые гранаты на Беларуси, так, на универмагу Беларуси? Мы не видели. Мы в конце у нас только слышали. А были? Так, былі. Але ведаеце, што ўлады кажуць, што будуць ужываць баявую зброю, таксама пагражалі. Вы верыце ў гэта? Не, это все глупости. Чаму вы так думаете? Ну, потому что это просто, пугают, чтобы не выходили и все. А перастануць людзі выходзіць, як вы думаеце, ці не? Нет, конечно. Дзякуй вялікі. Люди скандують трибунал, таким чином закликаючи до покарання датичних до гвалту. Вітаю, телеканал Белсат. Можна з вами поговорити, коли ласочка. Скажіть, можна поговорити, так? Да, конечно. Добре. Трошки повольней можете йти, коли ласка. Ви доганяєте. Добре, нічого страшного. Поговоримо з вами. Вітаю, телеканал Белсат. Хотели бы вас запытать, что вы думаете про словы уладаў, про вот гэтыя обвестки КДБ, про нібыта провокации магчымыя? Ці вы верите в это? Наши власти все могут сделать. Поэтому людям нужно просто быть аккуратнее. Усё гэта, напрыклад, что? Вось на что здольныя улады, на вашу думку? Я, наверное, не буду рассказывать такие вещи
вещи на камеру, потому что потом могут быть последствия. Но я думаю, что любые ситуации, которые могут угрожать людям, наши власти могут сделать. Скажите, а вось пагражаюць прымяняць баявую зброю. Некаторыя з нашай суразмоўцы кажуць, што не вераць у гэта. А як вы думаеце, гэта рэальна? Я думаю, что да. Тым больш ужо не ў Менску, але ў рэгіёнах былі выпадкі ўжывання. Был выпадок на Кузьмы Черного совсем недавно, и я думаю, что применение резиновых пуль и тех же светошумовых гранат — это практически тоже огнестрельное оружие. Может быть, с меньшим... Ну, оно не так угрожает жизни, но тем не менее оно угрожает. Так, дзякуй вялікі. Паглядзіце, калі ласка, які вялікі сцяг мікрараёну Малінаўка. Бачым, вось там пасярэдзіне людзі выйшлі, дарэчы, са сцягамі сваіх раёнаў. Бачым сцяг Серабранкі таксама. Людзі скандуюць. Пакажыце, што у вас там? Так, дарэчы, гэта цытата. Нагадайце нашим гледачам, каго цытата? Гэта цытата народа. Па-першае, яны цябе не замечаюць, потым яны смеюцца над табой, потым яны змагаюцца з табой, а потым ты перамагаеш. Вось і ўсё. Калі перамога, на ваш погляд, наступіць і як яна будзе выглядаць? Новыя выбары, адстаўка Лукашенка, новыя выбары, вызваленне ўсіх палітвязняў і ўсё. Праз колькі часу гэта магчыма? Да Новага года людзі будуць хадзіць, як вам падаецца? Я меркую так. Нас ужо не спыніць, не зламаць, таму што ўжо досыць гэта трымацца, і 26 год гэта замнога. Дзякуй. Па-першае, должно пытанне ўзнікаць у людзей 26 год гэта замнога. Таму што усялякі чалавек, ён адрываецца ад зямлі і ўжо яе не ашчушае. Сувязь з рэальнасцю. Супер. Вот, жыве Беларусь. Дзякуй вялікі. Насамрэч губляе сувязь з рэальнасцю чалавек за 26 гадоў улады. Мы напрыканцы калоны апынуліся, таму давайце, магчыма, перасунемся трошкі наперад. Вось паглядзіце, як людзі шчыльна ідуць па праезнай частцы. Ты, твой ОМОН, пошел! Вон! Ты, твой ОМОН, пошел! Вон! Ты, твой ОМОН, пошел! Вон! Ты, твой ОМОН! Ты, твой ОМОН! Рух на партызанскім перакрыты, цалкам праезная частка цяпер занятая людзьмі. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, дзеля чаго асабіста вы сегодня на марше? Дзеля чаго вы Для того, чтобы освободили всех политзаключенных, для того, чтобы соблюдалось право. Сейчас очень много совершенно невиновных людей сидят в тюрьмах, которым шьют уголовные сроки, и это просто непростительно. Помимо всех других ужасов, которые у нас происходят в стране. А што асабіста вы не гатовыя дараваць, акрамя палітвязняў? Што вы не гатовыя дараваць уладзе? Насилие, обманы. Не готова. Как говорят ОМОНовцы, до конца мы. Только мы до конца. Мы с вами до конца, так? Да. Ну и мы так само журналисты с вами тут до конца. Дзякуй вялікі. Спадзяемся, што неўзабаве зможам мы гэта паказаць нашим гледачам. Пакуль што тут силовики не з'явіліся, але нам людзі падказвалі, што едуць у гэтым кірунку, таму давайте трошки перасунемся яшчэ ў цэнтр калоны. Дазвольце, Белсат, можна? Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, што больш за ўсё абурыла вас за апошні час? Якія падзеі ў Беларусі? Якія падзеі? Ну, па-перш за ўсё, у нас украли наши выборы, наши голосы. Тому мы не згодны з гэтым. А пасля того были 9-10 августа, когда людей просто избивали, когда людей бросали ни за что в застенки. То есть у нас большое количество политических заключенных в стране, которых мы хотим, чтобы освободили. Мы хотим одного, чтобы провели честные выборы с участием независимых наблюдателей и с участием наблюдателей от Республики Беларусь. Дякую, Беларусь.
жыве вечна. Вось такія патрабаванні ў людзей можна пачуць. Сёння давайте паговорым яшчэ з удзельнікамі маршу. Вітаю. Давайте вось у вас запытаем, што думаеце пра народны ультыматум Ціхановскай? Не думаете, что вы маете на увазе? Я просто удзельнічаю. Так, я разумею, але вось Ціхановская абвясціла, што з 25 кастрычніка будзе агульнанацыянальная забастоўка. Верыце, што гэта рэальнасць? Не ведаю, не думала про гэта. Хутчэй не. Хутчэй не? А чаму хутчэй не? Ну, я сужу па сабе. Напрыклад, моя забастоўка вось на столечкі толькі можа сказацца. А дзе вы працуеце? У частнай канторы. У прыватнай, так? А на дзяржаўных, на вашу думку, немагчымая забастоўка ўсё ж? Я не ведаю, я там нікалі не працавала, таму як я магу за іх судзіць? Добра, дзякуй вялікі. Для наших гледачоў нагадаю, дзе мы знаходзімся. Гэта партызанскі праспект, дзе некалькі тысяч чалавек ідуць шэсцем. Сённяшні марш называецца партызанскі і, адпаведна, адбываецца ён на партызанскім праспекце. Людзі ідуць па праезнай частцы, хтосьці па ходніках. Вітаю, тэлеканал Белсат, хацелі б з вами пагаварыць. Скажыце, калі ласка, як вам сённяшні марш? Ці атрымалася вось гэтая задумка партызанскага менавіта маршу? І ўвогуле, як уражанне? Ну, я думаю, што як таковая задумка як мінімум адбылася так, як сабралося дастаткова людзей, але силовики не дали в очередной раз собраться людям в одну буйную калену, как показать, насколько нас много, насколько мы едины, так как было много затрыманий по пути следования колонн с других районов. Але в целом, ну, я думаю, что то, что мы хотели показать, донести до влады, мы показали своим шествием, невзирая ни на что, ни на какие репрессии. Дякую вялікі. А вось частка людзей кудысьці ідзе у іншы бок. Які далейшы план у пратэстоўцаў? Честно сказать, я сам не ведаю. Просто наперад, так? Наперад, да. Дякую вялікі. До победы. Мы апынуліся проста пасярод праезнай часткі, машыны ўсталі, сігналяць на знак падтрымкі пратэстоўцаў. Давайте будем гаварыць з людзьмі. Вітаю. Тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, ці атрымалася сённяшняя задумка партызанскага менавіта маршу? Якія ваши ўражанні? Я считаю, что точно получилось. Почему? Потому что если сначала мы шли такими ручейками, то после все эти маленькие ручейки сливались в общую такую реку. Река это получилось, ну, по мне, 1100 точно было. Что вперед, что назад по проспекту не было видно конца в какой-то вот самый такой значимый момент. Вот, поэтому однозначно удалось. А як вы оцениваете уровень жорсткасці силовиков сёння? Ну, если честно, может быть, я не застиг место, где какую-то силу особую применяли. Я ее не видел. По мне, так они скорее следили за нами и пытались напугать. Были светошумовые, кажуть, гранаты, нешта кшталту петардов. Ну да, мы слышали. Мы слышали, да. Ага, але не бачили. Добре, да, дякую вялікі за коментар. Добрый день, телеканал Белсат, хотели бы с вами поговорить, калі ласка. Так, як вы оцениваете сегодня уровень жорсткасці силовиков? То, что людей при допомозе гранатаў, светошумовых, петардаў, мы не ведаем докладно, что это было, разгоняли. Насамрэч, я не бачила сама, як гэта было, але я толькі чула выбухи. Поэтому мне трэба прийти домой, почитать новины и потом уже. А вас не страшно выходить, ведаючы, что будзе страляніна, будуць зноў гэтыя выбухи відавочна? Не страшно ісці на вуліцу? Насамрэч, я шла і меркавала аб гэтым, тому што з кожнай недзелі ўсё жорж, я не ведаю. Больш жорстка. Больш жорстка. І гэта вельмі круто, што зараз на партызанскім праспекту, тому што мы жывём, мы тут живем, вось, і там шмат людзей, якія нават не ведаюць аб гэтым, што происходит у нас у краіне, яны толькі глядзяць тэлевізор і ўсё, вось.
А шмат таких ваших знайомых, хто вось глядзіць БТ? Знайомых не шмат, але шмат суседзяў, там бабулек розных. І што яны кажуць вам? Яны нічога не кажуць, але я прачынаюся утром і раніцай і слышу Лукашенка по телевізору. Дякую вялікія. Людзі, так, ўсё выдатна. Людзі запалілі ліхтарыкі на тэлефонах, ўжо пачынае патрохі вечарэць, і у людзей на тэлефонах уключыліся ліхтарыкі. Вось так выглядае цяпер пратэст на партызанскім праспекце. Будем сачыць за сітуацыяй далей. Ну а вас я заклікаю глядзець Белсат, заставацца з намі. Для вас працую я, Кацярына Андрэева. Дзякуй за ўвагу. Так, сапраўды, дзякуй, Кацярына, дзякуй табе за твою працу. Спадзяемся, што сёння ты трапіш домой без непатрэбных прыгодаў. Сённяшні марш партызанскі пакрысе падыходзіць да свайго канца, і вось тое, што паказвала нам Кацярына, вось гэта такі фінал з ліхтарыкамі, выглядаў сапраўды вельмі кранальна, але тым не менш, не ўсе людзі, якія выйшлі сёння на марш, вернуцца спакойна дадому, бо мы ўжо на сённяшнюю хвіліну ведаем, паводле падлікаў праваабарончага цэнтру «Вясна» ўжо налічваецца больш за 85 чалавек, якіх затрымалі сёння. Так, причем затрымалі ў самых розных гарадах, не толькі ў Менску. Конечно, большасць затрыманых гэта сталіца, але Дзяржынск, Віцебск, Гомель, Новогрудок, Светлагорск. Вось у прозвішчы ўвесь час абнаўляецца праваабарончы цэнтр «Вясна», збірае інфармацыю. Таму спадарства, калі вы не можете знайсці кагосьці блізкага і хвалюецеся, што гэты чалавек можа быць затрыманы, то старонка spring96.org, «Вясна 96», можете там паспрабаваць знайсці імя, прозвішча таго чалавека, якога вы шукаеце. Гэта канкрэтна тыя людзі, чыё імя і прозвішча вядомае, хаця часто здараецца, што невядома усе затрыманыя, невядомыя усе дадзеныя. Ніколі мы не ведаем дакладнай лічбы затрыманых, але на сённяшні момант праваабаронцы паведамляюць пра 85 асобаў. З гэтага 11 чалавек у Віцебску, 2 дзяўчат, як паведамляюць нашы корэспандэнты, затрымалі толькі за тое, што яны прагульваліся з кветкамі ў руках. Іх выпусцілі нядаўна з РАУ, салёў аддзяленне, на іх склалі пратакола за дробны, увага, крадзеж гэтых самых кветак. То бок яны скралі гэтыя кветкі, потым за імі ж пацаравалі, уяўляеш сабе. Я апошнім часам не ведаю, дзе навіны, а дзе нейкая сатыра на дзяржаўныя органы ўладаў, таму што дзеянні абсалютна нелагічныя. Вось мы проста бачым відэа, якое дасылаюць журналістам простыя людзі, якія здымаюць затрыманні проста з вокнаў сваіх дамоў, з балконаў. Мы бачым, як нейкія людзі ў цывільным, нават не ў форме, у масках жорстка затрымліваюць людзей, заламваюць рукі, б'юць дубінамі гумавымі, б'юць таксама кулакамі ў адмысловых пальчатках. Ну, такія кадры мы можам бачыць з Менску. Шановне гаспадарства, на жаль, затрыманні сталі сумнай рэчаіснасцю ў Беларусі. Яны, канешне ж, насільваюцца ў нядзелі, але не толькі ў нядзелі. І фактычна кожны чалавек, які выходзіць на вуліцу, можа стаць мімавольна затрыманым, нават ідучы проста ў краму ці сядзячы ў кавярні. Ніколі не ведаеш, як кажуць, ні дня, ні гадзіны. На жаль, закон у нашай краіне не працуе. Менавіта таму наша корэспандэнтка Аліна Скрабунова паразмаўляла з праваабаронцам Алесем Райканам пра тое, што рабіць, калі вас затрымалі, як сябе паводзіць пры затрыманні, як сябе паводзіць на судзе і як размаўляць з міліцыянтамі. Нам бы, канешне, вельмі не хацелася, каб вы сапраўды на практыцы мусілі скарыстацца гэтымі парадамі, але сапраўды гэта тое, што варта ведаць і што варта распавесці сваім блізкім. Вітаю, шановныя гледачы. Мы запрасілі праваабаронцу з каманды магілёўскай «Вясны» Алеся Райкана адказаць на пытанні, як сябе паводзіць у стасунках з міліцыяй. Прывітанне, Алесь. Прывітанне.
Скажы, што рабіць чалавеку, калі яго затрымліваюць падчас акцыі? Пажадана пракрычаць хаця бы сваё імя і прозвішча дзеля таго, каб праваабаронцы, знаёмыя і сваякі пазней даведаліся пра тое, што ты ўвогуле затрыманы. Гэта асноўная рэкамендацыя. І па-другое, заўсёды быць пажадана ў нейкай групцы людзей, якая таксама можа быць сведкамі, можа зафіксаваць гэта ўсё на тэлефон. І калі, напрыклад, затрыманне было брутальным, каб пасля гэта відэа ці фота лягло, напрыклад, там у нейкую крымінальную справу ў дачыненні да сілавікоў. А што можа быць расцэнена як непадпарадкаванне пры затрыманні? Самае галоўнае ў гэтым выпадку не вырывацца. Калі вас ужо цягнуць, калі вы ўжо адчуваеце вельмі крэпкае мужское рукапажаце, не вырывацца, ні ў якім разе не лаяцца з міліцыянтамі, проста ціха ісці. Бо калі вы будзеце вырывацца, гэта ў лепшым выпадку будзе расцэнена менавіта як непадпарадкаванне, у дрэнным выпадку гэта ўвогуле як супраціў супрацоўніку міліцыі, а гэта ўжо крымінальны артыкул. Вось чалавека затрымалі, вязуць у аддзел міліцыі. Што яго чакае далей? То можа быць усякае. Па-першае, чалавека могуць проста падтрымаць там 5 гадзінаў просто так. Па-другое, з ім могуць правесці нейкую ідэалагічную гутарку, напрыклад, там замначальніка РАУС. Па-трэцяе, самае непажаданае, яго могуць проста ў мікрааўтобусе збіць. Кожны такі выпадак гэта штосьці асабістае і нікога не затрымліваюць аднолькава, што называецца. Як весці дыялог з супрацоўнікамі міліцыі? Пажадана, каб вы не злаваліся на супрацоўнікаў міліцыі, каб вы не абражвалі іх, каб не лаяліся з імі, проста спакойна весці гутарку і ведаць пра свае правы. Вы маеце права не сведчыць супраць сябе. Гэта гарантавана нам як артыкулам 27 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, так і працэсуальна-выканаўчым кодэксам аб адміністрацыйных правапарушэннях. Больш за тое, любую гутарку трэба весці пасля таго, як вас азнаёмілі з вашымі правамі і абавязкамі. Увогуле размаўляць з міліцыянтамі проста так не пажадана. Ўсё ж такі вы не да сяброў прыйшлі на каву, ўсё ж такі вы затрыманы. Супрацоўнікі міліцыі часта задаюць пытанні не пра канкрэтнага чалавека, а пра іншых трэціх асобаў. Што рабіць з гэтымі пытаннямі? У якасці сведкі вы павінны адказваць на пытанні і павінны адказваць шчыра і сумленна. Калі менавіта на вас вядзецца адміністрацыйны працэс, вы можете, па-першае, ізноў-такі не сведчыць, і проста адмаўляцца ад любой размовы. І па-другое, ніхто ж вам не замінае не пазнаваць тых людзей, якія былі побач з вамі. Нашы гледачы запытваюць, ці варта падпісваць пратакол? Да, абавязкова. І гэта таксама вялікая просьба. Калі вы адмаўляецеся ад подпісу пратакола, гэта нішто не мяняе. Таму лепш падпісваць. Больш за тое, пратакол гэта ваш сродак абароны. Калі вы прачыталі пратакол і вам штосьці там не спадабалася, вы уважліва глядзіце, штосьці там выкрэсліваеце, падкрэсліваеце, там, пішаце тое, з чым вы не згодны, і пасля гэтага толькі падпісваеце. А што наконт права на абаронцу, на адваката? Абаронцам з самага пачатку адміністрацыйнага працэсу, то бок з моманту затрымання, можа выступіць альбо адвакат, альбо ваш бліжэйшы сваяк. Можна, па-першае, зараз у нашыя часы ўсё ж такі мець нейкую папярэднюю дамоўленасць з нейкім адвакатам, што калі вас затрымліваюць, вы там адразу называеце, што вось Іванов Іван Іванович, мой адвакат, калі ласка, выклікайце яго. Тады яго павінны будуць пусціць, але, як паказвае практыка, ізноў-такі гэта не на 100%. У пратаколе ёсць такое пытанне. Ці прызнаеце вы сваю віну? Вось як правільна на яго адказаць? Тое, што вы выйшлі там на нейкі менавіта мірны, я гэта падкрэсліваю, менавіта мірны мітынг ці мірную акцыю, нічога там дрэннага не рабілі, а проста там, я не ведаю, прайшліся, гэта не робіць вас у нечым вінаватым. Канстытуцыя нам гарантуе права свабоды мірных сходаў. Міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах. Тое, што вы там удзельнічалі, не дае вам цалкам сказаць, што мяне там не было, я таму не прызнаю віну. Самым лепшым на дадзены момант выхадам, напэўна, ёсць тое, што можна прызнаць удзел у акцыі, але не прызнаваць сваю віну, бо нічога дрэннага вы не рабілі. Калі ўраз чалавек адчувае, што справу на яго фальсіфікуюць, як яму рэагаваць? Абавязкова уважліва чытаць пратаколы, бо калі у вас не супадае там час ці месца вашага затрымання, напрыклад, ці час ці месца там правапарушэння, гэта добрая нагода дзеля таго, каб пазней гэтая справа была альбо адменена, альбо была хаця б суда направлена на дапрацоўку. А што датычыцца сітуацыі, калі чалавека выклікаюць праз позву, напрыклад, ці праз тэлефонную гутарку? Хтосьці кажа, што і дагэтуль трэба ісці толькі вось па папяровай позве, якая там падпісана, каб яна была патрэбным чынам
чынам аформленая. Але справа ў тым, што зараз, калі чалавеку тэліць на тэлефон і кажуць: а падайдзіце, калі ласка, сёння, а чалавек кажа: ашліце мне, калі ласка, пісьмовую позву, вельмі часта бывае так, што пасля гэтых словаў міліцыянты проста заяўляюцца альбо на працу, альбо да хат, і чалавека проста забіраюць. Гэта самы не лепшы выпадак, бо ўсё ж такі чалавеку перад паходам у той жа раус лепш, канешне, падрыхтавацца. Як маральна і псіхалагічна, так і фізічна. Узяць з сабой там пасту зубную, шчотку зубную, там нейкія цёплыя рэчы, на усялякі выпадак. Бо вельмі шмат хто так вось адмаўляецца, грае ў прынцыповасць, потым аказваецца без нічога найчу. А што калі позва прыходзіць сваяку, ці ў размове тэлефоннай цябе шукаюць праз сваяка? Калі ў позве ваше імя, менавіта вам позва і павінна быць уручана. Таму сваякі маюць права не падпісваць і не перадаваць гэтыя позвы. То бок, калі да іх прыходзіць міліцыянт, ваша маці ці бацька ці сестра, там, ці брат, ці хто заўгодна, могуць сказаць, што калі ласка, шукайце самі, хлопцы, напэўна, вы добрыя хлопцы, але вось самі, без мяне. А што рабіць, калі твой сваяк знік, там, напрыклад, пасля акцыі пратэсту? Усе раусы, якія ёсць у вашых гарадах, трэба іх абтэльваць і запытваць. Там, Іван Іванович Іванов, у вас такі ёсць? Хутчэй за ўсё, вам ва ўсіх раусах скажуць не. Пасля гэтага вы тэліце ў ічу. Запытвайцеся ў іх. Трэці момант, ён можа быць дзе-небудзь у абласной управе. Напрыклад, зараз такое таксама практыкуецца, і гэта значыць, што з ім хутчэй за ўсё працуе альбо губазік, альбо там крымінальны вышук. Калі яго нідзе няма, мы робім самае лагічнае, што можна ў гэтай сітуацыі зрабіць. Калі чалавек знік, мы пішам заяву аб тым, што чалавек прапаў. Гэта можна зрабіць альбо вусна праз 102, праз тэлефон, альбо ехаць у раус і там пісаць. Каб пісалі заяву, што чалавек вось такі-такі-то знік. Хутчэй за ўсё, прыкладна праз гадзіну чалавек раптам знойдзецца. Калі чалавека ўсё ж такі затрымалі на 72 гадзіны да суду, ці ўжо арыштавалі пасля суду, то што рабіць сваякам? Зараз, наколькі я разумею, палітыка ўжо такая, што чалавек, які сядзіць менавіта ў статусе затрыманага, для яго перадачы могуць не прыняць. У любым выпадку трэба намагацца перадаць хаця б нейкія гігіенічныя сродкі і нейкае цёплае адзенне, бо ўсё ж такі зараз не лета. Дзякуй вялікі за гэтую размову. А я нагадаю, што пра правы чалавека нам распавёў праваабаронца з каманды Магілёўскай вясны Алесь Райкан. Ведайце свае правы і патрабуйце іх выканання. Аліна Скрабунова, Белсат. Дзякуй вялікі, Аліна. Гэта сапраўды была вельмі актуальная размова. Варта ведаць свае правы, варта дамагацца, хоць, канешне ж, не заўсёды цяпер гэта выкананне нашых правоў магчымае. Тым часам, пакуль мы паказвалі вам размову Аліны Скрабуновай з праваабаронцаў, колькасць затрыманых паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» вырасла на 7 чалавек, і ўжо зараз у гэтым спісе 97 асобаў затрыманых. Тым часам вы пішаце нам, дзякуйце за эфіры, дзякуй вам, Андрэй, за добрыя словы, дзякуй, Белсаты, беражыце сваё здароўе, клапоціцеся пра нашу сацыяльную дыстанцыю, але мы тут, дзякуй Богу, все здаровы, хоць сапраўды у нас вельмі строгія правілы ў рэдакцыі, бо нікога не хочам падстаўляць. Спадарства, праца зараз журналістаў перадусім небяспечная, тых, хто працуе ў полі, хто працуе на месцы падзеяў. І таму мы дзякуем вам за дасланыя відэа, таму што менавіта вашыя відэа дапамагаюць не толькі нам, не толькі Белсату, але і нашим калегам паказваць, што адбываецца ў Беларусі. І вось, спадарства, зараз мы можам паказаць відэа, якое даслалі на партал Тутбай гледачы, чытачы. На партызанскім праспекце невядомыя з дубінамі залезлі на дах крамы, які ў жылым доме, і павыбівалі шкло ў кватэры, і потым залезлі ў гэтую кватэру. А дзяўчына, якая даслала гэтае відэа, паказала на тое, што адбываецца міліцыянтам, а тыя кіўнулі і паехалі, так паведамляем. І спачатку тэлеграм-каналы паведамлялі, што гэта партызанскі праспект 114 дом, а потым мы атрымалі інфармацыю, што ўсё ж такі не 114, а 19, але ўсё ж такі давайце паглядзім, якое супрацьпраўе чынілі сёння ў Менску так званыя праваахоўнікі.
Они с дубинами выбили кому-то окно, залезли туда. Это жесть какая-то. Я показала милиции, что типа вот воры лезут в окно, они сказали, кивнули, да, я знаю, и уехали вот туда. Ну, ось так, шановне господарство, потім, хутчэй за ўсё, заўтра альбо сёння ў навінах БТ будуць паказваць, якія пратэстоўцы разбіваюць вокны. Насамрэч, ведаем мы, што зрабілі гэта далёка не пратэстоўцы. Тым часам яшчэ адна вельмі важная ініцыятыва, на якую я б хацела звярнуць вашу увагу. Сёння апошні дзень галасавання супраць паправак у Канстытуцыю на платформе «Голас». Вы яшчэ можаце аддаць свой голас, выказаць сваю пазіцыю, ці вы за тое, каб была канстытуцыйная рэформа, ці супраць яе, ці супраць таго, каб спачатку змянілі галоўны закон нашай краіны, а потым праводзілі выбары, альбо наадварот. Ужо взяла ўдзел у гэтым галасаванні 400 000 беларусаў. Ну, ідэю канстытуцыйнай рэформы як чагосьці, што мусіць закончыць палітычны крызіс, прасоўвае Александр Лукашенко і яго падтрымліваюць у Крамлі. З падачы Крымля, я нават думаю, што... Так. Але пра якую канстытуцыйную рэформу дакладна ён кажа, каб залагодзіць людзей, дагэтуль невядома. То бок проста вось зараз мы памяняем канстытуцыю. Александр Лукашенко кажа, што гатовы перадаць частку сваіх паўнамоцтваў іншым органам, але дакладна невядома, якіх паўнамоцтваў, каму, што, і падобна, што ён не збіраецца сыходзіць з пасады чалавека, які кантралюе ўсе галіны ўлады. Спадарства, яшчэ раз давайте вось паглядзім, як на партызанскім праспекце адбывалася шэсце. Шэсце сучасных беларускіх партызанаў. Гэта ўжо такі фінал марша, калі ўжо дзень пачаў скончвацца, і мы бачым, як людзі запалілі ліхтарыкі ў сваіх тэлефонах. Сапраўды выглядае неверагодна. Мы бачым, як шмат людзей сабраліся сёння выказаць сваю падтрымку несправядлівасцю Беларусі, сваю прагу да рэформаў, прагу да зменаў. Ну, спадарства працягваюць пераследаваць людзей за пазіцыю, за тое, што дзейнічаюць людзі грамадска актыўныя. Вось у Пінску у былых адміністратараў тэлеграм-каналаў «Пінск для жизни» прайшоў ператрус, там правялі ператрусы, забралі тэхніку. І мы ведаем, што пры такіх ператрусах забіраюць не проста всю тэхніку, не проста кампутары, не проста там нейкія дыскі, але ўсё, нават мабільныя тэлефоны, нават часам маніторы забіраюць міліцыянты сабе. Ну і ў выніку гэта становіцца абсалютна немагчымым шмат для каго нават працаваць або рабіць свой бізнес. Альбо проста жыць. Так што давайте паслухаем, і самыя актывісты нам распавядуць, як усё гэта адбывалася. Я думаю, что они боятся в связи с тем, что народом Республики Беларусь был вынесен народный ультиматум. Ну, основными тезисами этого ультиматума является то, чтобы Лукашенко ушел наконец-то, были отпущены все политзаключенные, а также было прекращено насилие. И в связи с этим, я думаю, им нужен этот телеграм-канал. Во-первых, чтобы не было призывов выхода на улицу именно после 25 числа, ну, октября, после 25 октября, ну, а также, чтобы не было каких-либо цензурных, нецензурных слов в адрес правоохранительных органов и власти. В 6 часов утра ко мне постучали в дверь. Было темно, я не среагировал, даже не понял, кто. Открыл дверь, мне говорят, милиция. Не помню, представились, не представились. Ну, просто спросонья было такое состояние. Значит, мне показали от Кравчука на осмотр и осмотр помещения в связи с тем, что я являюсь администратором Пинск для жизни. Зашли двое понятых, один ОМОНовец, один участковый и один в гражданке. И начали осматривать с описью всего имущества, фотографирование помещений. Так как шел ремонт, там, в таком состоянии дом сейчас, вот, описывали даже биде с унитазом. Дверь входную, кровати, сколько этих... Короче, все имущество описывали. Забрали системный блок и забрали мой телефон. Ну,
вось так забіраюць, апісваюць усю маёмасць просто па падазрэннях, прычым што гэтыя людзі нават ужо зараз не адміністратары гэтага тэлеграм-канала. Мы ведаем, што зараз быць адміністратарам тэлеграм-канала гэта сапраўды трэба быць вельмі мужным чалавекам, бо можаш падвяргацца рознаму прэсінгу і пераследу з боку ўладаў. Тым часам не трэба забываць, што все тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, праходзіць ва ўмовах пандэміі. Мы памятаем, што ковід пашыраецца, што зараз у Еўропе вельмі моцна Еўропу накрыла другая хваля. Паводле апошняй інфармацыі, учора ў Беларусі зарэгістравалі 635 новых выпадкаў. Вось. І пры гэтым 4 чалавекі памерлі, маючы гэты дыягназ ковід. Калі параўнаць гэта з суседняй Польшай, што, правда, Польша ў 4 разы большая, але там зараз, паводле афіцыйнай інфармацыі, штодня прыбывае ажно 10 тысячаў захварэлых на ковід. Таму трэба быць асцярожнымі, таму трэба насіць маскі, захоўваць сацыяльную дыстанцыю і дэзінфікаваць рукі. Ну, але розніца з Польшай і іншымі краінамі еўразвязу ў Беларусі ў тым, што афіцыйная статыстыка ў Беларусі часам адрозніваецца. Дакладна так. І менавіта таму мы нават таксама не ведаем, як не ведаем, колькі затрыманых людзей у Беларусі, колькі загінула падчас пратэстаў, таксама дакладна і не ведаем, колькі людзей хварэе на ковід. І спадарства з гэтай нагоды хацелася бы паказаць, віцебскія дактары запісалі відэазварот да ўладаў. Яны патрабуюць расказаць праўду пра пандэмію COVID-19 у Беларусі, прыцягнуць да адказнасці працаўнікоў Міністэрства ўнутраных справаў, якія перавысілі свае паўнамоцтвы, і спыніць пераслед людзей з палітычных матываў. Давайте паглядзім гэты відэазварот. Мы – медицинские работники города Витебска. Мы не делим людей по профессии, национальной принадлежности, социальному статусу, вероисповеданию и политическим убеждениям. Мы стоим на страже здоровья каждого человека. Мы умеем чувствовать чужую боль, сопереживать и знаем цену человеческой жизни. Мы устали. Мы устали от унизительного отношения, от оскорблений в свой адрес, от вранья с экрана государственных телеканалов. Но теперь нас стали задерживать, преследовать за наши мысли, наши убеждения, наши взгляды. И разом з нами переследуют наших сяброў, наших жен и мужоў, наших бацькоў и наших детей. Переследует наш белорусский народ. Жесткие задержания, обыски в квартирах, судебные преследования, избиение в РОВД, СИЗО и изоляторах временного содержания. Все это было, и все это продолжается на наших глазах. Ігнараванне праблемы COVID-19, фальсіфікацыя статыстыкі, непрыняцце своечасова належных супрацьэпідэмічных захадаў і, як вынік, высокі ўзровень захворвання і смяротнасці. Гэта мы пазналі. І гэта адбываецца зноў у другую хвалю эпідэміі. І ў гэтым вінаваціць нас і наш народ. Мы не согласны. Мы не согласны выслушивать неприкрытую ложь и молчать. Мы не згодныя, каб силовые структуры здзекаваліся над мирными людьми, били их и забивали. Мы супраць гвалту да ўсіх грамадзян Беларуси. Мы требуем прекратить насилие в отношении всех граждан Республики Беларусь. Мы патрабуем прыцягнуць да адказнасці супрацоўнікаў Міністэрства ўнутраных спраў, якія перавысілі свои паўнамоцтвы. Мы требуем немедленного освобождения всех медицинских работников и других граждан, задержанных по политическим мотивам и во время мирных акций протеста. Мы требуем прекратить любые преследования альтернативных государственному мнений и высказываний. Мы медицинские работники, и мы с народом. Мы и есть народ. Жыве вечна і сапраўды гонар за такіх людзей, за такіх дактароў, якія не хаваюць свае твары, якія ратуюць жыцці. Паламаны жыцці не раз, жыцці паламаныя мапаўцамі. Мы вяртаемся да нашых паведамленняў. Дзякую вам, спадарня Святлана Кішко, за тое, што вы пішаце нам. Добрый вечар, прывітанне з Флорыды, ЗША, Беларусь, Орландо, з вами ўсёй сутнасцю. Жыве Беларусь, мы пераможам. Вы таксама дасылаеце нам ваши фотаздымкі, акцыі ў падтрымку Беларусі. Дзякую вам вялікі. Так мы атрымалі вашыя паведамленні, адказваю вам. І нам вельмі важныя ўсе гэтыя праявы салідарнасці з тым, што адбываецца ў Беларусі. Не толькі ў нашай краіне, але таксама і за межамі.
Так, акции солидарности с белорусами отбываются и в соседних краинах, и у далекой Японии, и у Злученных Штатах, и у Вильні, і у Варшаві, і у Києві кожную неделю выходят люди падтрымаць імкненне беларусаў да незалежнасці, да свабоды, супраць дыктатуры. І вось сярод удзельнікаў пастаянна не толькі украінцы, але і беларусы, якія прыбываюць апошнімі тыднямі у Київ. І, калі ласка, шановне господарство. Сапраўды вельмі шмат беларусаў Так, зараз, людзі бегуць, людзі, якія бегуць з Беларусі, бегуць ад пераследу. Першыя, куды яны могуць з'ехаць, яны едуць ва Ўкраіну, ў Кіеў, і таму вельмі часта яны прыходзяць на вось гэтыя акцыі пратэсту. Давайце паглядзім, як выглядала сённяшняя вось гэта акцыя падтрымання беларусаў у Кіеве. Где-то месяц назад. Переехали, потому что в Минске сейчас небезопасно. Просто даже ходить по улице тебя схватят, осудят на несколько суток или штраф влепят, а потом будешь выходить еще раз, уже и осудят. Я сам из Минска. Я приехал вот чуть больше недели назад. Я понимаю, что здесь для Беларуси я могу делать намного больше, нежели находясь там. Хочется быть вхожим в диаспору, помогать деньгами. Понятно, что как бы это сейчас необходимо. В этом есть необходимость всегда. Ну и в принципе, то есть как бы здесь, мне кажется, мой голос может быть более услышан, нежели там, потому что там эти голоса просто душатся. Мы из Беларуси вчера приехали из Минска. Но решили поработать, попробовать отсюда, потому что, возможно, планируем уезжать совсем. Любой человек, у меня, например, родители говорят: тихо-тихо, не говори ничего, все нельзя, все из-под полы, вот это вот все, как бы, ну, как можно жить в такой стране? У меня есть много друзей из Беларуси. И я хочу их поддержать, я хочу выразить свою поддержку, солидарность с Беларусью, чтобы наконец это все, то, что происходит, закончилось. Очень много есть мнений по этому поводу, по поводу того, что надо радикализироваться, как-то противостоять тому произволу, который сейчас происходит в Беларуси, более радикальными методами. Но у Беларуси свой путь, и на сегодняшний момент это только мирные протесты. Вось такія прыгожыя бел-чырвона-белыя сцягі, а таксама блакітна-жоўтыя сцягі луналі ў цэнтры Кіева, нагадуючы пра салідарнасць Украіны і Беларусі. Мы, дарэчы, атрымліваем ад вас вельмі шмат паведамленняў падтрымкі. Менавіта з Украіны, хіба што найбольш з Украіны, за што мы вам сардэчна дзякуем. Дзякуем вам, нашы украінскія сябры. Тым часам бел-чырвона-белы сцяг стаў сапраўдным сімвалам гэтых пераменаў у нашай краіне. Сцяг, які меў, ну, скажем так, шчыра складаную гісторыю, і не заўсёды так яго падтрымлівалі беларусы. Тым не менш, цяпер вось у гэты гістарычны момант беларусы адназначна выбралі, што ёсць нашым дзяржаўным сімвалам. Хаця дзяржаўныя тэлеканалы працягваюць прапаганду, што нібыта бел-чырвона-белы сцяг гэта быў сцяг нацыстаў, фашыстаў, гітлераўцаў. Ну, спадарства, каб не было такіх сумневаў, каб было ясна, што такое БЧБ, калі ласка, давайте паглядзім відэа ад тэлеканалу Белсат, які тлумачыць гісторыю нашага нацыянальнага сцяга. Беларускі нацыянальны сцяг. На ім нашыя колеры.
белы і чырвоны, такія ж, як на вышыванках і народных арнаментах. Гэта колеры герба пагоня, сімвалу Вялікага княства Літоўскага, нашай гістарычнай дзяржавы. Чырвоны значыць любоў, адвага, мужнасць і кроў, пралітая ў барацьбе. Белы чысціня, надзея, праўда. Нашыя продкі уздымалі бел-чырвона-белыя штандары у бітвах і паўстаннях. Ёсць прыгожая легенда пра князя, які ў бітве з захопнікамі сарваў з галавы белую павязку, прасякнутую крывёй, узняў яе як сцяг і пад ім павёў сваё войска ў бой. Сучасная версія сцяга, 3 роўныя паласы, 2 белыя і чырвоныя пасярэдзіне, паўстала ў 1917 годзе. Аўтарам эскізу лічыцца беларускі дзеяч Клаўдзій Душ-Душэўскі. Менавіта пад гэтым сцягам у 1918 годзе абвесцілі незалежную Беларускую Народную Рэспубліку. Ён быў на пашпартах, паштоўках і дзяржаўных дакументах БНР. Савецкая ўлада забараніла бел-чырвона-белы сцяг як сімвал нацыянальнай незалежнасці. Падчас Другой сусветнай вайны нацыянальныя сцягі былі дазволеныя акупацыйнымі ўладамі на ўсіх занятых нацыстамі тэрыторыях. Іх выкарыстоўвалі не толькі беларусы, але сярод іншых і расейцы, украінцы, латышы, літоўцы, эстонцы, датчане, нарвежцы, галандцы, французы і бельгійцы. Ды варта адзначыць, што на тэрыторыі Беларусі гэта сімвалізавала не акупацыйную ўладу, а надзею на нацыянальнае вызваленне ад савецкай улады. Пасля аднаўлення незалежнасці ў 1991 годзе бел-чырвона-белы сцяг стаў дзяржаўным сцягам суверэннай Рэспублікі Беларусь. Сёння нацыянальны сцяг стаў сапраўдным народным сімвалам. Кожны беларус, які прагне свабоды і незалежнасці, годна нясе яго ў руцэ і ў сваім сэрцы. Сцяг у руцэ і ў сэрцы сапраўды ў тысяч, альбо нават у сотен тысяч беларусаў, якія выходзілі і выходзяць на штонядзельны марш. Я нагадаю, што сёння ў Беларусі 71-й дзень пратэстаў. Пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі і супраць таго, што робяць міліцыянты і супраць усіх гэтых рэпрэсіяў. Людзі сёння выйшлі на партызанскі марш. А чаму партызанскі? Каб узгадаць свае партызанскія карані, беларусы сабраліся каля вакзалу і прайшлі партызанскім праспектам. Ну, вось як мы бачылі сёння, міліцыянты, спецслужбы, вайскоўцы ўнутраных войскаў, АМАП, спецназ, зноўку все яны прыехалі, каб перашкаджаць мірным дэманстрацыям, выставілі свае сістэмы рубеж, свае бронеаўтамабілі. Рэзідэнцыю Александра Лукашэнкі на праспекце Пераможцаў адмыслова прыехалі ахоўваць калоннай БТРы, бронетранспарцёры з буйнакалібернымі кулямётамі. Бронетэхніка прыехала ў Менск, аўтазакі, але, як бачым, гэта не перашкодзіла людзям. Каля сотні тысяч чалавек сабралася. Гэта толькі ў Менску. Таксама адбыліся акцыі ў самых розных гарадах. Гэта Горадня, гэта Гомель, гэта Жодзіна, гэта Жабінка і ў Берасці. Вельмі шмат у якіх меншых гарадах людзі таксама выйшлі. Канешне, не так масава, як у сталіцы, але ўсё ж такі выйшлі, каб падтрымаць перамены ў нашай краіне. Ацаніць, як выглядала сённяшняя акцыя, колькі людзей у ёй взяло удзел, вельмі складана. Гэта, напэўна, некалькі дзесяткаў тысячаў, можа, нават і сотня тысячаў чалавек. Или так, прынамсі, па маіх адчуваннях, вось як я сачу амаль за кожным маршам. Гэта мне так здаецца, што вось гэта, прынамсі, 100 тысяч чалавек так і сабралася сёння. Нават калі не казаць пра лічбы, нават проста казаць пра візуальна, як гэта выглядае. Вы самі бачылі сёння і ў нашым эфіры, і на фатаграфіях на нашых сацыяльных сетках, што від з моста на партызанскім праспекце бачна, што ўвесь партызанскі праспект быў заняты людзьмі з бел-чырвона-белымі сцягамі. Все было занято, не гледзячы на все гэтыя пагрозы.
міліцыянтаў ужываць, гуманна ўжываць баявую зброю, агнестрэльнае оружие, нягледзячы на тое, што каля універмагу Беларусь міліцыянты на мікрааўтобусе ўжылі ўсё ж такі драбавік, стрэлялі гумавымі кулямі ў паветра, кідалі святлошумавымі гранатамі. Нягледзячы на гэта людзі сабраліся, не пабаяліся, пераадолелі свой страх, сабраліся, выйшлі на партызанскі праспект. Такім чынам ёсць сведчанні пра ўжыванне сёння ў Менску светлашумавых гранатаў, таксама страляніну пратэстоўцаў. МУС адмаўляе ўжыванне гранатаў, а стралялі яны нібыта ў адказ на дзеянні дэманстрантаў. Ну, але мы з вамі вельмі пільна сачылі за тым, як сябе паводзілі дэманстранты, і такіх дзеянняў не пабачылі. Паводле апошніх дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна», сёння па ўсёй Беларусі было затрыманае больш за 100 чалавек. Гэта ўжо 102 чалавекі. Прынамсі, гэта тыя людзі, імёны і прозвішчы якіх вядомыя праваабаронцам. Сярод іх быў затрыманы наш калега Алесь Любенчук, на якога быў складзены ўжо пратакол. Ну і традыцыйна ўлады таксама адключылі інтэрнэт. Так, мабільны інтэрнэт быў адключаны, але тым не менш беларусы зноўку показалі сваю крэатыўнасць. Людзі, якія жывуць каля партызанскага праспекту, проста бясплатна раздавалі Wi-Fi усім жадаючым. Кожны мог без паролю залагініцца і перадаць відэа, фота з месца. Ну, прынамсі, паспрабаваць у некаторых кропках гэта зрабіць. А таксама сачыць за падзеямі. Таксама былі закрытыя, абсолютно традыцыйна станцыя метро. Там, куды падыходзілі пратэстоўцы, зачыняліся станцыя метро. Калі яны сыходзілі, станцыя метро адчыняліся. Так што крыху быў блакаваны рух метро, але зараз ужо усе веткі метро працуюць у Менску, усе станцыі метро таксама працуюць. Ну што ж, хіба ўжо прыйшоў час развітвацца. Дзякуй вам вялікі за тое, што вы правялі гэты нядзельны вечар разам з Белсатам. Дзякуй вам за ўсе тыя словы падтрымкі беларусам, якія змагаюцца за праўду, а таксама ўсёй камандзе Белсату. Гэта вельмі прыемна, і мы заўсёды чуем вашыя словы. Для вас працавала Аліна Коўшык. Ярослав Сцешак. Шановнае спадарства, мы з вамі на гэтым сёння развітваемся. Заўтра нашыя калегі са студыі Белсат і аб'ектыву працягнуць нашу працу, а пакуль мы развітваемся з вамі кадрамі з сённяшняга маршу партызанаў. Моя душа, мое сердце рвалось сюда. То есть я хочу быть с людьми. Это все очень больно, это на самом деле до слез. Просто первый месяц вообще невозможно было спать, невозможно было жить, невозможно было работать. Хочется справедливости, хочется свободы, хочется жить и, не знаю, просто жить и наслаждаться. Мы все делаем для того, чтобы наконец-то пришли перемены для всего. То есть стараемся как можем.
нашей стране нужны перемены, и Лукашенко должен уйти. Это самое главное требование. Пока это требование не будет выполнено, мы не можем идти ни на какие уступки, как изменение Конституции. Потому что все, что мы делаем, это делается только из одного человека, из-за Лукашенко. Он построил за 26 лет свою огромную империю, и очень сложно его скинуть, но мы сможем. Я думаю, мы сможем. Люди выходят каждый день, очень поражает всех возрастов. Глядзець збоку, вы змагаецеся, я пагляджу, гэта амаральна, таму я удзельнічаю.